Добра, тады будзем пачынаць паціхонечку. Я вітаю ўсіх Ну давай. вітаю ўсіх на нашым традыцыйным суботнім стрыме на канале Маргінез. Дарэчы, нам трэба змяніць назву стрыму. Это я зрабіў. І ў нас сёння ў гасцёх камандзір, правільна я кажу, камандзір БДК. Так, беларускага добравольчага корпусу, так точно. Вось. І перад тым, як мы пачнем размову, я парушку арганізацыйных момантаў прамаўлю. То бок, як будзе выглядаць фармат сённяшняй размовы. Я на пачатку там дам парушку, мабыць, сваіх затравачных пытанняў, каб проста разагнаць размову. Але, ў прынцыпе, фармат ён палягае на тым, што я зачытваю пытанне з донатамі і з чату. І калі вы пішаце пытанні ў чаце, я вас усіх прашу вельмі моцна, каб вы прыпісвалі сабака Маргінез кожны раз, каб я адразу бачыў вашае паведамленне. Адна такая рэмарка наконт донатаў. Сёння я б хацеў, каб вы больш донацілі на збор, які мы падрыхтавалі, так бы мовіць. То бок, вы бачыце зараз на экране QR-код, які вы можете сасканаваць і перайсці на старонку Монобанку. Гэта збор на пікап для БДК. Вось. А я вашыя пытанні, ў прынцыпе, магу пазачытваць з чату. Але, вядома, калі знойдуцца ахвочыя заданаціць менавіта мне, то спасылкі ў апісанні, вядома, я гэтыя паведамленні зачытаю ў першую чаргу. І, пачынаючы, паколькі я ўжо узгадаў пра гэты збор на пікап, ці можаш ты штосьці больш падрабязна распавесці пра гэты збор, для чаго гэта ў прынцыпе трэба, так, пару словаў, каб людзей праінфармаваць. Хто плюс-мінус сочыць за тым, як адбываюцца, якія падзеі адбываюцца на фронце, то сярэдняя трываласць жыцця аўтамабіля, як калі мне не зраджвае памяць, нейкі вялікі фонд украінскі па зборах праводзіў такую апытанку, і там, калі я не блытаю, нешта там ад тыжня до 5 тыжняў, гэта сярэдні час яго жыцця. Таму гэта сапраўды расходнік, і, на жаль, гэтых расходнікаў ўсё менш і менш, таму што гэта такая катэгорыя аўтамабіляў, гэта пікапы збольшага. І у такім цэнавым дыяпазоне, каб яны яшчэ не развальваліся зусім, але і маглі выконваць задачы, але каб яны былі па бюджэту, таму што дапамагаюць нам збольшага звычайныя украінцы і беларусы. Таму заўсёды гэта такі крытычны момант у неабходных рэчах, у тым, у чым мы заўсёды маем патрэбу. І не так даўно мы згубілі, зараз скажу, 3 пікапы на папярэдняй задачы на Куп'янскаму напрамку. Адзін з іх якраз быў згублены, знішчаны ворагам, ён належаў нашай мінамётнай групе, і ім неабходны ён. Мы зараз ужо сабралі на адзін для выведнікаў, і зараз для мінамётчыкаў таксама трэба яго зрабіць, атрымаць, купіць, прыдбаць, і потым яшчэ давесці да стану, каб ён там, напрыклад, не заглох, каб калясо кола не адвалілася там, напрыклад, падчас баявой задачы. Таму, калі вы хутчэй дапаможаце сабраць гэтыя грошы, там ужо палова собрана, то мы хутчэй давядзем яго да гарнага стану, і будзе больш упэўненасці ў тым, што ён не падвядзе на баявой задачы. Можаце данаціць, можаце не, але ўсё роўна за ўсё ў гэтым жыцці прыйдзецца плаціць, і або вы данаціць дапамагаць нам, або проста расійскай арміі. Я так разумею, што у нас цэнзура, і выслоўлівацца нецэнзурна не можна, Цэнзура толькі ў тым сэнсе, што мы на твічы, то бок, вядома, не трэба там казаць П-словы, Ж-словы і гэтак далей. Але ў прынцыпе мацюкацца можна. Я разумею, просто назва варожых сілаў, яна падпадае пад гендер адзін. Так, традыцыйная назва. Таму
будзем неяк больш асцярожна з гэтым. Выбачце, я тут по фонам квас п'ю і, магчыма, буду сушы есць, тому што я толькі-толькі зараз звальніўся і Да, нормально. дазволіў сабе. Зарплата прыйшла, так я сабе дазволіў трошки шыкануць. Павяртаючыся да пытання, карацей, будзем удзячнымі сваімі, скажем, сваёй результатыўнасцю. Тому што я не думаю, што там патрэбна прасіць кагосьці ці тым больш дзякаваць. Я думаю, мы і так багата чаго зрабілі, але калі ёсць жаданне, далучаць. Калі няма, можаце паслухаць або не слухаць. Ваш выбор. Гэта правільна, гэта правільна. Я хацеў такое пытанне задаць на затраўку, бо я неаднаразова чуў, што ты акрэсліваеш сябе як нацыяналіста, як чалавека правых поглядаў. Вось я бачыў шмат інтэрв'ю з прадстаўнікамі, напрыклад, таго ж рускага добраахвотніцкага корпусу, і неаднаразова падымалася такая тэма, што ва ўсіх больш-менш талковых адзінках вайсковых ёсць спецыяльныя людзі, якія займаюцца ідэалогіяй. То бок людзі, якія... Вось мне заўсёды было цікава, як выглядае, ў прынцыпе, іхняя праца, якія, мабыць, месаджы яны прасоўваюць, і ці ёсць такія людзі у беларускім добраахвотніцкім корпусе, і калі ёсць, то якой працай яны займаюцца, і якія месаджы распаўсюджваюць сярод байцоў, як гэта, у прынцыпе, дзейнічае? Распавядзі, калі ласка. У нас таких людей няма. Чаму? Таму што мы, скажем, наш падроздзел яшчэ ён папярэдняй генерацыі, якая была у 14-х, 15-х, 16-х годах ва ўкраіне. Калі прыходзілі добравольцы, добраахвотнікі і стваралі просто на такім ужо сфармованым ідэалагічным падґрунці, ўжо фармавалі свае падроздзелы. Самы вядомы гэта, напрыклад, Азов. Там спачатку, звычайна, там былі людзі, якія былі з розных арганізацый нацыяналістычных, якія прымалі ўдзел таксама ў баявой задачы, але між сабой просто заўсёды размаўлялі з хлопцамі, тому што розны ўзровень адукацыі, інтэлекту і матывацыі. І ў гэтых просто суразмовах неяк выкрысталізоўвалася гэта ідэалогія. Гэта арганічна, яно павінна быць так, а не прызначаны кімсьці палітрук, які будзе за палітыку партыі нешта даводзіць. Таму у нас такого таксама няма, і збольшага людзі ўсе нацыяналісты ў нас, рознага, скажем, тыпу, фармату, але нацыяналісты, і гэта простое, што калі ты не нацыяналіст, то трошки дзіўна, што ты робіш не на сваёй зямлі на вайне. Якая тады у тебе матывацыя яшчэ можа быць? Тады найманец просто, за грошы, або не ведаю. Таму, збольшага, людзі, якія ў нас, яны нацыяналістычных поглядаў, а калі нават яны кажуць, што яны, напрыклад, не нацыяналісты, а не ведаю, сацыялісты, то, гэта просто нейкія, скажем, людскія такія ўнутрашнія просто арыентыры у палітыцы, скажем, у нейкіх палітычных рухах. Але по факту яны все роўна з'яўляюцца нацыяналістамі праз справу, тому што нацыяналізм, ён, па-першае, заўсёды пацвярджаецца тваёй справай, тваімі дзеяннямі, а не словамі. Таму у нас такіх людзей няма. Больш за тое, я не маю, напрыклад, жадання і нейкага ўнутрашняга такого упэўненасці ў тым, што гэта патрэбна. І мы не навязваем адзін аднаму нейкія догмы, гэта правільна, гэта не, калі гэта не датычыцца баявой работы. Калі баявая праца, конечно, там уже другое пытанне, а ідэалогія, яна просто выслоўліваецца адзін аднаму у вольны час, у час, калі ёсць на гэта нейкае натхненне і зноў-такі час. І такім чынам нешта фармуецца, скажем, мы неяк не сядзім у такім
як это правильно высловіцца, у такой нейкай інтэлектуальнай ідэалагічнай рэзервацыі, да? Ну, тым больш мы багата чаго пераймаем у хлопцаў з нацыяналістычных, ну, проста з правых і не толькі з правых ужо, да? З вялікіх буйных падроздзелаў украінскіх, якія ўжо наступнай генерацыі, можна так сказаць, да? Якія перараслі трошкі гэта, ось, і ўжо ёсць што пераняць. Напрыклад, у трэцяй штурмавой зараз, ну, усе ведаюць, да, што гэта ўжо будзе корпус трэцяй штурмавой. Калі ў нас гэта назва, у іх гэта ўжо структурная адзінка. Гэта вельмі буйная Ты маеш на увазе па колькасці, так? Вайсковая структурная адзінка па колькасці, как і Азов, дарэчы. Яны зараз ужо перайшлі і дакамплектоўваюцца, вельмі буйна дафармоўваюцца і пералаштоўваюцца пад карпусы. І, канешне, там уже ідэалогія яшчэ на ўзровень ідзе ўверх, і там ужо будуць харунжыя службы, ну, тое, што неабходна, тое, што ўжо, скажам, неабходна праз гэты рост. У нас гэтага зараз няма, такой неабходнасці, таму што я у цэлым магу знайсці час паразмаўляць там, ну, як мінімум раз у месяц з кожным байцом. Ну, там не багата часу прыдзяліць, там, напрыклад, да, але, ну, ўсё ж такі, да, мы можам сустрэцца, задаць адзін аднаму пытанне, вырашыць нейкія праблемы, там, і у тым ліку, там, калі ёсць нейкія пытанні там, па жыццю, па ідэалогіі, там, па нейкіх жыццёвых арыентырах, па мінуламу, па будучыні, то, ну, мы ўсё гэта можам абгаварыць і неяк прыйсці да кансэнсусу для таго, каб не было, скажам, нейкіх тармазоў у нашай асноўнай баявой працы. А ты думаеш, што гэта менавіта вынікае з таго, што няма патрэбы, ці ў прынцыпе няма такіх дзеячоў, якія маглі б правую думку беларускую развіваць, і што вам прыходзіцца чэрпаць, не ведаю, мабыць, больш з украінскага боку, як выглядае, дарэчы, твоё ідэалагічнае такое жыццё, ты больш па-украінску ўспрымаеш падобны кантэнт, ці сусветны, мабыць, нейкі досвед? Ну, важка сказаць. Больш праз, ну, я практык, больш праз практыку. І так як я ва Ўкраіне, то больш, я думаю, што праз тыя рэчы, тыя дасягненні, якія зараз ёсць, якія найбольш актуальныя. Таму што такі, скажам, ну, такая нацыяналістычная рэканкіста, да, некае ўзраджэнне, яно зараз адбываецца непасрэдна ва Ўкраіне. Мы бачым, што гэта самы з еўрапейскіх нацый, самы такі актыўны, самы, ну, рэзістэнтны народ, да. Я не думаю, што хтосьці яшчэ мог даваць такі адпор зараз з гэтай неосавецкай навалачы. Таму, канешне, збольшага арыентыры ідуць на тых, каго я ведаю, тых, ну, з кім знаёмы, з кім ужо праходзіў некаторы шлях, і ёсць што пераняць. Але, ну, трэба глядзець і ў мінулае заўсёды. І, ну, у тым ліку і магчыма шукаць у атачэнні, у асяроддзі беларусаў арыентыры нацыяналістычныя. Ну, канешне, гэта Зенон Пазняк у тым ліку, калі браць ідэалагічную складовую. Так, збольшага я зараз нават і не назову такіх ідэйна блізкіх, жывых зараз людзей, якія могуць нешта, ну, якія за сваёй думкай могуць неяк справакаваць на дзеянне. Гэта самае неабходнае, яшчэ раз паўтаруся. Я б раздзяліў трошкі правы і нацыяналіст. Ну, ўсё ж такі гэта, ну, зараз у сучасным свеце, на мой погляд, гэта трошкі розныя рэчы. Нацыяналіст гэта больш, ну, твоя арыентацыя на нацыю у тваім светапоглядзе, да? А правы гэта ўсё ж такі больш зараз не палітычны рух нават, гэта такая субкультура, можна сказаць, таму што, ну, сярод правых багата
ну, зусім палярных прадстаўнікоў розных рухаў. Вось, і ну, прыйсці да кансэнсусу ў правым русе будзе цяжка. Калі ну, браць нацыяналістаў, ўсё ж таки гэта было б прасцей. Ну, от, на мой погляд, нягледзячы на тое, што будуць усё роўна там гістарычныя, этнічныя, нейкія там яшчэ прэтэнзіі, комплексы там адной нацыі да другой, але ж усё ж таки прасцей, таму што ёсць паразуменне, што ну ўсё ж таки трэба як мінімум развіваць ну і любіць сваю нацыю. Для гэтага не самае галоўнае знішчаць усё вакол сябе, таму што заўсёды ну, будзе нейкі бумеранг адкуль-небудзь прыляціць. Ось, таму я б раздзяліў гэтыя моманты там правы і нацыяналіст. Ну, калі браць, ну да, правы, але гэта не таму, што нацыяналіст. Нацыяналістам я стаў хутчэй ну, з такім непасрэдна беларускім нацыяналістам сфармаваўся ўжо пазней. І на мой погляд, ну я заўсёды гэта ведаў, бачыў і разумеў, што гэта будзе, што фармаванне як нацыяналіста яно адбываецца, калі гэта не мода, ну ўсё ж таки больш у такім зрэлым узросце. Калі ты больш усё ж таки пачынаеш менш нейкіх, скажем, таких пасіянарных час ад часу нейкіх вельмі хуткіх прыняць рашэння, ўсё ж таки больш абмяркоўваць нейкія моманты, заглыблівацца адкуль, што ну, нейкую паслядоўнасць выбудоўваць, да, больш крытычнага стаўлення да падзей. І ну, багата хто праходзіць там да нацыяналізму, хто праз рэлігію, хто праз ідэалогію, там, да, больш такіх больш зрэлым узросце. Ну, гэта на мой погляд, зноў такі. Так, дарэчы, мы на гэтым канале таксама вельмі шануем Зянона Станіславовича. На мой погляд, гэта адзіны чалавек, які развіваў, у прынцыпе, не тое, што правую нейкую думку, а агульнанацыянальную. У прынцыпе, мысліў неяк стратэгічна, будаваў уласную ідэалогію, з якой можна пагаджацца альбо не пагаджацца, але гэта проста адзіны чалавек, які, у прынцыпе, за гэтае пытанне сур'ёзна ўзяўся. А не проста рабіў на гэтым нейкі хайп там выбарчы, як звычайна у нас апазіцыя актывавалася заўсёды падчас выбараў, каб проста людзей павыводзіць, нарабіць фотак і потым гранты піліць. У Зянона Станіславовича даўгая воля, ён мысліць на пакаленні, і менавіта таму, напрыклад, на мой погляд, на яго спатканнях, сустрэчах так шмат моладзі, то бок маладым людзям цікава менавіта гэта, а не смецце, якое прадукуецца там кожныя 5 год і потым зноў забываецца. Так, да, да. Дзень, ну, ради того, как просто атрымаць, ну, як праца, скажем, да, выйшлі ў тыя дні, калі гэта больш неабходна для тых партнёраў, якія за гэта трошки табе неяк там кампенсуюць тое, што табе пасрацца там дубінкай далі. Ну і, канешне, гэта моладзь адштовхвае, таму што гэта пазіцыя лузераў, тым больш лузераў меркантыльных. Ось, і, ну, я дзесьці ў 13-12 гадоў, зараз мне 38, ну, тобто, да, ўжо 25 гадоў таму, дзесьці ну, ось так, да, на пачатку нулявых з гэтым сутыкнуўся, калі выйшаў на адзін, другі, там, скажем, пратэстны такі мітынг з плакатамі за беларускую мову, і ўжо не памятаю асноўных нейкіх месаджаў, ну, штосьці на кшталт таго, што патрэбна больш беларусізацыі у школах, у школьных праграмах. Пастаялі, пафоткаліся, разайшліся. Там, тыпу, хто хоча, пайшлі з намі. Ну, я пайшоў, карацей, таму это горад Жозин. Прыйшлі на хату, нешта там проста, хтосьці ужывае то, што не патрэбна ўжываць, там, ну, карацей, тусуецца проста моладзь, якая, ну, не вельмі нават арыентаваная на тое, каб і не толькі моладзь, якая не вельмі арыентаваная на нейкія такія паслядоўны дзень з перспектывай нешта змяніць сваімі справамі. Вось. Пачынаеш там, ну, прапаноўваць штосьці сваім такім пубертатным мозгам, што, ну, магчыма, давайте пойдзем там штосьці размалюем, нейкія лістоўкі намалюем, там раскідаем, штосьці дзесьці там
трошки павандалім або яшчэ што-небудзь зробім. Ну тое, што ты можаш, да, сваімі рукамі, нагамі, галавой там, да, і каб гэта была і правакацыя, каб яна прывяртала ўвагу, а не ну, і ў той самы момант не адвяртала вельмі, скажем, такое савецкае савецкое такое савецкае грамадства наше. Вось. Ну што, там мала, і нафіг табе гэта патрэбна, там, ну, тыпа, пазавём там на выходных, прыходзь, пафоткаемся з плакатикамі. Ну і яно, конечно, не вельмі цікава. Магчыма, гэта я патрапіў у такую тусовачку. Але, ну, я вельмі тады багата часу не хацеў шукаць, ці ёсць яшчэ нейкае штосьці такое падобнае. І вось тады я з гэтага, скажем, напрамку нацыяналізму перайшоў больш у правы рух. Таму што ён быў больш цікавы. Ну, ён быў субкультурны, гэта быў, скажем, час около футбола, час субкультуры скінхедаў, ну, і гэта зацягнула просто сваім экшанам, нейкім ідэалагічным падгрунцем такім невялікім, яно ўсё ішло фоном праз музыку, праз нейкія там, скажем, сімволіку, праз нейкія, скажем, элементы, скажем, нават у тваёй вопратцы, яшчэ ў чымсьці, што трошки было там трошки мілітарным, недзе ішлі асацыяцыі з нейкім рыцарствам, ну, яно, ну, было цікава. Ты адчуваў сябе чалавекам, які сапраўды там далучыўся да руху, які штосьці мяняе. Ну, тады, да, калі ты яшчэ там дзіцё, по вялікаму рахунку. Ось. І, ну, так зацягнула, скажем, да, што мне было недастатньо таго, што гэта проста, і, скажем, субкультура, і яно ўсё больш мне было цікава. Ну, я сам сабе задаваў пытанні, знаходзіў адказы, калі не мог знаходзіць, шукаў іх дзесьці ў кніжках, там, ну, карацей. Ось. І так, у прынцыпе, так фармаваў сваё ідэалагічнае падґрунце. Ясна. Так, Вот. я перайду паступова да пытанняў з чату. Я нагадваю, пішыце свае паведамленні і пытанні з прыпіскай «Сабака Маргінез», каб я іх адразу ўбачыў. Вось, тут першае пытанне, якое я бачу, каго б Гена параіў прачытаць з беларускіх пісьменнікаў, каб удакладніць нацыяналістычны светапогляд? Не ведаю. Ну, я не так багата чытаю, сапраўды. Ось. І не ведаю, шчыра кажучы, там, што вам параіць. Мне заўсёды больш было цікава неяк такім, скажем, ось як ёсць такі перакрыжаваны допыт, ведаеце, калі мусара там намагаюцца знайсці адказ на свае пытанні. Ось, неяк так, таксама пад рознымі кутамі глядзець на адну і тую ж праблематыку. Зноў такі, я, ну, трошки, магчыма, з такой профдэфармацыяй і больш схіляюся ў бок практыкі, таму гэта ўсё ж такі неяк, ну, заўсёды былі тыя кнігі, якія або нейкія там просто мануалы, ну, якія давалі нейкія практычныя парады. Ось. Ну, на Твічы, я думаю, што большасць з іх не пройдуць просто па цэнзуры, таму што будуць там неяк, ну, магчыма, там да тэрарызму ці да чаго-небудзь такого просто больш падыходзіць. Але знайсці такую, ну, такую інфармацыю зараз у наш час гэта невялікая праблема, калі ты разумееш, навошта табе гэта. Ось. Конечно ж, можна, ну, неяк занурыцца ўжо у тое, што, ну, зноў такі, мы бярем пісьменнікаў як художніх твораў, тобто ўжо тых, хто піша нейкія, скажем, аповесці, раманы або там гістарычных нейкіх дакументалістаў, пісьменнікаў, я просто, ну, трошки не разумею. Калі браць пытання творчасці просто, да, то ўсё роўна нават тут мне ось, ну, з таго, што зайшло, гэта Сергей Пісецкі, Максім Гарэцкі. Я думаю, што, ну, і зноў такі, таму што яны пісалі пра сваё жыццё і пра тое, як яны перажывалі гэтыя перыяды, такія складаныя перыяды ў Беларусі, беларускай нацыі. І таму што, ну, яны перапоўнены
нейкай, ну ўжо звычайна не прыкладной, але той практыкай, скажем, якая, ну яна не прыкладная ў сэнсе таго, што зараз гэта ўжо, ну там эпоха роботаў і дронаў, там напрыклад, да, але ўсё ж такі нейкая псіхалагічная практыка, як чалавек далае, як ён перамагае сябе ў складаных сітуацыях, калі ён вось гэтае тварыннае неяк адштоўхвае, каб зрабіць гэты крок над чалавечай волі. Ну, ось, таму ну, з гэтых двух аўтараў я параю з імі азнаёміцца. Ну а з тых, хто зараз, я знаю, мяне там крытыкавалі і выбачаюсь, трошки прагнаў неяк на Васіля Быкова, напрыклад, да? Вот. Ну, але мне ну, просто сапраўды не зайшло. Магчыма, і нават зараз, ну, я просто згадваю, я не перачытваў, але я разумею, што ну, гэта чалавек, які багата чаго прайшоў і зрабіў вялікі ўнёсак у беларускі, скажем, устанаўленне, у нейкае фармаванне беларусаў. Ось, але для мяне ён, ну, скажем, чалавек, які трошки заганяе у такі дэпрэсняк. Ну, хаця ён таксама практык, ну, чалавек, які прайшоў вайну, які пра гэта таксама багата што расказваў. Ось. Але ось, ну, мне падаецца, што беларусам трэба больш неяк пераходзіць да шукаць тыя вытокі інфармацыі, тыя крыніцы, якія могуць цябе наштовхнуць больш на нешта благароднае, шляхетнае, такое браваднае, ніж проста ось пастаянна перажоўваць гэта неяк, да, і зноў вось гэты трагізм, якім перанасычана наша рэчаіснасць, наша ўнутрашняя і зоўнішняя, і гэта вакол, і каб гэта прабіць, трэба трошки такога шляхетнага вар'яцтва дадаваць. Шукайце такую інфармацыю, шукайце такіх аўтараў, такія арыентыры ў сваім жыцці. Ну, і, конечно, Зенон Пазняк, гэта, ну, скажем, творы такія больш практычныя яго, да, ну, я параю таксама з гэтым азнаёміцца. Ну, я не пра палітычную праграму, а пра яго даследжанне, там, да, пра тое, што, ну, зноў-такі, гэта ўжо не пра творчасць, хаця таксама гэта творчасць, ну, зрабіць такую працу, гэта таксама, ну, трэба маць геній і быць творчым. Ну, таксама вершы, я не ведаю, там, вершы, ну, мне збольшага заўсёды падабаюцца, калі яны напісаны талентамі, нават калі мне не падабаецца, скажем, інфактыўнасць. Ну, калі я магу там спрачацца з месседжам аўтара, але ж усё ж такі гэта тая творчасць, якая, ну, скажем, ужо ты прыймаеш гэта ўжо, ну, як мастацтва. Можа падабацца, можа не. Ты можаш разумець, можаш не, але гэта ўсё ж такі тое, што трэба, ну, неяк прыняць. Ну, і калі гэта выклікае у цябе эмоцыю, ну, нейкі рэзананс, вось гэта струны, якія адказваюць менавіта, што гэта творчасць, гэта тое, што патрэбна паважаць. Не проста, скажем, рэакцыю на там нешта незразумелае, там, да, калі ты бачыш, што гэта, ну, проста там, я не знаю, там размазалі фекаліі па сценцы, напрыклад, да. А штосьці больш такое, ну, не штосьці больш, а сапраўды творчасць. Тады гэта, ну, патрэбна неяк прапусціць праз сябе, для, ну, гэта цябе збагачвае, гэта робіць цябе больш чалавекам. Ну, зразумеў. Дарэчы, скажы, калі ласка, у вас, дакладней, у нас ёсць якое-небудзь абмежаванне па часе, які-небудзь ліміт? А мяне, па вялікаму рахунку, няма, калі я толькі тут, слушай, я буду есці ў эфіры, тады не праблема. Ага, ну, то добра. Нам сёння як мага больш, што бок усім падабаецца госць, насамрэч, это вельмі добра, што ты прыйшоў сёння. Вялікі дзякуй. Я, дарэчы, таксама вось наконт Быкава частку ягонай творчасці да гэтай пары так і не зразумеў. То бок мне
падаецца, што Быкаў быў адным з творцаў такога беларускага такой беларускай прымаўкі, як абы не было вайны. То бок ягоная творчасць яна нібыта накіравана на тое, каб давесці да людзей, што самае страшнае у іх жыцці, што можа здарыцца, гэта вайна. Але на мой погляд, все ж таки самае страшнае гэта адмовіцца ад вайны на карысць несвабоды абсалютнай. І такога падыходу ў беларускай літаратуры досыць мала. Можна там узгадаць Караткевіча, у яго больш шляхетна арыентаваныя творы. Да, до речі. Так. Так, ну и, конечно, мы не обирали, где народиться, кем народиться и где будет знаходиться ареал нашего існавання. Тому хотим мы того ці не, ну, война гэта такі больш перманентны стан для нашей нации. И обирать такі варыянт, абы не было войны, гэта як абраць там, напрыклад, абы не было паветра, абы не было сніданкаў. Ну, гэта тое, што будзе там. Трэба разумець, ну, трэба просто рабіць так, каб гэта было для нас, ну, у ідэале, каб гэта было і для нас комфортно, да. Ну, як мінімум, а як максимум, каб мы былі да гэтага гатовыя. Ось. І, конечно, забываць, ну, вось гэта памятаць там тое, што і Савок навязваў, да, вось гэта абы не было вайны, і памяць павінна заставацца, але яна павінна была быць больш, ніж просто нейкі вырваны фрагмент, які зручны для той сістэмы, якая зараз кіруе. Ось. Больш глобальна, і разумець, што мы заўсёды ваявалі, і, ну, не трэба вельмі там багата часу, каб просто тэзы трошки падрыхтаваць, і калі больш глыбака паглядзець на гэта пытанне, то, я думаю, трэба перафразаваць не абы не было вайны, а просто абы не было Масквы. І тады пытанняў ніякіх не будзе. У нас не будзе такого перманентнага ворага. На жаль, ось, ну, мы ў такіх абставінах, што ён заўсёды ёсць. Так, вядома, вайна гэта натуральны працэс для людзей, і калі мы цэлы час, увесь час жывем з установкай, абы не было вайны, замест таго, каб да гэтай вайны рыхтавацца, так, то бок, хочаш спакою, рыхтуйся да вайны. Ось, такі павінен быць месседж праваенны, ну, не праваенны, а літаратуры пра вайну, на мой асабісты погляд. Я не вайсковую, я і ў арміі нават не служыў, на жаль. Але ну, гэта просто лагічна, калі там хочаш не трапіць у аварыю, калі кіруеш машынай, ну, дык рыхтуйся, там, в аўташколу схадзі, напрыклад, да? Ну, мы ж гэта разумеем усе. Для гэта не патрэбна быць кіроўцай нават. Ну, ты просто разумееш, што калі чалавек кіруе, калі ён за кірмом, тады ён разумее, што ён робіць, ён ужо падрыхтаваны. Ось, і што трэба рыхтавацца перад тым, як сядаць. Ось, за аўто. Ось. Ну, тое ж самае з вайной, з любымі працэсамі. Гэта просто частка жыцця, гэта трэба прыняць. Гэта, ну, не абавязкова быць вайсковым, як не абавязкова кіраваць машынай, напрыклад. Але, ну, гэта данасць. Ну, мы з гэтым нічога не зробім, ад гэтага уйсці не атрымаецца. Яно будзе даганяць. Яно цябе заўсёды будзе даганяць. І, ну, нават калі ты пешаход і не ведаеш правілаў дарожнага руху, цябе просто калісьці саб'е КамАЗ, таму што ты не будеш разумець самих прынцыпаў, як рухаецца машына, і што тобі патрэбна рабіць, і ў якіх сітуацыях. Вось тое ж самае з вайной. Ну, сёння, там, напрыклад, там хтосьці уцёк, пераехаў, сышоў там некуды там у іншую краіну. Так яно не скончыцца. Ну, калі ўсе пераедуць у іншую краіну, то гэтую краіну хутчэй пераедзе каток агрэсара і паедзе далей у тую краіну, дзе ты зараз. Ну, гэта будзе бясконцы працэс, і, ну, тут ужо кожнаму самому вырашваць, але можете просто паглядзець два варыянты, як усё можа закончыцца. Ну, або гераічна, ну, калі мы бярэм там горшыя варыянты, да, або гераічна у баі за сваю нацыю, у баі за свае ідэалы, або просто у штурмовых атрадах, у якіх просто заганяюць усіх, хто зараз на акупаваных тэрыторыях, і таксама гоняць на мяса. Ось. Без якіх-небудзь... І у цябе няма варыянтаў ніякіх ужо. Ну, ты ў нейкі момант просто не паспеў. Ці падумаў, што, ну,
неяк праканае, цябе не пабачаць, там, да, усіх пабачыць, усіх, ну, для машыны вайны мы ўсе біялагічны рэсурс. Ось. Тут момант проста ў тым, наколькі, скажем, э, наколькі гуманістычны рэжым, які змагаецца, які ваюе. Ну, чым больш ён еўрапейскі, зразумела нам, тым больш ёсць нейкіх прынцыпаў, нейкай вайсковай этыкі. Канешне, таксама не без перагібаў час ад часу. Вось. Але калі мы будзем браць, ну, вось гэта савецкі ардынскі варыянт, які зараз уражкі, то, канешне, яно будзе заўсёды, ну, просто парабашаць неяк, да, людзей і выкарыстоўваць гэты біялагічны рэсурс проста, ну, ну, не то што бессэнсоўна, але з такім сэнсам бесчалавечным, які проста ніяк не, ну, ты не можаш зразумець, чаму так, чаму вы такія жорстокія адзін да аднаго. Ну, а тым больш для, ну, тады і да нас. Ось. Таму заўсёды будзе такі выбар, ну, у людзей. Ну, і думайце, як вы можаце дапамагаць, як вы можаце быць удзельнікам працэсу, як вы можаце зупыняць зло. Таму што гэты баланс, ён, ну, ўсё роўна будзе залежаць ад кожнага з вас. Так, я згодны. Нам тут прыйшоў данат ананімны. 1 еўра піша: «Вітаю, спадар Гена. Які ў БДК зараз цэнз на ўступ? Ці набіраеце людзей без вайсковага досведу? Ці можна удакладніць, якое вы маеце дачыненне да тэрору і праз што ён быў знішчаны, як я разумею?» Ну, папярэдне пра БДК, пра цэнз на ўступ. Канешне, ёсць некаторыя моманты, якія там ужо пры анкетаванні, пры пераверках будуць, скажем, запабежнікамі, там, ці браць чалавека, ці не. Ну, але збольшага, калі, ну, самае галоўнае, у чалавека павінна быць, гэта матывацыя. Вось. Вайсковы досвед, ну, дзе ён можа быць? Толькі на вайне. Дзе зараз, ну, адбываюцца войны? Ну, больш за 170 там канфліктаў зараз па свету, але я думаю, што, ну, тыя, у якіх мы маглі б прымаць удзел, там, беларусы, да, збольшага гэта Украіна. Ну, так, аб'ектыўна. Вось. Таму зразумела, што адкуль табе ўзяць досвед, калі, ну, калі не, ну, гэта ж не, ну, цябе ў школе гэтаму не навучаць, там, да. Калі мы берем армію, там, да, у тым ліку беларускую, ну, я б не, сапраўды не, ну, з большай павагай ставіўся да беларускіх афіцэраў, ну, не ўсіх, зразумела, але ўсё ж такі, і вайсковых, асабліва прафесійных вайсковых, таму што тая дысцыпліна, тая этыка, тыя, скажем, скілы, якія яны ўсё ж такі вывучаюць, ну, яны маюць нейкі прыкладны сэнс. Ось. Усё сводзіць да нейкага такога высмейвання там нейкіх шкаляроў або там срочнікаў, якія там шыфер сабе аб галаву ламаюць, там, да, ну, нават, ну, тут нават у гэтым моманце падумайце пра тое, што, ну, добра, там, да, і ён там круціць сальта і ламае сабе там нейкія там цэглу аб галаву. Ось. Але, ну, як мінімум, ён больш справможны, больш здольны на нейкі практычны ўчынак, ніж большасць з гэтых каментатараў, якія проста там пасмяяліся, запілі гэта півам і пайшлі далей там, ну, па сваіх нейкіх такіх не вельмі датычных да зменаў у лепшы бок для сваёй нацыі справах. Ось. Таму, калі чалавек проста у яго ёсць матывацыя развівацца, то нават калі ты учора там каменьцю піў піва, а сёння вырашыў, што трэба штосьці мяняць, ну, паглядзім, наколькі хопіць твоей матывацыі. Ось. На вайне заўсёды можна знайсці чым заняць чалавека, да, і ну, практычна чым ён можа быць карысным. Ось. Таму, па вялікаму рахунку, можам разглядаць усе кандыдатуры. І, ну, бажана, жадана, конечно, каб быў і вайсковы досвед, і інтэлектуальнае і фізічнае развіццё больш сярэдняга, там, да, вышэй сярэдняга, і
матывацыя бясконцая, там, да, ніякіх праблемаў па здароўю і так далей. Але ну, гэта, ну, мы ўсе жывыя людзі, мы разумеем, што ідэальнага нічога в гэтым свеце няма. Трэба проста прагнуць, трэба да гэтага ідэалу пастаянна ісці. Таму прыходзьце і ідэалізуйце наш падроздзел разам з намі, калі ёсць такое жаданне. Галоўнае, каб яно хутка не скончылася. І разумейце, што гэта вайна, гэта не, ну, нейкія цацкі, што, ну, тут забіваюць. І вам то таксама прыйдзецца гэтым займацца. Ну, калі ўжо так практычна казаць. Вось таму разглядаем усіх, бярем не ўсіх, там, да, большасць ацейваецца на нейкіх там этапах, скажем, пераверак, інфільтрацыі і так далей. Вось. Па тэрору зачынены, не зачынены, гэта пытанне такое. Гэта, для нас гэта як унутрашні ордан, і ён застаўся, просто закрылася тэлеграм-старонка. Мы сталі больш, скажем, у гэтым плане. Ёсць некаторыя традыцыі, мы іх прытрымліваемся. Ось, людзі, якія з самага пачатку гэта фармавалі, большасць з іх засталося. Не большасць, ну, скажем, з гэтай большасці ёсць там некаторая частка, якая ўжо загінула, і ну, мы не можам просто ўзяць так усё перакрэсліць, тыпу, ну, все, до побачення, наступна там змена дэкарацый, 5 гадоў, рэбрэндинг, там яшчэ штосьці, ну, гэта смешна. Мы фармуем традыцыю нейкую, да, не таму, што нам падабаецца фармаваць традыцыю, ці там, а таму, што ён так ідзе. Ну, гэта ўжо гонар за тых, з кім мы пачыналі, каго мы памятаем, гэта памяць, якой мы нясем. Таму тэрор, гэта, скажем, такі унутрашні ордан, да якога трэба яшчэ прайсці. Калі ты патрапіў у БДК і пройдзе некаторы час, магчыма, ты будзеш датычны да тэрора. Магчыма, і не. Усё залежыць ад таго, наколькі, як, ну, скажем, як ты сябе праявіш, кім ты станеш, кім ты ёсць, наколькі ты сябе сам зразумееш і, скажем, наколькі ты сможаш быць, скажем, прайсці вось гэты этап, падрасці, скажем, да ўзроўня тэрору. Ясно. Дарэчы, я нагадваю, што трывае збор на пікап для БДК. Можаце перайсці альбо праз спасылку, якую я замацаваў у чаце, альбо праз QR-код на экране, там, дзе напісана донат на пікап. Не блытаць з тым, што у версіі з маімі спасылкамі. Тэкс. Ну, вось, дарэчы, калі браць пікап, то ён ідзе непасрэдна на ГЦУ тэрор, група цяжкага ўзбраення тэрор. Гэта хлопцы, якія, касцяк якіх застаўся з тых часоў, калі яны яшчэ прымалі ўдзел у штурмах, хадзілі на баявыя задачы на, ну, розных напрамках, розных, скажем, узроўняў складанасці, калі так можна сказаць, рознай спецыфікі, і потым у некаторы момант была неабходнасць больш перайсці на мінамётку, на цяжкае ўзбраенне. Яны перайшлі і вельмі выдатна сябе паказваюць ужо там не першы год. І вось, напрыклад, яны гэта частка тэрору. Ну, казаць там, што яны разваліліся, закрыліся, там, ну, не. Вось. Просто асноўная, як такая пляцоўка, якая была сфармавана ўжо пасля тэрора, гэта БДК, беларускі корпус, для таго, каб просто можна было неяк яднаць на гэтай платформе тыя групы, якія там у тым ліку ядналіся тады, прыходзілі да нас, калі быў яшчэ, ну, скажем, такім флагманам тэрор. Ось, і ён больш быў такі адкрытага тыпу, скажем. Ось. Таму, ну, ўсё працягваецца, пакуль жывы хаця б адзін з нас. А нават калі не будзе жывы, то гэта ідэя ўжо, я спадзяюся, будзе ў сарцах і ў думках багацьох наступных падросшых пакаленняў, скажем, людзей, якія могуць працягваць гэту працу па вызваленню Беларусі. Гэта праўда, гэта праўда. Пытанне з чату з Маграяна піша: Маргінез, на чыім баку у сітуацыі з ПКК?
так разумею, пытанне да госці. Што за сітуацыя не ўдакладнена, але калі ты можаш штосьці паясніць, то калі ласка. Я не знаю, якая ситуація, але ну, тут треба розуміти, якого непосредственно ПКК, ну, їх вже некілька Так, зараз. їх тепер як мінімум 2. Ну да, да, да. Ну, я не сачу за імі. Ми аддзяліліся яшчэ ў 22 годзе улетку. Вось пра гэта патлумачылі, пасля гэтага атрымалі просто нейкія цыстэрны бруду ў свой бок ад розных персонажаў. Ну, але працягвалі сваю працу і тых прынцыпаў і тых, скажем, мэтаў, якія мы адразу прадэкламавалі, калі выйшлі. Ну, мы написали, що ми входимо для того, каб підвищити свою боєздатність. Ми з кожним днем гэта робимо. Ми гэта доказуємо просто на війні. Ось. За ПКК з того часу не вельми сачу. Є велика проблема, конечно, ну, але вона настільки глобальна, що ну, і нават, ну, мне боляче нават про гэта розказувати, тому що гэта, ну, на мой погляд, не просто там нейкія срачкі, нейкія меркантыльныя тэмкі, магчыма, шпіёнскія гульні, гэта вялікая здрада беларускай надзеі ось, на вызваленне. І тое, што называлася палком, сапраўды і магло быць пры некаторых тых, скажем, фактарах, на якія мы указвалі, калі б іх, ну, і непасрэдна я, і хлопцы з тэрору, калі б мы сапраўды гэта тады рабілі. Ну, калі б да нас прыслухоўваліся і зрабілі высновкі нейкія, высновы. Але высновы не былі зроблены, і каб просто не патануць радам з гэтым караблём, мы шчыра сказалі, што мы выходзім з складу ПКК, выйшлі та і працягнулі сваю вайну, нашу з вами вайну. Ось. Разумею. Наступне питання з чату. Джастіціар пише: читав, що генії у 2021 році закривали в'їзд до України через загрозу національної безпеки. Чи може єсть щось про це розказати? Та я б сказав, калі б я ведаў. Праблема ў тым, што я сам не ведаю. Да. Мне СБУ не патлумачыла, чаму мне закрылі ўезд. Але просто калі, я так разумею, што пытанне задае украінец, калі ён просто прасочыць той перыяд, што адбывалася ва ўкраіне, то побачыць такую закономернасць, што быў шэраг забойстваў нацыяналістаў, было багата пасадак. Тады, дарэчы, забілі Віталя Шишова, напрыклад, лідара асередка з, якщо не помиляюсь, з Сумщини забили тады. Правага сектору былі яшчэ забойства тады. Карацей, і багата каго перасаджалі. Просто былі рэпрэсіі. Я нават знаю хлопца, якому было 17 гадоў. Ён просто займаўся монтажом відэа. Кароткіх такіх кліпаў, якія заходзілі. Ну, нацыяналісты, які просто там з розных нашых акцый, ну, не толькі беларускіх, там, ну, з правага руху, рабіў відосікі, кліпаў і быў, калі я не памыляюсь, у традыцыі парадак тады ён. Ось, і яго закрылі. Ну, просто за гэтую дзейнасць. Ён сядзеў на Лук'янаўцы у асобнай хаце, ось, асобнай камеры, нас на прадоле, які быў, ну, на якому была камера, і на дзверы гэтай камеры была камера, і ўнутры гэтай камеры была, ну, таксама відэакамера. Ось, і мы тады прасілі людзей уплывовых, скажем, з, ну, чорных ход, з тых, хто, ну, смотрящего по тюрьме, короче, по СІЗО. Просили, каб, ну, просто перадаць яму, што мы з ім, і, магчыма, яму штосьці патрэбна, і он кажа, што гэта, ну, просто немагчыма. А гэта хлопец, якому было 17 гадоў на хвілінку. Вось, таму перад вайной
было такое зачышчэнне, такое знішчэнне усяго нацыяналістычнага поля. Навошта гэта рабілася? Ну, магчыма, таму што ўжо па высновам АТО, так званага, да, першай спробы Расійскай Федэрацыі захапіць Украіну, было зразумела, хто будзе чыніць гэты супраціў першым і найбольш результатыўна. Ось. І такім катком рэпрэсій прайшліся. Ось. Калі я пазней дазнаваўся, там, ну, дарэчы, я так разумею, што на мне да гэтага часу гэты артыкул ёсць. Вось. І ён не зняты, тобто я прадстаўляю па закону Украіны нацыянальную небяспеку ў краіне. Ось. Але, ну, ніхто не можа адказаць, чаму іменно іх, і ўсё, што я змог знайсці да гэтага часу, там, ад тых СБУшнікаў, якія проста больш, ну, разумеюць усе падзеі, яны кажуць, той аддзел, які цябе падаваў тады на гэтую небяспеку, на гэты артыкул, яго ўжо расфармавалі. Там, ці за дзяржзраду, ці за штосьці такое. Ну, мы ведаем, што было багата гучных справаў і багата рэформаў і фільтраў нейкіх, да, па пошуках агентуры Крамля у сярэдзіне гэтых службаў. Ось. Ну, аддзел расфармавалі, а артыкул застаўся. Вось неяк так. Ясно. Я вибачаюся, у мене тут відкрилася укладка з зеленим слоником. Хтось мог почути там. Нічого. На секунду. Я, до речі, зачитаю питання. Мені тут писав один мой підписант, і він підрихтував загадя питання. Він у Америці живе, у їх інший часовий пояс. Я мені вельми зручно писати повідомлення зараз у чат. І у яго тут було таке цікаве питання. Які військові спеціальності і роди войск гость би пораїв для білорусів, які знаходяться у США і хочуть істи там на військову службу? Аналітика, ну, збольшого. То, що, ну, ті принципи, які будуть заставатися. Выведка, аналітична выведка, вот нешта больш такое, не ведаю. Ну, і знов-таки, што гость параіў? Тут пытанне ў тым, да чаго ў цябе душа ляжыць больш. Ну, таму што вось бывае чалавек там, ну, або так, ты разумееш, па ўсіх крытэрыях, там, па анкетаванню, па ўсіх праверках, ён бы падышоў, напрыклад, да там камандзіра аддзялення, там, да узводніка, напрыклад, выведкі, або там да мехвода. Ось, а ты ему прапануеш, давай ты будеш, ось, ну, ідэальна, то цябе там усе катэгорыі, ты там просто з двух болтоў скруціш тое, што будзе ехаць і яшчэ штосьці цягнуць. Ось, а чалавек, не, я хачу штурмаваць. Ось, ну, хоча ён штурмаваць, ну, што ты зробіш? Ну, зараз гэта ўжо, ну, настолькі цяжкая праца, штурм, гэта ўжо, ну, мінула. Гэта як кавалерыя падчас другой сусветнай. Але вось чалавек хоча штурмаваць. Ну, і што ты, ну, таму, што параіў, ну, я ж не бачу гэтага чалавека, каб яму штосьці раіць. Нават па таму анкетаванню, калі б ён сказаў, там, напрыклад, ось, ну, сабе неяк апісаў, то, ну, я б ім параіў, ён бы падумаў, зразумела, але, ну, гэта не маё. Калі гэта не тваё, тады, ну, і не патрэбна нічога. Калі ты пойдзеш на службу, я, ну, параю просто пайсці. Ну, просто падпісаць кантракт і пачаць з сярэдзіны вывучаць вось гэта ўсё. Ну, тое, што адбываецца, саму вось гэтую атмасферу, скажем, да, сам гэты свет. І я думаю, ты абярэш тое, што патрэбна, таму што у прынцыпе, яно ўсё патрэбна, ну, ўсё неабходна. Там, штосьці лепей, штосьці там сказаць, што ідзі дроны, там, гэта, ну, вывучай. Там, аператарам становіць дронаў, ну, такое. Гэта, я думаю, самы прымітыўны адказ, які можна пачуць. Я бы кожнаму драніле раю спачатку прайсціся ножкамі па полю, у ідэале па, ну, дайсці. Ну, гэта ў ідэале, зараз гэта просто, ну, штосьці з роду фантастыкі, там, пабачыць ворага ў шчыльным кантакце, ось, візуальна, ну, побачыць яго, ось, і тады ўжо павяртацца там, да, туды, дзе, ну,
адкуль ты будзеш з пульта кіраваць сваім дронам. Каб ты разумеў усе скажем, увесь працэс того, на кого ты працуеш. Таму што ўсе мы працуем усё роўна, там патрэбна разумець, і я з нашым падроздзеле таксама да гэтага давожу, што мы заўсёды працуем на пяхоту. Мы працуем на штурмавіка. Ось хто б ты не быў, там кіраўнік, там РСЗОшнік, мінамётнік, выведнік, снабжэнец які-небудзь, там пастачальнік, да, медык. Мы ўсе працуем у машыне, дзе ось, ну скажем, мы гэта меч, астрыё, ось гэты кончык клінка, гэта штурмавыя групы, гэта пяхотныя групы, на якіх мы працуем. Мы робім усё, каб яны максімальна без страт выканалі баявую задачу. Ось. Таму проста разумець, хто ты ў гэтым, скажем, у гэтай машыне. Ну, для гэтага патрэбна ў гэтую машыну сесці проста. Трэба зсярэдзіны вывучыць яе. Зразумела. Наступнае пытанне задам з чату. Коэл 3 Дрітте піша, ці знаёмы госць з актыўнасцю Цэнтра этнакасмалогіі крыўя ў 90-х? Як ставіцца да адраджэння традыцыйнай духоўнасці па літоўскаму, латышскаму сцэнару? Другое, ну, першае не знаёма, так, ну, глыбака не вывучаў, чуў, але не вывучаў глыбака. Па літоўскаму, латышскаму сцэнару, ну, так ёсць, ну, калі гэта пазітыўны досвед, то яго трэба пераймаць. Ну, мы не так далёка, у нас агульны вораг, і мы можам ну, браць тое, што працуе супраць гэтага ворага. Ну, просто там забраць грамадзянства ў большасці, хто не спроможны неяк базава ідэнтыфікаваць сабе з, ну, напрыклад, у Беларусі з Беларуссю, з беларусамі, датычным да нацыі, там просто вывучыць базовую мову, разумець нейкія асноўныя гістарычныя падзеі, і, ну, гэта, у прынцыпе, ўсё. Ну, яшчэ гімн вывучыць. Але нам патрэбна яшчэ дамовіцца, які. Ось. І, ну, типу, ну, гэта можа кожны. Ось. Калі не можаш, ну, будь не грамадзянінам, там, да, і не ўплывай на тое, каб Рашка зноў цягнула свае лапы да вольных еўрапейскіх краінаў. Таму, ну, у гэтым сэнсе, конечно, трэба пераймаць гэты досвед. Так, беларусам пашанцавала, мы можам вывучыць усе гімны, і збярэцца штук 10. Гэта праўда. Наступнае пытанне ад таго ж карыстальніка, якія мовы ведае госць? Ну, непасрэдна так на адэкватным узроўні гэта беларуская, украінская, расейская. Горш, ну так, на размоўным узроўні разумею, ну, я магу там выслаўляцца, але патрэбна практыка. Вельмі хутка забываю. Гэта польская, літоўская, ангельская, ну, ангельская трошки лепей. Та по вялікаму рахунку ўсё, ну, не так багата. Ну, гэта досыць вялікі такі багаж, я б сказаў. Ну, магчыма. Ну, просто там, дзе прыходзілася быць, там я і вывучаў. Ну, зразумела, у Ангелі не быў, але гэта універсальная мова. Як і з расейскай, да, што просто гэта па неабходнасці, потому што навязалі. Ну, гэта не наш выбор. Так кажуць, ну, што вось, глядзіце, вы далучаны да вялікай культуры. Ну, яна нікому, ну, па вялікаму рахунку не патрэбна гэта культура, там, да, гэта мова. Так склалася, што яе навязалі. Яе, ну, прывіваюць, просто прышэпліваюць пастаянна, неяк убіваюць, як просто нейкія цвяхі ў галаву там разам з шапкай. Ось. І, ну, у нас выбару-то не было. Ну, калі б там мы яе не зналі, і там нам запрапанавалі, напрыклад, што будзе там просто як прашыўка там дадана сёння там расейская ці ангельская, напрыклад. Ну, я думаю, што 88% абралі б ангельскую.
просто. Ось. Але, ну, больш за тое, сама расійская мова гэта інструмент агрэсіі, інструмент прасування сваіх наратываў, ну, як праз, скажам, прапаганду, так і праз тыя наратывы, ну, скрэпнасць вось гэтую, што вось калі будзе адзін чалавек, які просто будзе расказваць, што у него там, што, ну, гэта мова яго маці там і так далей, да, то гэта будзе адзін прывад для таго, каб заехаць на танках у гэты горад. Вось таму, ну, гэта мова, яна зручная, яна даволі універсальная. Ну, гэта як паразіт, які, ну, ты можаш нават не ведаць да нейкага часу, што ён табе неяк заважае, а магчыма нават ён не будзе там стымуляваць некаторыя там гармоны, які табе будзе падабацца, што забой гэты паразіт. Але па вялікаму рахунку ён проста знішчае цябе. Ось, таму, ну, у ідэале, канешне, максімальна абстрагавацца ад гэтай мовы, ну, але, ну, што крывіць душой, там у большасці, ну, з большасцю суразмоўнікаў у жыцці я размаўляю расейскай. Ось, таму што і на фронце так, ну, так атрымліваецца, што у нас даволі інтэрнацыянальны падроздзел, большасць беларусы, але ёсць і украінцы, і некалькі рускіх, і літоўцы, і яшчэ некалькі прадстаўнікоў розных нацый. І калі патрэбна давесці хутка нейкі загальны наказ, напрыклад, то гэта расейскай, каб не перапаўтарацца там і вось. А цяпер літоўскай яшчэ двум хлопцам раскажу там. Ну, літоўскую мову я, дарэчы, трошки разумею, тому што гэта балтская галіна моваў, але так. Ось, ну, таму вось гэты універсалізм у мовах, ну, прыходзіцца там выкарыстоўваць расейскую, але, ну, намагаюся, калі ёсць магчымасць, з беларусамі па-беларуску, з украінцамі украінскай мовай, ну, таму што гэта, то, ну, гэта наша зброя супраць гэтага паразіта, гэта той антыбіётык, які трэба прыймаць па магчымасці. Так, я хочу звярнуць увагу шаноўнага спадарства, што звычайна прыхільнікі расійскай дзяржаўнай мовы і ўвогуле распаўсюду дзяржаўнай мовы, распаўсюду расійскай мовы як самага зручнага інструмента камунікацыі звычайна так і кажуць, што сапраўды, ну, беларускай мовы ніхто не карыстаецца, а расійская мова гэта больш за 200 мільёнаў спажыўцоў і менавіта тых людзей, якія яе ўжываюць. Але пачакайце, ўсё ж такі тое, што ведаць пэўную мову карысна для пэўных узаемадзеянняў у бізнесе, у навуцы, у палітыцы, гэта не азначае, што з гэтай мовы трэба пачынаць, у прынцыпе, размаўляць, чытаць, пісаць і глядзець. То бок, па такой логіцы ўсе людзі на ўсёй планеце мусілі б вывучаць ангельскую альбо кітайскую мову як першапачатковую. Вось. То бок так, вядома, расійская мова яна зручная, але гэта іншая мова, это не наша. І я тут на іншае хацеў бы таксама звярнуць увагу, што беларуская мова яна можа ў пэўных сітуацыях быць нашмат больш карыснай, асабліва калі ты, напрыклад, вывучаеш якія-небудзь іншыя мовы, напрыклад, заходнеславянскія ці нават паўднёваславянскія, яны вельмі ўсе падобныя паміж сабой, у адрозненне ад расейскай. Таму я б 10 разоў на вашым месцы задумаўся аб тым, на якой мове, напрыклад, лепей вывучаць сваіх дзяцей там, альбо малодшых братоў, сясцёр і гэтак далей. Да, пытанне будучыні нашай нацыі, пытанне нашага выжывання, калі мы не хацім проста асімілявацца, растварыцца там у тых краінах, у якіх зараз, ну, багатая частка пасіянарыяў з'ехала, або неафітаў, якія там зараз у такіх абставінах, там, да, праз некаторых прадстаўнікоў нашых так званых апазіцыйных рухаў у такіх абставінах зараз знаходзяцца. Што беларуская мова дазваляе вам хутчэй адаптавацца да той самай польскай, напрыклад, чэшскай, да украінскай тым больш. У прынцыпе, тых краінаў, ну, акрамя краін Балтыі, там трошкі ўжо складаней будзе, якія нам неабходны проста для выжывання. Ну, калі у нас не будзе нармальных адносінаў з гэтымі краінамі, ну, калі не будзе нейкага
альянсу, саюзу такого, ну, прынцыпа інтэрмарыума, то ну, некалькі пакаленняў і ёсць магчымасць, што беларусаў ўжо не будзе. Ось. Таму таму вывучайце родную мову. Так, так. Тут Змагаряна піша ў чаце, дакладней ён пытае, што думае пра легендарнага каля-футбольшчыка бульбаруса Варажбітова. Гэта расіянскі блогер, да, я так разумею? Я Які там не ведаю круціцца. нават, хто гэта ўвогуле. Я разумею, але я не глыбока ў матэрыяле. Я ведаю, што ён там паздаваў хлопцаў са сваёй фірмы околафутбольнай. Калі не памыляюся, ён з Магілёва. Вось. І спятляў у Рашку. Вось. Ну і там, карацей, нейкія блогінгі вядзе сабе. Ну, тобто, околафутбольшчык, фанат, які там не вельмі, я б сказаў, зусім не ідэалагічны, да, а просто неяк пайшоў на... Быў нейкі момант, вось гэта зноў-такі, павяртаючыся да аднаго з першых пытанняў, нацыяналізм і правы рух. Што гэта розныя рэчы. Вось. Калісьці на вось гэтым постсавецкім, СНГшным простары флагманам правага руху была Рашка. І праз гэта багата хто з околафутбольшчыкаў заразіўся вось гэтым імперствам расійскім. Праз гэта, напрыклад, я купаў у лужы, у калюжы, у цэнтры Рыгі лідара околафутбольнай каманды, околафутбольнай групы, банды Вэнспілс, Лёша Маладой. Такая вялікая жирная істота, там кілаграмаў 130, падаецца, ось. Які, ну, просто настолькі неяк аб'яднаў, мы тады смяяліся, неяк гэта з такого Франкенштейна ідэалагічнага зрабіў 9 мая разам з вось гэтым духам Трэцяга рэйху, язычніцтва, такой паганізм разам з святкаваннем усіх праваслаўных святаў. Ну і, карацей, вось так вось яно неяк спляталася ў нейкі такі расейска нацыянал-сацыялістычны, дзедаваевальскі, рыцарскі. Карацей, такое нешта, ну просто такі Франкенштейн. Мы так, ну, з гэтага ўгаралі там з хлопцамі, які разумелі, што адбываецца. Ось. І, ну, ён прамыў мазгі багатай частцы такіх адэкватных, здавалася б, маючых патэнцыял хлопцаў. Ось. Чыста таму, што ў яго не было ідэалогіі, у яго не было нацыянальнага падгрунця. Ён быў нікім, ну, у сэнсе без роду, без племені, па факту. Ось. І ён нічаго лепей не знайшоў, каб як добра даволі ўлаштавацца ў Латвіі, але ідэнтыфікаваць сябе як расіянінам. Вось. Ну і такіх багата, на жаль. Вось. Гэта пытанне безпасярэдня пра тое, што нацыяналісты адзін аднаго заўсёды зразумеюць. Вось правае, скажам, да, гэта такое больш некае размытае пытанне. Ну так, у гэтым я бачу шмат адказнасці той жа праславутай апазіцыі, якая проста не развівала правую ідэалогію, аддала гэта ўсё на адкуп расейцам, а з майго пункту гледжання, ў прынцыпе, малады хлопец, калі ў яго ўсё добра са здароўем, ён схільны першапачаткова да менавіта гэтых правых варушнякоў. А калі беларускіх правых варушнякоў няма, то, ну, вядома, ён проста бярэ і далучаецца да расійскіх варушнякоў, дзе яму там дададуць яшчэ проста бонусам дзяды ваявалі, не ведаю я, Іван Грозны там які-небудзь, Сталін і так далей, вось гэты вінегрэт. Ну да. Да, вось гэты вінегрэт, ён проста, ну, дысануе з кожным месаджам, але вось неяк укладаецца ў галаву. І, ну, на
наконт апазіцыі зноў-такі, ну, гэта персанажы, ну, пра якіх мы кажам, якія зганьбілі само слова апазіцыя ў Беларусі. Ну, апазіцыя гэта нешта такое, як змагар, вось таксама, да. Ну, большасць хлопцаў з правага руху проста смяяліся са слова змагар, таму што гэта было нешта, ну, карацей, вось гэтыя абрыганы, якія там проста, ну, нічога не могуць. Ну, так, ну, гэта было, ну, сапраўды. У гэтым нас часта параўноўвалі з амонаўцамі, таму што мы сапраўды так адносіліся да таго, што відавочна бачылі. Ну, просто, як я памятаю, вось, ну, мне там прад'яўлялі за цесака, ты бачыў, як ён вось аднаго хлопца, змагара, нацыяналіста, нешта там зачмырыў недзе там, блядь, у пераходзе ў Беларусі, у пешаходным там метро. Потому что старое відэо, де ён дзесьці ў Мінску там і падходзіць, ты що там, хто ты там по ідэалогіі, карацей, што за значкі, яшчэ штосьці. І то яму нават нічога адказаць не можа, нічога апеляваць не можа. Хаця ён ні ў лесе на забівоне дзесьці, ні на нейкай стрэлцы. Ён у людным месцы, дзе ён можа сказаць, што хоча, ён на сваёй зямлі, сярод сваіх, ну, сярод сваіх сваіх грамадзян. Але ён нешта мнецца, трэцца там, міліцыя, паліцыя, ну, такое, карацей. Ну, гэта сапраўды смешна там, ну, і, ну, ён, па вялікаму рахунку, Макс тады паказаў саму праблематыку, але ніхто над гэтым не задумываўся. Ну, ніхто не задумаўся над гэтым. Я не так давно згадваў аднаго загіблага ВРА з Латвіі, з якім была схожая, ну, не схожая сітуацыя, з якім была сітуацыя, калі ён пазбег з сутычкі. Ось, я яго запытаў, чаму? А ён сказаў, што, ну, таму што я б не вывез, я б прайграў. Там дарослы, ну, уже такі хлопец, апанент быў. Я б просто прайграў, ось яму. Я кажу, ну, так ты ўжо абраў свой шлях, калі ты яго абраў, ну, у цябе ж ёсць нож, навошта ты з сабой нож носіш? Ось. І пасля гэтага гэты хлопец пачаў займацца спортам, ножавым боем, і ён прыехаў у Латвію, з Латвіі прыехаў ва Ўкраіну. Тут яшчэ падчас АТО паспеў пабываць на пазіцыях, трошкі паваяваць. І ён не так даўно загінуў. Гэта Мікіта Тарэнаў, латвіец, пазыўны яго быў. Ось. І ён тут ножавы бой, дарэчы, ну, быў інструктарам па ножавым бою. Таму што чалавек проста зрабіў высновак з адной сітуацыі. Сітуацыя, калі ты заўсёды перамагаеш, гэта толькі твае валогія фантазіі там перад дзяўчынкай дзесьці. Ось. А ў жыцці так заўсёды, што калі ты, ну, дзесьці, ну, зрабіў памылку, табе патрэбна проста зрабіць высновы з гэтай памылкі і выправіць гэта. Каб як мінімум наступнага разу не рабіць такія памылкі. Вось, таму, ну, на гэтыя памылкі нашай, скажам, апазіцыі, калі яе так можна назваць, ну, вось гэтыя апаразіцыі, ну, вось, яе, ну, мы, ну, на гэтыя памылкі указвалі ўсе. І ось хлопцы, якія прыходзілі і сыходзілі, напрыклад, як я, да, з гэтых шыхтаў, змагароў тады. І там, ну, ось такія хлопцы, як Макс. І проста амонаўцы з кожнай акцыяй, з кожным мітынгам і пікетам. Та проста гопнікі на раёне там, да, ну. І ніхто ж не рабіў высноваў, ніхто нічога не мяняў, усіх усё задавальняла. Ну, і чаму ўсіх усё задавальняла? Не таму, што, ну, гэта нейкі там не даглядзелі хтосьці, ну, з нашых апазіцыянераў. Та не, ну, ім так зручна было, яны пацярпеўшыя, ім так патрэбна. Ім за гэта плацяць, у прынцыпе, тыя міжнародныя інстытуцыі, для якіх яны ідэальна ўваходзяць у, скажам, пералік тых прыгнічаных, якім патрэбна заўсёды дапамагаць. Ось, гэта нейкія там бярэменныя афрыканскія жанчыны, напрыклад, якія хварэюць СНІДам, і недзе там змагарыкі з Беларусі. Ну, давайте прымем гэта, што гэта была, ну, вялікая памылка. І проста, чаму яна была? Таму што, ну, хто замаўляў музыку, той, ну, пад тою і танцевалі вы. Ну, большасць там, хто, магчыма, зараз слухае, датычна да гэтага, думаю, чаму мы пра
Чому ми не перемогли у 2020 годзе? Та таму што не было ніякіх умоваў створана, каб вы перамаглі. Вы павінны былі прайграць, каб зрабіць высновы. Калі вы зноў не зробіце, ну мы яшчэ некалькі пакаленняў просто перадаём нашим варагам на перавыхаванне. А вы для них не прыклад. Для них прыклад зараз вагнера, якія заехалі. Мужики, якія прайшлі там 100 мільёнаў там пеклаў. Ну, ось. І ми можемо по-розному до їх ставитися, там, що вони себе там представляють у плані ідеології, у плані там, скажімо, рішення ніяких моментів, там, да, скажімо, моралізму ніякого там, да. Але по факту, це той альфа, який буде прикладом для наступних поколінь. Саме страшне, що ми губляємо с каждым годом, это наступное поколение. Вот, уже 5 годов, уже пора перевыбирать президента, да? Ну, подається, уже там ці перевибори потрібно було зробити. Ось, але навіть з тим потенціалом з'їхавших людей, які були таким заради, каб, нешта формувати. Нічого ж не сформовано для цього. Ми не змогли цього зробити. Чому? Тому що усе те ж на манежі. Ось. Так, вядома. Тут трэба удакладніць, што там досыць значную частку зрабіла самаўлада, проста хуяручы усялякімі спосабамі любыя праявы нацыяналізму і правых ідэяў, правых рухаў. Але гэта відавочны такі вораг, пра якога і так усе ведаюць. А знайсці пацука ў сваіх шэрагах нашмат больш складана. Да нават, вибач, калі ми беремо так ось, то там ганьба, влада знішає патріотів, там, націоналістів. Да їх більше знішало мовчання ось гэта. Все люблять ось гэта висловлювання про те, як нацисти ходили спочатку до цигана, потім до єврея, потім до комуніста, а я все мовчав, потім до мене прийшли. Але ніхто не згадує, яким репресіям ще там до нульових, там, да, і на початку нульових, през які каток пройшли націоналісти іменно правого руху. Тобто праві хлопці, які були більш радикальні, які робили справи ніякі, да, ідеальні, за які вони не отримували ні гранти, ні кошти, нічого там, да. Але вони змагалися з тою несправедливістю, яку бачили у гэтага режиму, який зараз існує. Ось, і ці є хтось з їх у списках правозащитного центру «Весна» правооборонців? Ні. Магчыма, не такі, що права, хутчэй леваабаронцы тады. Тому що коли анархістів почали приймати по гэтых справах, їх уже почали долучати. Знов таки, хто замовляє гэтую музику, хто за її платить? Тому, скажімо, у націоналістів правого толку у їх союзників зовсім не було і нема. Ми тому і, магчыма, трошки так вигідно виглядаємо у сенсі некой твердости позиций там, да, и результативности деяний, потому что мы звыкли, что у нас нема союзников, и что мы можем разраховывать только на самих себе. Ось. Мабуть, так. Ось. В Україні гэта, до речі, пераламваецца, перафарматуецца. Але у іх ёсць змена ўладаў, як таковых. Тобто, ты, скажем, замовляють музику опозиції, умовної опозиції, там, да, те ж саме, хто спонсує більшість гэтых опозиційних рухів по всьому світу. Ось. Але просто праз демократичну змену влади є магчимость неяк більш впливати у процеси, більш гнучкая така, скажімо, політична така пляцовка, там, асяроддзя, у яким, ёсць больш граўцоў, тому і ёсць магчымасць неяк правы рух рабіць больш таким рукапаціскальным, не таким маргінальным, якім ён з'яўляецца ў Беларусі. Зараз, можна сказаць, зусім не з'яўляецца, а з'яўляўся.
Так, до речі, наконт правых рухаў, тут зноў ж такі амерыканскі сябра задае пытанне, распавядзі пра знаёмства з Максам Тысаком. Да я з ним амаль не знаёмы. Я некалькі раз яго просто бачыў. Вось. Нейкім фанатам яго ніколі не з'яўляўся. Просто, скажем так, наадварот, мне большасць тых выклікаў, якія ён рабіў, скажем, моладзі, ну, выклікаў у сэнсе таго эпатавання, якое ён падаваў праз сваю творчасць. Вось. Але ну, гэта, ну, у гэтым сэнсе геніальны чалавек для той эпохі. Вось. Ён набудзіў багацьох да дзеянняў, да развіцця, самаразвіцця, надаў правільныя арыентыры праз нейкія такія, скажем, выклікі на мяжы. Вось недзе там тое, што чалавека абурала або ну, выклікала спачатку інтарэс, як проста ў плебса, там паглядзець, як знушаюцца з педафіла, напрыклад. Там. Ну, на мой погляд, ну, гэта просто, скажем, тая праблема, якую трэба вырашваць больш ну, жорстка і менш так неяк ну, рабіць нейкае такое сярэдневяковы цырк з гэтага там. Або там стаўленне да жанчын. Ну, там, не ведаю, яшчэ некаторыя моманты да, у яго жыцці. Ну, неяк яно мне ну, не заходзіла. Вось. Але гэта маё асабістае. Ну, просто чалавека, які там ну, маў нейкія іншыя там погляды на гэта. Вось. А унёсак, які ён зрабіў, ну, назовіце мне яшчэ чалавека на постсавецкім прасторы, які так паўплываў на правы рук. Ну, таких няма, хто так папулярызаваў. Ну, ўплыву много, ну, багата хто зрабіў, асабліва ў сярэдзіне правага руха і для людзей ззовні, скажем, да, не з гэтай бурбалкі, да, большасці будзе, ну, гэта імёна нічога не скажуць. А Макс скажа, таму што ён гэта папулярызаваў. Ён прарываў вось гэту абалонку у свет, каб яно было неяк распаўсюдзілася. Ось, і яно ну, часткова распаўсюдзілася. Нават зараз людзі, якія ўжо там ну, ёсць людзі, якія знаёмяцца з творчасцю, з нейкімі месаджамі ЦСК, там, нават трошкі косплея з гэтага ўсё. Нават пасля яго смерці. Ну, гэта багата пра што кажа. Значыць, ён ну, рабіў правільна, таму што ёсць результат. А асабіста, ну, просто некалькі нейкіх там мерапрыемстваў, івентаў, дзе так бачу прывет пока. Ну, я ну, не ведаў яго асабіста, тым больш не маў нейкіх там справаў з ім. Ясна. Змагрыяна пытае ў чаце, якія думкі па арганізацыі рух? Маецца на ўвазе рух беларускіх нацыяналістаў, хутчэй за ўсё. Що до Макса, про Макса додам, що тут просто гэта той ну, нейкі міф, які просто зрабілі журналісты, што ну, нейкі меседж пра мяне, што там друг ЦСК. Ну, нібыта гэта нешта падобнае. Ось, ну, гэта як там бандыт, не ведаю, там нацыст, друг ЦСК. Ну, але ну, в гэтым сэнсе яны памыляліся. Ось. Я пра друга ЦСК. А так, вот. Ну, у нашым чаце, я думаю, гэта хутчэй ганаровы такі тытул быў бы. Ну да, ну але ну, гэта не робіць мяне яго сябрам. Больш за то так. Я да слова сябра ставлюся так сабе, ну, што ну, свае думкі на гэты конт. З прыводу руху, ну, арганізацыі, рух, нацыяналістычная арганізацыя. Я ну, просто зноў такі правая арганізацыя ці нацыяналістычная. Ну, хутчэй, я думаю, гэта правы рух, правая арганізацыя з такім нацыянальным флёрам. Ну, гэта мои думкі, таму што калі б гэта быў рух нацыяналістаў, то хутчэй за ўсё мы бачылі большасць з іх зараз на фронте. Таму што нацыяналізм робіцца праз дзеі, праз самаахвяраванне, праз
выклікі да самого сябе да фармавання праз самого сябе як інструмента вобраза нацыяналіста. Я больш бачу гэта як нейкі правы рух, больш за тое не самы такі для мяне зразумелы, як такі новыя правы. Тобто нават там я б не назваў, што гэта нацыяналістычны нацыянальны такі рух. Нацыянальны па этнічнай складавой магчыма там, да, але нацыяналістычны не ведаю. Хутчэй не, мае думкі. Магчыма, памыляюся, я глыбока не занурваўся. Я маў зацікаўленасць гэтым рухам да пачатку вайны. Калі пачалася вайна, я зразумеў, што гэта не той рух, які, скажам, жыве з якім у мяне ёсць унутрышняя сінергія проста. Проста высновы іх існавання пра тое, што яны зрабілі, або хутчэй, як я казаў, да гэтага не зрабілі. Я тут не багата бачу прадстаўнікоў гэтага руху на вайне. А ён жа, па-мойму, увогуле пасля пачатку поўнамаштабнай стварыўся як рух. Наколькі мне вядома, прынамсі. Мне падаецца, што да, яшчэ да гэтага моманту. Але могу памыляцца. Мне падаецца, што яшчэ да гэтага быў гэты рух. Окей. Магчыма, не ў 21-му, мне падаецца, у другой палове ўжо было. Але лепей запытаць у хлопцаў, ці дзяўчат, ці хто там, як яно там было. І зноў-такі, гэта моя думка, чалавека, які глыбка не занурваўся, трэба разумець, што з 22-го года у мяне вельмі абмежаны гэты аналіз рухаў, з якімі я напрамую з якімі у мяне няма прамовага сутыкнення, скажам, па нейкай супрацы, якая ўся зараз павязана з вайной. Таму маю права на памылку ў гэтым плане. Разумею. Дарэчы, наконт вайны будзе пытанне ад мяне, бо я студэнт і навучаюся на спецыяльнасці неўрабіялогія і, ў прынцыпе, займаюся вывучэннем усялякіх акрамя пабудовы і функцыянавання нервовай сістэмы, таксама шмат розных хваробаў, разладаў і так далей. І мне было цікава запытацца чалавека дасведчанага, якія праблемы медычныя і асабліва датычныя нервовай сістэмы часцей за ўсё спатыкаюць ваяроў. То бок гэта я вось рабіў, памятаю, даклад такі пра фантомныя канцавіны, калі чалавек губляе нагу ці руку, і у яго з'яўляецца пачуццё фантомных боляў, альбо пэўныя разлады посттраўматычныя, напрыклад. Менавіта гэта цікава не з пункту гледжання таго, каб паглядзець як сярэдні спажыўца, нават з навуковага пункту гледжання для людзей, якія з'яўляюцца проста звычайнымі грамадзянамі, чымся такім цікавяцца і хацелі б больш даследаваць актуальныя праблемы, бо часта нават вайсковыя ветэраны, яны лекуюцца ці проста пражываюць на тэрыторыі той жа Польшчы і іншых краінаў, дзе ім патрабуецца дапамога. Што можна на гэты конт сказаць? Пачну з посттраўматычнага сіндрому. Мне яшчэ да паўнамаштабкі, яшчэ да паўнамаштабнага ўварвання з Іваном Залезняком, я не памятаю, нейкая сустрэча была, такая тусовачка проста там. І прачыталі, як яно там правильно называлася, карацей, як прыкметы некаторыя таго, што ў цябе ПТСР. Пачыталі, і Іван такую гучную думку сказаў, што так ёпта, у мяне ПТСР яшчэ да вайны быў, атрымліваецца. Гэта проста стан такі, магчыма, там былі нюансы псіхалагічных паводзінаў, тое, што ёсць людзі, якія самі па сабе ўжо, скажам,
ПТСРщики при народжанні, да? Ну, тому що є нейкая, скажем, модель паводзінаў, мы прыняли як тое, што вось так яно і патрэбна, усё іншае нешта ненармальнае. Таму што ёсць норма, ёсць догма, якую мы прынялі там праз еўрапейскія каштоўнасці, хрысціянскія каштоўнасці, там самыя асноўныя вось гэтыя накірункі нашых каштоўнасцяў. Вось, але ну наколькі яны сапраўды павязаны з біялогіяй, з нейрабіялогіяй, там з псіхалогіяй як такавой, ну не ведаю. Вось, гэта адносна паводзінаў чалавека. Ці змяняюцца яны? Ну, я думаю, да. Ці выпраўляюцца яны? Я думаю, так. Калі гэта не там прям нейкі там вельмі там пашкоджаны мозак і таму там неяк вось яно просто, ну там, скажем, ужо паўплывала на просто маторыку ці яшчэ штосьці, да? Вось. А так у цэлым там агрэсіўнасць ці неагрэсіўнасць гэта ўнутраныя моманты нейкія там, да. Я сам па сабе, напрыклад, не агрэсіўны чалавек, але ў некаторыя моманты вельмі агрэсіўны. Ну так было заўсёды. Я просто гэта разумею, я разумею, што я магу рабіць, ну што, як мне з гэтым жыць. Вось. Гэта адносна псіхалогіі паводзінаў. Я ведаю, што просто багата людзей такіх, якія, ведаеш, ёсць ну, невялікая катэгорыя людзей, якія могуць, ну, якія такія стрэсавытрымалыя. І вось гэтых людзей можна браць на самыя такія самыя найгоршыя піздзяшкі, там, напрыклад. Вось. А большасць з людзей, яны ўсё ж такі не такія стрэсавытрымалыя. Вось. Як гэта зразумець? Ну, толькі на практыцы. Пакуль гэтага не атрымае, ну, пакуль ты не атрымаеш гэты стрэс, ты не будзеш ведаць, як ты на яго зрэагуеш. Ось. І тут ні фізічны стан, ні падрыхтоўка, ні яшчэ нейкія моманты не змогуць твоё ўнутрашняе, твоё тварыннае вось гэта, да, спрадвечнае адкрыць. Ну, нават стрэсы, якія ты надаеш падчас рыхтавання чалавека, калі ты яго выводзіш на эмоцыі, на нейкія там, ну, гэта частка падрыхтоўкі, калі вы бачылі, як там, ну, напрыклад, праходзяць падрыхтоўка ў спецпрызначанцаў, да? Калі ёсць, ну, некаторыя, ну, ты глядзіш і думаеш, ну, гэта знушанне. Ось. Але яны неабходны для таго, ну, гэтыя элементы, для таго, каб чалавек просто або здаўся і сказаў, гэта не маё, або перашагнуў праз сябе і зразумеў, што ён мацней за гэты струс, за гэты стрэс зараз. Ось. Таму большасці, магчыма, проста і не патрэбна займаць вось гэтую нішу таго мяча, пра які мы да гэтага казалі, да, ісці ў у самую піздзяшку лезці. Вось. Неяк так, гэта адносна псіхалогіі, ПТСР. І многія проста вось, ну, як ты кажаш, там паз'язджалі пры ўсёй павазе, там, да, ну, я большасць з тых, хто там пабывалі на вайне, не лічу ні там ваярамі, ні тым больш там ветэранамі, там, да. Таму што, па-першае, вайна не скончылася, каб сябе ветэранамі называць. Ну, калі, ладно, там чалавеку адарвала там канцоўкі, ён ніяк не можа інтэгравацца на службу, і ён там, ну, сапраўды настолькі ўжо стаў, ну, немагчыма ніяк яму працягваць гэты шлях барацьбы, ну, тады, ну, зразумела, да, тут можна і ветэранам назваць. Ну, чалавек ужо выканаў усё, што мог. Ось. Але нават тут, ну, я б усё ж такі думаю, што можна было б чалавека неяк інтэграваць, калі б быў інстытут адэкватны, да, работы з ім. Ось. Гэта пытанне таго, што ці мог быць у нас полк, як такавой, да. Там мог, калі б мы правільна ўсё рабілі, і такія людзі заставаліся б з намі у нашай арбіце, і яны пачувалі сваю неабходнасць, і у іх не было б нейкіх ПТСРаў, алкагалізмаў, там, ножоў у сэрца самім сабе і так далей. Вось. І ёсць яшчэ катэгорыя людзей, якія проста на гэтым паразітуюць, зноў-такі. Калі мы берем, а ў нас гэта ўжо нацыянальная гульня, ну, там, назваць сябе змагаром, атрымаць пасрацца дубінкай і там расказваць пра тое, што ўсе табе цяпер вінны. Што ты зрабіў там для Беларусі, для беларускай нацыі, там, для беларускага грамадства? Ну,
там, нават не як нацыяналіст, просто як грамадзянін. Ось, ну, такое карацей. Ось. І то ж саме сярод, скажем, так званых ваяроў, якія там недзе штосьці добра калі пабылі трошкі, а магчыма і не пабылі. Больш за ўсё заўсёды валаюць тыя, хто нідзе не быў. Ось. І цяпер яны вось ветэраны, усе ім вінны, у іх там ПТСР разлады, усё ламаецца, б'ецца, стрыжачок дапаможы, збяры грошы. Ну, карацей, гэта збольшага у большасці выпадкаў маніпуляцыі. Годныя людзі у большасці выпадкаў нават ніколі не скажуць пра свае праблемы. Ну, на жаль так. Ну, і я ось яшчэ раз хочу звярнуцца да тых ваяроў, якія былі з намі і сышлі па розных прычынах, калі у вас ёсць якія-небудзь праблемы. Я разумею, што вы разумееце, у якіх абставінах мы, але звяртайцеся, мы ўсё ж такі вялікая сям'я і заўсёды будзем падтрымліваць адзін аднаго. Вось. А адносна фізычных наследкаў, скажем, там, фантомных боляў і гэтак далей, ну, калі я праходзіў там розныя рэабілітацыі ў клініках, у розных там госпіталях, то ў цэлым там, ну, у каго як. Ну, я не магу сказаць, што, мы не можам гэта пабачыць, мы не можам гэта адчуць, калі чалавек расказвае пра гэта. Можна проста рабіць нейкі, скажам, аналіз таго, што кажа кожны, ось, і потым мне гэта ўсё сістэматызаваць. Ну, по вялікаму рахунку, так, тэрмін фантомныя болі і вынік, ну, калі я не памыляюся. На вайне там будзе першае даследаванне менавіта. Ну да. Ну просто пытанне ў тым, што гэта, я магу расказаць нейкія гісторыі, там, што ў чалавека, як ён штосьці адчуваў, там, да, але Мяне цікавіла менавіта больш свайго досведу, якія траўмы з'яўляюцца найбольш распаўсюджанымі, найбольш актуальнымі для таго, каб на гэтым засяродзіць нейкую ўвагу людзей, ну, скажем, з боку навукі. Ну, ампутацыя ніжных канцовак гэта асноўныя траўмы такія. Кулявых зараз амаль няма. Багата уламкавых яны па ўсяму целе. Ну, тобто аскепкі гэта, да, яны паўсюль. Як яны могуць паўплываць, кожны аскепак па-рознаму. Калісьці можа, вось як адзін з маіх камрадаў з падроздзелу Хейтрат, камандзір падроздзелу Хейтрат, які загінуў падчас выканання баявой задачы, праводзіў ратацыю на квадрацыкле. Просто, банальная такая баявая але праца. Вось, ён там на пазіцыю заводзіў, з пазіцыі вывозіў хлопцаў, праводзіў ратацыю. І яму невялічкі уламачак ад 120-й міны, але там, просто, пыл, скажем, да, некалькі міліметраў, прабіў біцепс і праміж робер патрапіў у сэрца. Вось, і ён процягам паловы дня загінуў. Ну, яго, конечно, там адправілі у клініку яшчэ ў адну і, карацей, не паспелі. Загінуў. Ну, просто гэта выпадковасць, так атрымалася. Напрыклад, у нас у падроздзеле ёсць хлопец, якому уламак патрапіў у галаву, прабіў лоба, прашыў мозг і застраг у патыліцы, з сярэдзіны ў галаве. Вось. Так, чаму так атрымалася? Гэта быў яшчэ не вельмі распаўсюджаны быў фактор FPV, гэта быў 23-й год, вясна. Ён выйшаў, гэта былі перадавыя пазіцыі. Умоўна, гэта была лінія такая, як траншейная, але гэта былі спасцерагальныя пункты, таму што ад іх адкацілася асноўная лінія абароны. Ось, яны спасцерагалі з гэтых бліндажоў і стрэльвалі першыя накаты праціўніка. Ось, і прыляцела FPV, ён якраз стаяў каля бліндажа. У бліндажы яшчэ было два хлопцы. Ось, ён выйшаў з бліндажа, і стаяў у бліндажа, і ён быў без шалома тады. І ён пабачыў гэта FPV і пачаў адбегаць ад гэтага... ён зрабіў некалькі крокаў ад гэтага бліндажа і з некалькіх постралаў знішчыў гэта FPV. І следам ляцела яшчэ адна FPV, якая там зайшла яму на 180 градусаў, развярнулася. Ён пачаў адбегаць проста яшчэ далей ад бліндажа, каб не быць групавой цэллю, каб не патрапілі пад уражанне яго пабрацімы.
Ось. І калі ён развярнуўся, каб збіць FPV, то яна зманеўравала ўніз, ён не паспеў проста зрэагаваць, ну, таму што яна хутчэй развярталася, чым ён мог развярнуцца і ўскінуцца. Ось. Яна развярнулася яшчэ раз, ён ускінуўся, пачаў яе збіваць, але яна патрапіла яму ну, патрапіла ў траншею, разарвалася між ног, ён паглядзеў на ногі, ўсё нармальна, карацей. Нідзе крыві няма, рукі, ногі цэлыя, там, ну, ўсё, што бачыць, цэлае. Але цячэ кроў. Ён бачыць, што цячэ кроў, цырае свядомасць, потым, карацей, прыходзіць свядомасць, два хлопцы перад ім стаяць, ну, з яго, ну, таксама з нашага падроздзелу. Ось, і, тыпу, ну, яны в ахуе проста. Ну, таму што яны бачаць чалавека, у якога прабіты лоб, цячэ кроў, там, ну, гэта жидкасць вось гэта выцякае з галавы мозыкавая, вось гэта вся сумеш. Вось, і ён прыходзіць у сябе, глядзіць на іх, і яны, ты што, жывы? Ну так, ну, тыпу, окей, трэба неяк цябе адцягваць. І ён першым, ну, з адным з хлопцаў, адзін застаўся, адзін адвёў яго на пазіцыі, на асноўныя пазіцыі, дзе сядзеў яшчэ кейсавак чакаў і гарбату піў. Ось, і ўсё нармальна, і у яго ніякіх праблемаў, ну як, мы яго доўга рэабілітавалі, і украінскія лекары доўга, ну, так, паступова павялічвалі навантажванне спачатку да чалавечага ўзроўня, потым да такога надчалавечага, таму што чалавек заўсёды на спорце, і ён у яго яшчэ там, ну, дзірка гэта не загаілася на лобе, а ён ужо там, карацей, хацеў нейкія рэкорды свае аднаўляць у спорце, там, у гэтых фізічных навантажаннях. Ось, і зараз ён поўнасцю, скажем, ну, ён у нашых шыфтах. Я б не сказаў, што ён поўнасцю там на ўзроўні з усіма там выконвае задачы, таму што ўсё роўна нейкі рызык ёсць у яго, вялікі, скажем, інародны прадмет знаходзіцца ў сярэдзіне ў галаве. Ось, але вось, ну, напрыклад, да, неяк вось так, і чалавек поўнасцю адэкватны. Ось, і вельмі адказны. Ось. Такое. Ампутацыі, уламкі, не ведаю, там выбуховыя траўмы, опікі розныя, вочы, ну, бывае таксама, што чалавек, ну, губляе вока або вочы. Ось. Якія наследкі ад гэтага, не ведаю. Магчыма, канкрэтызую трошкі пытанне, таму што, ну, вельмі абшырная такая тэма, і не знаю, што сказаць. Не, ну я думаю, ўжо ты дастаткова шмат распавёў, гэта неверагодная гісторыя, сапраўды. Той спектр праблемаў, з якім прыходзіцца спатыкацца вайсковым, і як яны іх пераадолююць, і яшчэ з годным тварам працягваюць там піць каву ці гарбату. Гэта сапраўды ўражвае. В прынцыпе, ну, я на сваё пытанне адказ больш-менш атрымаў, якія там траўмы найбольш распаўсюджаныя. Я нагадваю, што вы, гледачы, можаце дапамагчы беларускаму добраахвотніцкаму корпусу заданаціць на пікап па спасылцы ў замацаванні альбо праз QR-код на экране, каб такіх праблемаў, такіх траўмаў сярод беларускіх вайсковых ва ўкраіне было як мага менш. Хаця, вядома, пазбегнуць іх не атрымаецца у 100%, і да гэтага таксама трэба быць гатовымі, заўсёды трэба быць гатовымі падтрымаць, асабліва фінансава. Так, наступнае пытанне з чату. Якая верагоднасць паўтарэння сцэнарыя 22-го году з вучэннямі Захад 2025? Да цяжка сказаць. Ну, калі былі вучэння 2022, ну, было 100% зразумела. І мы пра гэта намагаліся праштаўхнуць тэзу, вось гэтую, што будзе вайна ва ўкраіне. Зрабілі маніфест, такі зварот да беларусаў, якія пражываюць ва ўкраіне. І я вельмі багата часу на гэта вытраціў, каб максімальна яго распаўсюдзіць праз людзей, якія вельмі скептычна ставіліся. Некаторыя, ну, адкрыта казалі, што я проста канспіролог і, ну, нейкую маячню кажу. Вось. Але ўсё ж такі там
за 3 месяцы мы змаглі такі маніфест распаўсюдзіць у асяроддзі, скажем, такіх інфлюэнсараў, думак на ўзроўні беларускай дыаспоры ва ўкраіне. А офіс Святланы Ціхановскай тады адмаўляўся катэгарычна распаўсюджваць гэтую інфармацыю, не просто рабіць нейкі аналіз таго, што мы кажам. Ну і просто рабіць хаця б штосьці адэкватнае, нейкія рэчы, а не толькі там пагаварыць і пафоткацца дзесьці. Ось. Гэта было ў 22-м. Што ў 25-м будзе? Не ведаю, ну, зноў-такі цяжка казаць, таму што няма часу на гэтыя глобальныя аналізы. Я б нікому не радзіў вытрачаць час зараз на вось гэтых лідараў думок, экспертаў, карацей, якія вам расказваюць, як яно далей будзе. Дзе яны былі, калі патрэбна было вось, ну, казаць, што яно пачнецца. Ну, што будзе вось такая, ну, уздым, будзе такая хваля гэтага, ну, гэтай вайсковай, скажем, вайсковага стана, што яно так будзе распаўсюджвацца. Ну, не ведаю. Я ведаю, што точна не скончыцца вайна. У які стан яна перайдзе, не ведаю. Ці будзе менш страт, ці будзе менш болю, менш нейкай руйнацыі, там, як інфраструктуры, так і проста нейкіх сацыяльных, палітычных інстытутаў, нейкіх догмаў, па якім мы жывем. Да не, яно будзе, ну, ўсё руйнавацца і знішчацца. Ну, вось. Калі, ну, гэта патрэбна ўжо, я не ведаю, там, да аналітыкаў, ну, нармальнага ўзроўня, там, да, якія гэтым займаюцца на ўзроўні дзяржаўных выведак. І прычым там не ведаю, там, ну, нейкіх постсавецкіх, а там больш Кукалчука пры кабінеце Ціхановскай па абароне там яе штаба офіса, там, да. А штосьці, ну, сур'ёзна, ну, трэба, гэта, ну, глыбокі працэс аналітыка, а не просто там паразмаўляць некалькі гадзінаў там у этэры дзесьці, там, да. Ось. Ёсць багата, скажем, такіх перадумоваў, якія, ну, трэба глядзець на ворага, па-першае, на тое, як ён рыхтаваўся і што ён зрабіў, і ці падрыхтоўка адносна таго, што ён зрабіў, адэкватная, ну, вычарпала, скажем, свае магчымасці, да. Зараз на нейкіх прыкладах, напрыклад, небагата хто звярнуў увагу, што у 21-м годзе Расія змяніла ГОСТы на, скажем, зрабіла змены ў заканадаўстве па законах, зараз, як яны называліся, о чрезвычайных ситуациях, об экологических катастрофах, чрезвычайных ситуациях и о техногенных экологических катастрофах. То есть это все подзаконны про чрезвычайные ситуации. Это не национальные люди, это агентура, это люди, які скомпрометовали себе, это маргінез, які зайшли в тупик. Падчас гэтага перастройкі, там, перабудовы, калі ўсе там атрымалі незалежнасць. Тады прапісалі і забылі. Ось. У 21-м Расія перапісала гэта ўсё ў сябе. І там, ну, вельмі цікавыя рэчы, калі пачытаць. Напрыклад, масавае пахаванне, да, якія апошні раз, да і ў цэлым, я думаю, за апошняе стагоддзе ў цывілізаваным свеце толькі аднойчы былі, у іх была неабходнасць, гэта падчас Другой сусветнай вайны, калі Савок адступаў і проста нічога не мог іншага зрабіць, як закапаць усіх у одну яму, усе трупы. Потым, што там яшчэ было? ГОСТы па кансервацыі, тобто можна падаль будзе кансерваваць, ну, гэта ўжо можна рабіць пры чрезвычайных сітуацыях, і гэта можна, ну, ГОСТы паменшыць так, да, ну, ось, тобто трупы жывёл браць і там закатачкі рабіць. Ось, перасяленне людзей калонамі, ну, вот, гэта эшелонаванне і перасяленне калонамі
Гэта огромная колонна, я не памятаю, там тысячи, ну, мова ідзе пра тысячы пешых колон, пешае перасяленне. Ось. Што там яшчэ было такое прапісана з новых цікавых? Да багата не згадаю, так, ну але ж там, ну, такія рэчы, якія ты чытаеш і думаеш, ну, магчыма, я пераблытаў, гэта не нейкія, ну, нейкія там праўкі ў закон, а нейкі там беркамалятамі зноў нешта там высраў. Ось, але, ну, так разумеецца, што, ну, як мы бачым, што для чагосьці яны гэта пісалі, і гэтага не адбывалася, гэта ўсё прапісана пра іх тэрыторыі. Ось. Значыць, яны прапланавалі нейкія дзеянні такой трываласці, што яны ў тым ліку разрахоўваюць працягваць іх, калі гэты канфлікт або наследкі гэтага канфлікта там, да, перайдуць на іх тэрыторыі, і наследкі будуць вось такія, там, да, як там закаткі з трупаў, масавыя пахаванні, масавыя перасуванні людзей, шчыльнасць насельніцтва на квадратны метр там таксама будзе павялічана вельмі, там, ну, нават у турмах так не трымаюцца людзей. Ось, раздзяленне пры перасяленнях нават бліжэйшых родзічаў, там, інфармаванне свайго тыпу таксама. Ну, карацей, ну, гэта проста, калі чытаеш, думаеш, што гэта нейкая фантастыка такая постапакаліптычная. Ось, па факту, гэта проста тыя месаджы, якія падаюцца адкрытых. Гэта то, што з адкрытых вось крыніц мы можам проста ўзяць, прааналізаваць. Ну, хтосьці гэта робіць? Не. Ну, тыпу, ці павінен я гэта рабіць? Та не, гэта, ну, не мая справа. Гэта, я думаю, павінны рабіць тыя, хто, ну, павінен быў рыхтавацца, у каго багата ёсць для гэтага рэсурсу. Ось. Хто, ну, каму за гэта грошы плацяць, скажам, спачатку, да, аналітыкам, якія гэтым займаюцца. Ось. Ці займаліся на гэтым? Ну, я думаю, што да, але, ну, ці слухалі іх? Ну, магчыма, не. Ось. 25-й гэта будзе год, або 26-й, ці 28-й. Ну, у нас ёсць зараз, вот зараз ёсць, і падумайце, што вы робіце зараз для таго, каб і 25-й, 26-й, 27-й вы былі у ідэале пераможцай, але калі не пераможцай, дык, ну, ваш супраціў быў сапраўды рэзультатыўны у гэтым супрацьстаянні. Ось, ну, вось так. Таму чакайце, там, 25-й, там, 20 які яшчэ. А які зараз год? Дарэчы, 25-й же ідзе, да? 25-й, так, усё яшчэ. Ну, да, да. Угу. Привет. Просто рыхтуйцеся пастаянна, і ўсё. Гэта правільна. Да вайны, у прынцыпе, нават калі вы не вайсковы чалавек, ну, то бок, з пункту гледжання стаўлення да палітыкі, там, да выбараў, заўсёды трэба ўлічваць магчымасць вайны. І не тое нават, што магчымасць, а непазбежнасць вайны. Заўсёды трэба трымаць гэта недзе з тылу галавы, як кажуць палякі. Тут, дарэчы, донат прыйшоў ананімна. 1 еўра, дзякую за донат. Піша: добра, а калі ўсё ж такі пачнецца нешта з Беларусію, што рабіць з тымі, хто пойдзе з таго боку, забіваць, або ўсё ж такі намагацца раніць і браць у палон? Ну, глядзіце, ну, я зусім нікому не радзіў нікога забіваць. Ну, гэта астатняя справа кагосьці забіваць. Калі ёсць магчымасць узяць у палон, бярыце, нават лепей не раніць, таму што калі ты кагосьці параніш, гэта вельмі цяжка цягнуць. Ось, тым больш того ворага. Ось. Тое, што ён прадстаўнік твоей нацыі, не робіць яго тваім, ну, сябрай, там, саюзнікам і яшчэ штосьці, да? Ну, быць беларусам не толькі, ну, там, па крові можна быць беларусам, да? Але, ну, і па ўчынках, па-першае, ось. І конечно, калі ты абраў бок, які вызваляе твою нацыю, а супраць цябе чалавек, да, які, ну, родны табе, скажам, па крыві, да, недзе там штосьці, магчыма, ён нейкі там сёмая вада на кіселе, але ўсё ж такі твой нейкі родзіч. І такая сітуацыя, што, ну, або ты, або цябе, то, конечно, ну, не трэба думаць, трэба рабіць, трэба ўжо быць, ну, падрыхтаваным для таго, каб проста зрабіць сваю працу па вызвалянню Беларусі трошкі хутчэй, чым ён і робіць для таго, каб яе яшчэ больш парабаціць. Ось, калі пайдуць, трэба будзе ваяваць. Ну, тут пытанне зноў комплекснае, і ці можам мы штосьці зрабіць, каб не пайшлі, і ці можам мы штосьці зрабіць, каб яны павярнулі гэтую зброю
у бок нашых ворагаў і гэтак далей. Ну, усе гэтыя моманты, да, пачынаючы з, ну, скажем, з прапаганды. Да, на войне есть информацыйная война, да, ідзе сегменты, это прапаганда. Ну, ці багата мы робім для того, каб інфармаваць людзей, наших суайчыннікаў, як у якіх, скажем, сітуацыях ім сябе паводзіць. Ось. І ці будуць яны прыслухоўвацца, хто для іх зараз вось гэты аўтарытэт думкі. Ось. Таму, калі пайдуць, ну, прыйдзецца, канешне, ўжо па факту рабіць тое, насколькі мы гатовыя гэта рабіць. Комплексна, да. Дзесьці інфармацыйна, а дзесьці вось так вось на поле бою. Я спадзяваюся, што такога не адбудзецца, але ёсць багата але. Ну, будзем глядзець, будзем проста рыхтавацца да гэтага. Ну так, вядома, ці будуць беларускія вайскоўцы ва ўкраіне страляць у беларускіх вайскоўцаў, якія пойдуць на іх са зброяй, залежыць менавіта ад таго, ці будуць яны, тыя, хто пойдуць са зброяй, страляць у беларусаў, якія знаходзяцца ва ўкраіне. Тут жа, калі адбудзецца нейкі напад на ўкраіну з боку Беларусі, то тут жа ініцыятыва это будзе на баку беларускім, ну, у косках. Возьмем Беларусь, я маю на увазе Лукашенко і прарасійскі лукашэнкаўскі рэжым. То бок тут трэба задавацца ў першую чаргу пытаннем, ці будуць гэтыя людзі страляць у беларусаў, якія знаходзяцца ва ўкраіне. А ці гэтыя беларусы украінскія, грубо кажучы, будуць ім адказваць, ну, это проста пытанне выжывання, па-мойму. Я думаю, гэта адзін з тых адказаў такіх падсвядомых для багацьох, чаму там мы не, ну, беларусы там нават на піку сваёй падрыхтаванасці там і магчымасцяў, якія з'яўляюцца добраахвотнікамі в Украіне, там нічога не робяць у Беларусі. Ну, магчыма, таго, каб таму, каб не быць першымі і не развязваць гэту бойню. Ну, я думаю, што, ну, пра гэта таксама памятаць, што, ну, там гарачых галоваў, якія б заляцелі там нешта, штосьці зрабілі, іх хапае. Але якая канчатковая, ну, будзе цана гэтаму ўсяму, чаго мы даб'емся гэтым. Ось. І ў гэтым плане я скажу, што і нават па выслоўленнях, а тым больш па дзеяннях, зараз той рэжым, які трымае Лукашенка, ён больш адэкватна ставіць нейкія, ну, планы, да, нейкія свае паслядоўнасць там адносна гэтай вайны, чым там прапануюць Кукалчукі Ціхановскай там з яе бяспекі кабінету. Ось. Ну, гэта просто факт. Таму што пры ўсім ціску Расіі да гэтага мы, конечно, бачылі беларусаў палонных, да? Але яны кантрактнікі, якія паехалі ў Рашку і там, ну, далучыліся да войскаў агрэсара. Ось. Таму я спадзяюся, што так як мы яшчэ не збудавалі нашу адэкватную нейкую апазіцыю, якая магла б надаць альтэрнатыўны варыянт развіцця Беларусі, то, ну, тады спадзяемся, што проста яно хаця б так застанецца на гэты момант, таму што гэта жыццем мільёнаў. Ось. Ну, як мінімум 300 000 мужикоў, якія спроможныя трымаць зброю і пайсці ваяваць, да? Ну, і я пра рэгулярную армію Беларусі зараз. Ось. Гэта той генафонд, які не хацелася бы губляць толькі таму, што там, ну, такая, ну, не ведаю, там, таму што так, вот такая рыторыка можа там з'явіцца недзе ў кагосьці, ну, карацей. Спадзяюся, што такого не будзе. Так, я таксама спадзяюся, што Лукашенко не дапусціць такой памылкі, бо гэта каштавала б яму... Гэта каштавала б нам
Да. тысячаў жыццяў, а яму гэта каштавала пулады, то бок гэта з усіх пунктаў гледжання памылка. Адзіны сцэнар, пры якім такое магло б адбыцца, гэта проста, што яго канчаткова пазбавілі б усіх ягоных рычагоў уплываў на расійскую, на беларускую ўладу, ну, в прынцыпе, на ўладу. І рашэнне канчаткова там пачаў бы прымаць Пуцін альбо ягоныя нейкія стаўленікі на месцы Лукашенка. Вось. Тут пытанне ў чаце. Ацэнка актыўнасці РНЕ ў Беларусі ў 90-х. Не ведаеш штосьці пра гэта? Ну, я ў 90-х дзіцёнкам быў, таму асабіста не ведаю. Але беларуская РНЕ ўсё ж такі нейкі феномен. Ну, так, скажем, калі мы берам ідэалогію, там, да, якая тады была, гэта ўсё ж такі імперскасць, прарасейскасць і так далей, да. Але калі мы разбіраем, ну, трошки больш паспрабуем пазнаёміцца з самой асабістасцю, з самім Глебом Самойловым, то тут пытанне, ну, такие, что человек-то, ну, я думаю, что у многим больше националист по своих справах, да, по выніках своих справаў, чым те, хто яго крытыкуе за то, што ён там быў у РНЕ. Ось, РНЕ гэта рух, ну, гэта, скажем, нейкі, ну, скажем, гэта больш як субкультура ўсё роўна. Вось мы берем, да, тому што няма, ну, ідэалогіі там як таковой. Гэта такая, ну, або яна антынацыянальная, скажем, да. Ось. А ўсё роўна, ну, нейкі нацыянальны аспект у гэтым, ну, ён прабіваўся, і ён усё больш неяк, ну, само РНЕ, як я ось, ну, як мінімум чуў ад хлопцаў, якія, ад мужикоў, якія ўжо тады былі у гэтым Русе, а потым мы засталіся ў правым Русе, што ён, ну, ўсё ж такі быў больш нацыянальны, больш беларускі. Ось. І, магчыма, праз гэта яго забілі, што ён ўсё ж такі быў не, скажем, не такі, як патрэбна. Ось. Ну, дамовіцца было цяжка, магчыма, у чымсьці, да. Так, ну, конечно, там, за сваімі момантамі, там, якія тады дыктавалі абставіны проста жыцця, да. Ну, 90-е гэта ўсё роўна нейкі рэкет-бандытызм, нейкія перадзелы там сфера ўплываў там на вуліцах, у бізнесе, яшчэ недзе, да. І яны жылі проста таксама ў гэтых абставінах і не былі амёбамі, якім хтосьці штосьці там плаціць і скажа, што зрабіць, а выжывалі і, ну, былі таму ось, магчыма, таму не падабаліся некаторым там, да, скажем, у тым ліку там з нацыяналістаў. Ось. Ну і, канешне, наверняка, ну, магчыма, былі там, я не сведак гэтых падзей праз тое, што я тады дзіцёнкам быў проста. Ось, але, ну, канешне, я ўпэўнены, што былі сутычкі ў тым ліку з згоднымі прадстаўнікамі беларускіх нацыяналістаў. Да, ну, таму так. Трэба вывучаць гэта ўсё, прычым гэта трэба вывучаць не аднабока, там, да, з боку таго, каго яны там дзесьці ганялі, магчыма, да, ці неяк прыніжалі сваім фактам свайго існавання. А неяк так больш глобальна. Таму што зноў-такі ў правым Русе там, да, да Глеба Самойлова ставіцца як да такой асабістасці прыроднага лідара, які змог багата чаго арганізаваць і, ну, зноў-такі скажу, што гэта 90-е, калі яшчэ ў 2010-х, у прынцыпе, там, да, і нават да АТО яшчэ ўсё роўна увесь асноўны сегмент правага руху глядзеў у бок Расіі. Гэта, ну, быў такі асноўны тады рухавік усіх падзеяў, там, да, усе
яны задавалі нейкія тренды тады. Вось, таму, ну, чаму ён абраў там РНЕ? Ну, таму што абраў. Чаму там Гітлер абраў нацыянал-сацыялізм? Ну, таму што сацыялізм быў у модзе таксама, да? Вось. У кожны перыяд, перыяд нейкія там гісторыі, там, да, перыяд ну, часавы, там, да, ёсць свае нейкія тренды, праз якія ну, лепей будзе, ну, хутчэй будзе дасягнення мэтаў. Вось, якія яго мэты былі, ну, мы ўжо не даведаемся, таму што яго забілі, як мы ведаем. Вось. Ясно. Тут прыйшоў яшчэ донат на 88 еўрацэнтаў. Ананімны. Дзякуй за донат. Дзякуй за падтрымку. Піша: о, дарэчы, браў лі госць палонных з РБ. Не было прапаноў, напрыклад, да Золкіна пайсці паразмаўляць з такімі? Не, такіх прапаноў не было. Ну, неяк там, ну, карацей, не. Ну, чагосьці такого адэкватнага не было. Але, ну, ці было б цікава? Не. Ну, калі проста паразмаўляць там, ну, просто, то мне не хапае часу, каб паразмаўляць, ну, з больш згоднымі людзьмі. Вось просто там вытраціць свой час на больш годных людзей. Мне не хапае часу, каб пабачыць, ну, прыйсці просто на могілкі пабрацімаў, або правесці час з іх сем'ямі, з іх, ну, з іх дзецьмі, жонкамі, прыйсці, прывітаць, там нешта, ну, нейкі падарунак прынесці, просто нейкую увагу прыдзяліць. Навошта мне вытрачаць час на чалавека, які не вызначыўся, або свядома пайшоў, ну, стаў на бок, вось, просто гэта квінтэсенцыі гаўна, блядь, і, ну, навошта ён мне патрэбны? Калі яго неяк занесла, ён перафарматаваўся, перадумаў, у яго ёсць патэнцыял, і мы яго можам прыняць, і умовы такія, што, ну, трэба запісаць інтэрв'ю, ну, окей, давайте вытрацім час. Таму што, магчыма, гэты чалавек прынясе багата нейкай корысці. Калі не, дык, ну, і не патрэбна. Калі можна, што ён вось так пераглядзеў свае думкі неяк там усё і вырашыў далучыцца без інтэрв'ю, ідэальна. Навошта гэта ўсё высвятляць там і, ну, што гэта зменіць? Просто там, ну, дадасць пераглядаў там. Ну, гэта патрэбная работа, тое, што робіць Золкін там, да, але, ну, ці хачу я ў гэтым удзельнічаць проста як яшчэ адзін там сувядучы? Не, ну, шчыра, не. Ёсць багата людзей, якія больш прафесійна могуць там проста, ну, гэта рабіць. Разумею. Наступнае пытанне з чату. Знаёмлі пан Гена з беларускім ваяром Франц, у якім підроздзеле ён ваюе? Трошкі не разумею, як там адбываецца з уключэннем да 3-й ОШБ. Не знаём. Ну, асабіста не знаём, ну, і так, ну, таму нічога не могу сказаць. Ну, ці ёсць беларусаў 3-м ОШБ? Ёсць. Ну, там, беларусаў багата дзе, ну, беларусаў багата дзе ёсць, там, я не слідкую за ўсіма, там, дзе хто. І ў Азове ёсць, і ў Харты, і багата ёсць, там, і ў розных іншых падроздзелах. Таму, ну, магчыма, ну, у нас былі нейкія кароткія ліставанні, ну, але, ну, я трошки не разумею там до конца, ну, што за чалавек, дзе што, і таму не, ну, не магу нічога там сказаць, там, ну, не знаю. Спадзяюся, што ваюе, што годна ваюе, што ўсё у яго добра. І, ну, калі гэта так, то бярыце з яго прыклад. Ну, неяк так. Так. Наступнае пытанне з чату. Што важней для навічка ў падрыхтоўцы да вайны? Фізічная падрыхтоўка альбо падрыхтоўка ваенная? У дужках маю на ўвазе ходзьба на стрэльбішча і т.д. Ну, тобто тактичная. Комплексная падрыхтоўка. Ну, вось гэта, ну, немагчыма неяк аддзяляць. Гэта і фізічная, і псіхалагічная падрыхтоўка, і
падрыхтоўка, скажем, больш спецыяльная ў плане там, ну, просто інтэлектуальная, да, то есть там інфармацыі больш атрымліваць пра тое, што адбываецца, скажем. Я не кажу зараз спецыяльная інфармацыя нейкая, да, каб не забіваць галаву, а просто трошки занурацца ў працэс. Нават калі ты не ваюеш, то неяк сачыць, і лепей за ўсё сачыць праз вялікія там нейкія, ну, узяць просто некалькі падроздзелаў украінскіх вялікіх там, да, я б арыентаваўся на Азов, на тройку, на 3-ю штурмовую, на зараз там просто яны пераназываліся, як яны зараз, першая акрэмая штурмовая бригада, падаецца, яны ўжо таксама, імя Дмитра Кацубана. Тобто не вовки да Вінчі, а ті хлопці, які з самого початку були з ним, ну, правосеки, які формують эту движуху. Ось. І в цілому просто наступний крок. Гэта глядзець за тим, як яны у цілому, ну, што адбываецца, просто підписатися на їх телеграм-канали, як яны воюють. Зрозуміло, що гэта такі верхок айсберга, там, і яна не показує, не адлюстровує там внутрішніх процесів. Ось, а каб зануритися у внутрішні процеси, просто ну, сашыце за вайсковымі з гэтых падроздзелаў. Ось, за тымі, хто можа, ну, з кіраўнікоў і таксама, магчыма, там просто з ваяроў нейкіх медыйных, якія таксама будуць надаваць некаторыя месаджы, там, што зараз, скажем, якія змены на вайне там у тактыцы праціўніка, напрыклад, адбываюцца, што актуальна, а што просто забудьце там, да? Ось, ну, што з вами заўсёды застанецца, і чтоб я вам, ну, параіў, на што звярнуць увагу, гэта тое, што, ну, што у вас ніхто не зможа атабраць, там, скажем, да, ось так вот, ну, там, фізычна падысці там і там ганіць телефон. Вот. Гэта тое, што з вами застанецца, гэта ваша фізычная падрыхтоўка, ваш інтэлект, ваша, скажем, псіхалагічная вытрываласць. Вось. На гэта я б звярнуў увагу. Гэта вот тая канстанта, якая вам дапаможа і на вайне, і ў жыцці, там, і паўсюль. Вось. Трэба рабіць баланс, і, канешне, яно адно за адным усё, ну, адно з адным паеднана. Ось. І самае галоўнае, калі вы гэта можаце ўсё яднаць і зрабіць нейкі там сабе, скажем, план, нейкі графік, што вы вот прыдзяляеце як мінімум там 3 гадзіны ў дзень на гэтыя падрыхтоўкі. Там гадзіну, напрыклад, на фізуху, там гадзіну пачытаць, гадзіну там яшчэ пахаласціць, напрыклад, да, ну, потому что пастраляць, это, ну, все равно, там, калі еўразвяз, то гэта даволі, ну, даволі дарагая історыя, там, да, ну, все равно, калі пастраляць патрэбна. Ось, але зноў-такі, калі браць, ну, напрыклад, тую ж Польшу, я б вам раіў займацца, калі ўжо тактычнай падрыхтоўкай, то больш практычнай стральбой, тобто не тактыку стрельбы, а безпасярэдня практыку. Я пра што кажу? Гэта просто працаванне спускавога гачка, напрыклад, там, да, укладка, некаторыя там рухі са зброяй, там, да, ну, мелкія дробязі, якія вам практык-стрэлок пакажа. Яны вам дапамогуць потым просто больш лепей выконваць тактычныя элементы, тому што вы не будете губляць час і якасць выканання праз практыку. Ось. І для гэтага не абавязкова маць нейкі, ну, вялікія рэсурсы грашовыя, ну, час ад часу ідэальна, конечно, было б пастраляць, але вы можете там са страйкбольным прывадам багата элементаў адпрацоўваць, просто халасціць, для того, каб вы маглі, ну, разумець, правільна вы робіце, неправільна, там, да, і рабіць усё больш і больш дасканала гэта ўсё. Добра. Гэта не нацыянальныя людзі, гэта агентура, гэта людзі, якія скампраметавалі сябе, гэта маргінез, які зайшлі ў і каб тупік. беражыў сябе. Текс.
Прыйшоў донат толькі што. Ён, здаецца, прайграў ужо так. Я, дарэчы, нагадваю, што сёння, ну, не толькі сёння, а ў прынцыпе трывае збор на пікап для БДК. Пасылка ў замацаваных паведамленнях у чаце і на экране ў выглядзе QR-коду. Я вас клікаю ў першую чаргу данаціць не мне, а менавіта туды, на гэтыя спасылкі. Бо паведамленні я і так усе чытаю з чату. Так, Вильгельм Кубе заданаціў 1 еўра 88 еўрацэнтаў. Піша: падтрымлівае ли пан Гена адносіны з Арцёмам Ураганам, што думае наконт перамяшчэння яго падраздзялення пад крыло тройкі? Ну, так, адносіны. Ну так, ну, размаўляем там час ад часу, нейкія ліставанні, там няма багата часу, тому што чалавек на вайне, і мы не можам так неяк знайсці час, каб сустрэцца. Прям там, ну, але так павага, пашана, гэта чалавек, які, ну, таксама не такі вядомы, магчыма, быў да некаторага часу, але сапраўды легендарны. Вось, у правым русе. Тым больш, скажем, у рускам сегменце правага руху. Вось. Што думаю наконт тройкі? Ну, гэта добра, ну, што ён туды перайшоў, канешне, таму што гэта яднанне ідэалагічна, ну, скажем, такіх блізкіх людзей, якія разумеюць, навошта яны прыйшлі на вайну, якіх мэтаў яны дасягаюць. Вось. Гэта, знаеце, як памножанне, калі, ну, не просто там +1+1, а там 2 помножить на 2, хутчэй так. Ну, так, такія высновы з гэтага могу сказаць, тому што ведаю і Арцёма, і людзей, да якіх непасрэдна ён далучыўся у асобны выведвальны батальён, таму, ну, гэта просто, ну, топ. Мне падаецца, што вось там яму і месца было. Што вось гэта вайна была развязана ўсімі сусветнымі граўцамі непасрэдна для таго, каб аб'яднаць вось гэтых хлопцаў разам. Так, гэта сапраўды досыць цікавы збег акалічнасцяў. Так, наступнае пытанне тады з чату будзе. Тэкс. Чорны вояк пытае: пытанне да госця. Пан Маргінес, гэта я, казаў, што заставацца в ОРБ зараз не мае сэнсу, і тыя, хто нават гатовы, калі што, змагацца, будуць чакаць зменаў 50 год, пасля чаго ва ўладу заедзе Ціханаўская з сябрамі. Ці ёсць сэнс змагару заставацца ў ОРБ? Сорі, што не данатам, не маю магчымасці. Ну так, калі што, маё меркаванне, што сапраўды, ну, я просто паясню, бо тут чалавек піша пра маю пазіцыю. Моя пазіцыя, што сапраўды ў значнай ступені людзі, якія пішуць, што яны застаюцца ў Беларусі і нібыта змагаюцца з рэжымам, яны проста займаюцца коўпіумам, то бок псіхалагічна бароняць сваю бяздзейнасць праз тое, што яны нібыта ў пэўны момант у час X сапраўды на нешта моцна паўплываюць. Я лічу, што людзям, якія на штосьці сапраўды здольны, у якіх ёсць амбіцыі і не згода прынцыповая, там, экзістэнцыяльная з існуючым рэжымам, яны павінны з гэтай краіны з'язджаць. Ну, і адпаведна сваім нейкім зацікаўленасцям і навыкам хтосьці можа сапраўды паехаць змагацца са зброяй у руках ва ўкраіну, хтосьці можа паехаць па адукацыю за мяжу, і у нас будзе цэлы шэраг беларускіх спецыялістаў, якія, калі б засталіся ў Беларусі, не атрымалі б ані адпаведных навыкаў, ані адпаведных сувязяў, і проста, ну, зніклі б. Можна ставіць адразу на гэтых людзях крыж, няма розніцы, ці яны будуць існаваць, ці не, ну, асабліва, ну, нават не тое, што там для сусвету, а нават для Беларусі, таму што гэтыя людзі проста будуць сядзець
у сваіх кватэрах, ціха скардзіцца на жыццё, не маючы магчымасці ніяк паўплываць на рэчаіснасць, таму што ўсё залежыць зараз, ну, ад такіх досыць вялікіх зрухаў. Вось. Ну і гэтак далей. То бок, калі у вас ёсць адпаведныя нейкія зацікаўленасці ў жыцці, калі у вас ёсць прага да рэвалюцыйных зменаў і вы адчуваеце ў сябе сілу такую, ну я кажу зараз не толькі пра палітычныя рэвалюцыі, любога кшталту рэвалюцыі ва ўсіх сферах, то безумоўна за межамі Беларусі, амаль што ў любой краіне у вас магчымасцяў для гэтага больш. Вось гэта моя пазіцыя. Так, ну я адкажу трошкі вось прыкладам часоў АТО і зараз 22-го года, што багата хто рыхтаваўся, але калі пачалося, ну неяк гэтых людзей, ну, мы не бачылі, ну вось у сяроддзі там добраахвотнікаў. Вось я про тое, што, ну, гэта так, да, я згодна, што ёсць такая колькасць, ну, яна даволі вялікая, таму і здаецца, што, ну, вось можна так казаць, скажем, нібы гэта вось ёсць ну, база, што вось толькі так, што калі ты застаешся ў Беларусі, ты проста выпрадоўваеш сябе, каб нічога не рабіць, і казаць, што вось будзе час X, ён настане, і я тады абавязкова по плану перамога зраблю. Да. По плану перамога, да. Ось. Большасць нічога не зробіць. Вот. Асабліва тых, хто чакаюць, нешта там, і асабліва, калі ім прыслаў Азаров план. Ось. Але ёсць людзі, якія нічога не пішуць, ніяк не выслоўліваюць гэта. Та ім, ну, по великому рахунку сраць там, што мы думаем пра іх. І мы нават пра іх не думаем і не ведаем, што яны робяць. Але яны могуць рабіць ужо карысную, скажем, справу, знаходзячыся ў сістэме, для таго, каб прыскараць працэсы, якія працуюць, скажем, на нас, да, якія накіроўваюць гэтую машыну у патрэбны нам бок. Ось. Магчыма, проста ў сцяну, скажем так, каб яно хутчэй неяк усё там скончылася, тому чым горш, тым лепей. Ну, я жартую. Сапраўды, ёсць людзі, якія робяць гэта свядома, і ім не патрэбна сябе выпрадоўваць. Калі чалавек недзе ў каментах піша, што я там у Беларусі змагаюся, ён, ну, нічога не робіць. Гэта вось проста там амаль 100% з тых, хто гэта, ну, выслоўліваць, нібы яны штосьці робяць, яны нічога не робяць. Тыя, хто робяць, у іх не будзе часу на тое, каб гэта казаць, тым больш яны, ну, гэта людзі ідэйныя, людзі, якія, для якіх рэзультат сваёй працы будзе куды больш галоўнай, скажем, такой пашанай за іх працу, ніж тое, што вось я, ты, або там вы, паважаная аўдыторыя, якая зараз задае пытанне, пра гэта даведаецца. Ну, ім гэта не патрэбна. Ёсць такія людзі, якім гэта не патрэбна, яны гэта робяць свядома, разумеючы, што яны, ну, застануцца такімі невядомымі героямі. Ось. Ну, гэта по великому рахунку наш лёс беларусаў. Ось. Таму што большасць ВРО, якія гінуць на гэтай вайне сярод беларусаў, яны таксама ніколі вядома не будуць, калі мы не пераможам праз шэраг абставінаў. Ось. Ёсць людзі, якім патрэбна заставацца ў Беларусі. І я хачу падзякаваць гэтым людзям, што яны застаюцца ў Беларусі і дапамагаюць беларускай нацыі ісці шляхам вызвалення. Ось. А так, ну, большасці каментатараў, канешне, ну, няхай яны застаюцца ў Беларусі і пішуць адтуль, чым будуць павялічваць масу, скажем, неспроможных ні на што, нібыта там змагароў, яны сюды прыедуць, ось, і будуць таксама нічога не рабіць. Ось. Таму лепей няхай уже тады там знаходзяцца і чакаюць час X, там Азаров ім скажа, што рабіць. Добра, я зразумеў твою пазіцыю. Wonder Worlds піша ў чаце: Маргінез, доброго вечора. Добрий вечір. А дівчата в них там воюють?
Ну, у нас амаль не, скажем так. Вельмі немного, і гэта збольшага адміністратыўная работа. Ось. Сярод тых, чыя работа непасрэдна вельмі результатыўна знішчае ворага, гэта пані Наталля, маці загіблага ваяра Паўла Суслава на пазыўны Волат. Ось. Яна ну, сапраўды датычная да таго, каб змяншаць асабовы склад ворага. І яшчэ раз падкрэслю, што гэта вельмі результатыўна. Але гэта, я не скажу, што гэта вынятак з нейкі там, да, што гэта большасць жанчын не могуць так. Ну, просто сама па сабе асабістасць пані Наталлі гэта ну, калі я пазнаёміўся з ёй, я зразумеў, як сфармаваўся Паша, у каго ён. Ну, тобто гэта просто сапраўды чалавек, які, я не ведаю, як гэта правільна сказаць, карацей. Вось Паша воін, а гэта маці воіна. І вось, ну, гэта просто, ну, калі б я б умеў там кніжкі пісаць або там галівудскія фільмы ставіць, то гэта было б ну, просто про тое, як выхаваць воіна. Вось, магчыма, нешта схожае з шекспіраўскім Карыаланам. Ну, ось, там таксама ёсць пратотып непасрэдна Карыалана і яго маці. Вось нешта схожае. А так, збольшага, ну, я ведаю багата дзяўчат, якія у тым ліку выконваюць там штурмавыя задачы, напрыклад. Вот. Ну, але збольшага гэта украінкі. Але ёсць і беларускія, але не ў нашым падроздзеле. У нас ўсё ж такі сексізм трошкі так праваліў. Або пра нас так думаюць, нейкі сфармованы, скажем, такое стаўленне да нашага падроздзела, што яно больш такое радыкальнае, там. Ось, ну і магчыма, праз некаторыя задачы, што яно больш такое суіциднае, што ли, ну, што такое, ну, это не ідзіце там такой трэш, такія там задачы, што ну, лепей не ідзіце, там усе загінеце. Ну, пра гэта мы таксама чуем. І гэта нават трошкі, ведаеце, так яно натхняе нават, калі, ну, вас нават хлопцы там з тройкі, напрыклад, кажуць, блядь, ну, у вас і задачы. Ну, пиздец. Ну, тобто, про те, які ну, карацей. Калісьці, магчыма, про гэта можна будзе больш так шырока расказваць. Ось. Таму, ну, магчыма, праз гэта таксама дзяўчат не так багата. Ну і добра, як ёсць, так ёсць, скажем. Ось. А вы іх свядома мэтанакіраваныя не прымаеце, я маю на ўвазе жанчынаў, ці яны самі не асабліва імкнуцца? Ты небагата заявак, ну, тым больш, што ёсць некаторыя фільтры просто па гэтых заявках, там, калі прыймаем людзей, рэкрутаў. І, ну, збольшага няма саміх заявак ну, ад дзяўчат, але, ну, падчас просто нават яшчэ онлайн гэтых усіх пераверак, ну, большасць адсейваюцца там. Ну. У нас быў досвед, быў пазітыўны досвед у тым ліку, там, да, з тым, што дзяўчаты воевалі і нават прымалі ўдзел у баявых задачах, ну, такіх, скажем, мужыцкіх. Ось. Але, ну, гэта, ну, як, я не скажу, што гэта выняткі, ну, але па вайне гэта, ну, збольшага гэта робяць мужыкі. Ось, так яно ёсць. Можна, конечно, зараз там пець дифірамбы, каб Twitch не забаніў, што і нават у дзяўчат і нават член такой жа даўжыні, як у хлопцаў у сярэднім, але ж, часамі здараецца. Але будзем больш, я думаю, такімі рэалістамі, да, ну, так ёсць. Ёсць дзяўчаты, якія гераічна ваююць, якія там, ну, могуць просто там прыклад паказаць большасці хлопцаў, але гэта, ну, хутчэй вынятак. Ну, просто гэта нейкі прыклад, які добра, што ён ёсць, але, ну,
гэта не ну, статыстычна гэта ўсё ж таки такая мужицкая праца, ну скажем так, да, работа, ну праца, якую неяк ужо так падсвядома, я думаю, павінны выконваць мы, хлопцы, якія ну нарадзіліся хлопчыкамі просто калісьці, да, вось так вот сталася там, ось, без якіх-небудзь там перад гэтых, скажем, предрассудков. Угу. Зрозуміло. Наступне питання з чату. Якую музику звичайно слухає Гена? До речі, як гость гурт Honor, ці лічить ён яго ресентиментальным? Honor гэта польскі, гэта Угу. яму 100-500 гадоў, ну тыпу ну так, тыпу панастальгаваць трохі, а так я ну сапраўды мне не вельмі падобаецца правая сцэна у цэлым, як бы там гэта не гучала так вот, ну, просто ну для мяне гэта інструмент, ну неяк там вельмі занурвацца там ну шукаць у тым, наколькі гэты малаток табе па душы там, напрыклад, або вось гэта адкрутка там, да, ну не, ну неяк я не ведаю там. Карацей, па Honor, па музыцы плюс, тому што гэта просто нейкія, да, такія флешбекі з дзяцінства, з нейкіх там белыя вагоны, там нейкія, я не ведаю, акцыі прамой дзейнасці, автагномія там, straight edge, трохі не туды. Вот. Ну, карацей, так, што я слухаю, та амаль нічога не слухаю, ну, якщо шчыра кажучы, так. Нема такого, што фоном што-то слухаю. Час ад часу слухаю розную такую маргінальную музыку з расійскага андэграунда ў тым ліку. Сярод беларускіх выканаўцаў кагосьці так, каб запала ў душу, ну, няма. Ну, шчыра кажучы, я не ведаю, магчыма, параіце штосьці. Ёсць штосьці такое пад настрой, што можна паслухаць, але так, каб што, типа, блядь, ну, чапляе. Ну, такого чамусьці мне неяк не зайшло. Ось. До речі, зараз канцэрты дае Godstower упершыню за колькі там, мабыць, 20 гадоў. Такая ангельскамоўная беларуская група. Мабыць, чуў. Ніколі не чуў, ось. Никогда не читал и осуждаю. Не, ну ніколі не чуў, магчыма, калі напішаш потым пасля этэру, там пагляжу, што за група, паслухаю штосьці. Ось. Але ну яно як ну не ведаю. Большасць не рэзануе, неяк яно ўсё так як ну ўсё гэта было. Такое адчуццё, што гэта проста ну тое ж самае, што калісьці было, і ну нема зацікаўленасці такой, каб занурыцца неяк так ось, не ведаю. Ясно. Мабыць, не хапае проста якіхсьці канцэртаў для вайсковых? Як ты думаеш? Для таго, каб разумець, што зараз, ну, у сэнсе не хапае. Ну, я маю на ўвазе канцэрты там, якія, калі артысты спецыяльна прыязджаюць там, скажам, да пэўных вайсковых падроздзелаў, там даюць канцэрты менавіта для вайсковых. Ну, в цэлым, я знаю, што такая практыка ёсць, але, ну, вот, у нас спецыфіка работы такая просто, што такая праца, што мы не можам сабе дазволіць гэтага просто. Ось, калі мы знаходзімся на баявой задачы, то там няма куды іх правесці. Ну, таму што ну, у нас есть некаторы алгарытм, па якім мы працуем, і да нас, дарэчы, там ну, былі такія прапановы, што давайте мы прыедзем там ну, з беларускіх выканаўцаў, што давайте мы прыедзем у канцэрт. Але ну, просто, ну, на жаль, прыходзілася адмаўляць, таму што у нас няма пляцоўкі, куды мы можам прыгласіць. Ну, мы не лінейны падроздзел, які можа сабе гэта дазволіць. Ось, мы не можам ну, выяўляць сябе, не можам сабрацца, згуртавацца дзесьці так. Тобто, ну, гэта больш аўтаномная праца такая спецыяльная, якая ну, просто
не надае такіх магчымасцяў недзе расслабіцца. Калі ў цябе ёсць магчымасць проста там падчас вось гэтых унутраных нейкіх ратацый проста выйсці, адпачыць, паспаць там ці яшчэ штосьці, ну то шыкарна. Ну, калі будзе наказ там, а зараз давайте збярэмся дзесьці, там будзе канцэрт, ну яшчэ на нейтральнай яшчэ тэрыторыі, каб, ну, гэта настолькі будзе выбіваць людзей, ну, з розных, скажем, этапаў іх працы, што ён потым, та нахрен, ну, мне гэта, ну, гэта будзе выглядаць як, типа, добровольно-принудительное посещение там ДК молодежный, там, ну, тобто, ну, не зойде. Ось. А у Києві час від часу проходять концерти для військових і там правої сцени, і ну, там і правої сцени. Ось. І, ну, гэта хапае, калі патрэбна там, да, ну, тому я б не сказал, что там мы неяк обмежаны в этом. Ну, вот белорусской некой такой, скажем, культуралізацыі праз музыку, магчыма, не хапае трошки. Ну, зноў-такі, мы ніякіх апытанак не праводзілі там, да, тому не ведаю. Я думаю, было б цудоўна, конечно, дзесьці просто у тым самым Киеве зрабіць кагось, ну, прыехалі нейкія беларускія гурты, там, магчыма, у калабе з украінскімі гуртамі зрабілі нейкі там благадзейны такі выступ, канцэрт, фест, не знаю, там што, ну, што магчыма, калі бяспечна. Таму што мы праводзілі адзін з точнее, ну, праводзіў Вотан-Югенд, гэта захад там, у вас для вайсковых правых, скажем, да, і ну, мы его праводзілі ў бункер, ну, у бомбасховішчы, тому што там сапраўды, калі б які-небудзь арэшнік прыляцеў, то боездатнасць добравольчага руху трохі б так, ну, загальнага, і ён бы трошки так зменшыўся, ну, у разы кратна зменшыўся. Ось. Таму такія праходзяць, да, магчыма, калі хтосьці бы арганізаваў, людзі прыехалі сюды, там, да, нешта правялі вось такой беларускі якісьці, нейкае такое беларускае музыкальнае мерапрыемства, тым больш благадзейнае, но гэта б мала багата плюсоў. Ось. Таму, калі хтосьці слухае з тых, хто арганізуе гэта ўсё, супер. Калі там яшчэ не будзе розных пракладак, типу там байсол, гэта проста ідэальна. Ну. Ось. Welcome. Так, сапраўды, звярніце ўвагу на гэта. Але калі вы стрыжак, то ідзіце нахуй. Ну, калі я правільна зразумеў пасыл. Тут піша Літвінбел у чаце. Я бы хацеў падсумаваць, што адна са сталых праблем беларускага нацыянальнага руху гэта культывацыя віктымнасці і нашай гаротнасці. У прыватнасці 2020 год і ягоная культурная спадчына шмат у чым грунтуецца на гэтым. Ну, так. Ну, пра гэта кажам спачатку. Ну, таму што тыя, хто замаўляюць гэтую музыку, гэтыя танцы пад іх музыку, скажам, ну, ім гэта выгадна. Вось. Мы, ну, в гэтым плане, тыя, хто уваходзіць у гэты працэс і не выходзяць з яго, хуценька зразумеўшы, што ён заходзіў там, не ведаю, там, нармальную мужыцкую піўнуху, але не пабачыў, што там напісана блакітная лустраца, напрыклад. І нешта там затрымаўся. Ну, гэта пытанне да саміх сябе тады. Ось. А калі ну, вы там маеце нейкае крытычнае стаўленне да падзеяў вакол вас, там, да, і проста бачыце там нейкае дзеянне і высновак з гэтага дзеяння, результат. Ну, если вы бачыце, якія результаты, так, ну, штосьці трэба мяняць. Як мінімум выходзіць з таго, сыходзіць з таго атачэння, якое вас зацягвае ў вось гэтую гаротнасць. Ну, каб вы не нылі самі з імі з усіма і не жылі ў гэтым эгрэгары паражэнства такога, там, ну, што ўсё прапала. Вось. А прыймалі рашэнне самастойна. Тады на сваім узроўні, няхай нейкія маленькія, але спробы штосьці мяняць.
Вы такіх людзей хутка знойдзеце побач. Вось. Для таго, каб гэта штосьці мяняць. І больш таго, трэба абстрагавацца, прычым намагацца рабіць гэта радыкальна. Адзін з інструментаў такіх радыкальных абстрагаванняў гэта словаспалучэнне «пашоў нахуй», «пайшоў нахуй». Яно вельмі добра працуе. Ось. Для тых, хто вам не патрэбен у вашым атачэнні. Проста шліце нахуй і не вытрачайце час на такіх людзей. Ось. Вытрачайце час на тых, хто паказвае сваёй працай, сваім жыццём, што ён чагосьці дасягае. Ну і бярыце прыклад з гэтых людзей. Ну і станавіцеся лепей, чым гэтыя людзі. Таксама чагосьці дасягайце. Дапамагайце тым, хто намагаецца чагосьці дасягаць, а не проста там балаболіць і заганяе нас у гэты вось рэсентымент, тое, што там мы такія гаротныя, дапамажыце нам, нас зноў пабілі, нас падманулі і гэтак далей. Ну, ось так. Гэта правільна. Так, наступнае пытанне з чату. Якую зброю на пастаянку абраў госць і з якой меў досвед карыстання? Я не люблю зброю. На пастаянку у мяне няма зброі. Я не ношу з сабой пастаянна зброю. Можаце, вы калі хацеце падайсці застрэліць, я не так не пастаянна са зброяй, не змогу вам заўсёды адказаць. Лепей так все ж таки не рабіць. Не, ну в цэлым, калі хтосьці хоча, так я не вельмі буду, скажем так, з гэтага прыводу неяк расчараваны, ці там, там жаліцца. Ось. Дастатньо ўжо зрабіў у сваім жыцці для того, каб там скончыць такім чынам жыццё, напрыклад. Нічога страшного. Што б парэкамендаваў там было яшчэ, да? Не ведаю, Тут было, якую зброю абраў на пастаянку і з якой меў досвед карыстання. Не, з рознай меў досвед карыстання зброі. Можна нейкія такія цытаткі з ВКонтакце зараз уставляць, типу, але ўсё ж таки воно сапраўды так ёсць, што асноўная, галоўная зброя, якая у вас ёсць, гэта вы самі. Ось. А там пісталет гэта, гранатамёт, нейкае СВП, ці там яшчэ там што заўгодна там, да, у вашай далоні, гэта проста частка той зброі, якая вы самі ёсць. Ну, гэта трэба разумець. Табе ніколі ніякі пісталет нічога не дапаможа, калі ты сам не зброя, калі ты не то, што там не маеш практыкі карыстання гэтай зброі. Гэта там, трэця справа. Наколькі у цябе там настрэл хорошы, там, насколько там якія там прызавыя месцы па стральбе займаў. Вось. Пытанне ў тым, што наколькі ты сам проста сябе ідэнтыфікуеш як чалавек, які можа быць небяспечным, які можа хутка прыняць рашэнне, што я нейтралізую гэты аб'ект, напрыклад, да, я што гэта нават не рашэнне, гэта падсвядомасць, што ты можаш гэта зрабіць. Таму так. Падчас вайны там багата зброі. Зараз трэба разумець, што Украіна гэта по вялікаму рахунку такі полігон, дзе багата зброі, якая засталася на складах, багата трафейнай зброі, вельмі багата зброі, якую перадаюць, якую спісалі, скажем, перадаюць страны НАТО, і таксама тыя абразцы зброі, якія яшчэ, скажем, праходзяць выпрабаванне. На жаль, такое бывае, і ты разумееш, што гэта сыры кулямёт. Ён яшчэ яго немагчыма, не трэба было вось так вось даваць людзям, каб яны везлі яго некуды там на баячкі, таму што ў яго багата праблем. З такіх прыкладаў, я думаю, што большасць ВРО зразумее, гэта гэты чэшскі ПЗД, напрыклад.
ну, колькі б ты яго не далаштоўваў, там усё роўна штосьці адваліцца. Ось. Ну, такое. Таму хапае, ну, хапала досведу, але, ну, яшчэ раз скажу, што ў мяне няма нейкага сіндрома парабеллума. Такого, што ось, ну, шчыра кажучы, ён быў перад 22-м годам, ось, ну, калі ўжо там некалькі месяцаў заставалася до вайны, і мы багата працы рабілі для таго, каб ужо фармаваць вось гэты беларускі першы, скажем, беларускае яднанне такое першых добраахвотнікаў, з чаго потым і вырас падроздзел Каліновскага. На жаль, недзе дзіцёнак з дурной кампаніяй звязаўся і не туды пайшоў. Ось. Але, ну, перад гэтым, ну, калі гэта ўсё фармавалі, і не было магчымасці маць зброю, я тады ў Еўропе быў, я афіцыйна не мог там з сабой насіць нейкую адзінку вогнепальнай зброі. Вось тады сапраўды быў нават гэты сіндром парабеллума, я адчуваў, што я, ну, прям больш за ўсё зараз хачу адчуць у сабе ў руках вінтоўку, непасрэдна сістэму АК у той момант. Вось. Ну, таму што было больш за ўсё досведу непасрэдна з ім яшчэ падчас АТО. Так. Зразумеў. Наступнае пытанне з чату. Што госць думае аб стварэнні беларускіх падроздзелаў у агульнай еўрапейскай арміі або ў арміях асобных еўрапейскіх краін? З якой мэтой? Зараз для таго, каб чакаць, калі нападзе рашка? Ну, удакладненае пытанне, на жаль. Да, просто што, ну, з якой канчатковай мэтой? Мы ведаем, што ёсць багата еўрапейскіх краін, дзе ну, зараз нават штат расшыраецца, як, напрыклад, у Нямецчыне, там, да, колькасць асабовага складу. Але, як паказвае практыка, што там вельмі вялікая колькасць ужо СЗЧшнікаў, ніхто там, ну, а тым больш, калі праходзяць апытанкі нейкія ўнутрашнія, то, ну, якія, ну, такія публічацца потым, што там, ну, не вельмі хтосьці збіраецца ваяваць, нават сярод тых, хто знаходзіцца ў гэтых арміях. Ось. І чаму там навучыцца беларускае вось гэта ваярства? Таму што можна пасядзець на зарплатах, на сацыялцы, а потым, калі пачнецца вайна, разбегчыся, пакідаючы зброю там да ворагу. Ну, такое, не ведаю. Гэта першае. Другое, ну, гэта штосьці там, якісь такія, не ведаю, ну, нейкія казачкі проста на ноч. Ось. Таму што хто дазволіць і чаму? Ну, мы ж разумеем, што ёсць розныя там абгрунтаванні эмацыйныя, нейкія там значы такія страдальчыцкія, вось гэта, да, гаротнічскія, што мы там вось такія усе пастраждалі і хацім неяк далучыцца, дапамагчы. Але ўсё гэта эмоцыі, да, гэта ўсё нейкія нашы такія зноў соплі. Ось. Гэта ўсё з таго лягера, які нас намагаюцца зацягнуць. Вось гэтага страждання. А ёсць проста там дарожныя мапы, ёсць ОДКБ, ёсць прысутнасць вялікай колькасці расійскага мілітарнага кантынгенту на тэрыторыі Беларусі. І, ну, калі, напрыклад, там сфармуецца нават нейкая рота в Бундестазе, ну, ці з гэтых 100 не будзе ні аднаго агента або чалавека, якога нармальна вербанулі перад тым, як адправіць на тэрыторыю Еўразвязу, хто зможа, ну, быць, ну, дасканала ўпэўненым, што ўсё пойдзе добра, што не будзе внутрашняга зліву, просто там ну, расташавання асабовага складу ад гэтага чалавека. Ну, карацей,
яно выглядае вельмі фантастычна. Мы зараз не маем нават ва ўкраіне праз тое, што ахвяруем сваё жыцці, сваю кроў, не маем упэўненасці, гарантыяў нейкіх, што мы зможам стварыць нейкі базіс для таго, каб сфармаваць нейкую мілітарную будучыню, нейкую вайсковую, скажем, ну, такі баярскі інстытут пры адсутнасці іншых адэкватных інстытутаў, якія на практыцы сцвярджаюць, што беларусы яшчэ не зніклі як вольная еўрапейская нацыя. Вось. А дзесьці там у Еўропе, дзе калісьці штосьці пачнецца, і там, камон, навошта? Рызыкаў для гэтай. Ну Ой, я так, да, вибачаюся, тут зноў-такі, мікро був відключений на стрімі. Я казав про те, що хутчэй за все армії ніякої європейської не буде. ну так, як мінімум, да. Трэба яшчэ разумець, што Еўропа вельмі пастраждала ад таго, што былі USAID, вось гэта, да, ён жа, гэта вярхоўка гэтага айсберга, да, спансавання ад самых дэмакратычных спонсараў. Вось. Еўропа багата што страціла ў гэтай рэсурснай базе, і багата з гэтых паразітаў, якія звыклі там страждаць і нешта там расказваць для таго, каб штосьці атрымліваць, да, ім трэба трошкі перафарбоўвацца і знаходзіць новых данатцераў пад новыя нейкія свае вось гэтыя, да, нібыта нейкія практыкі, якія яны так апрылюднююць. Вось. Зараз вайна, ва ўкраіне яна цікава ўсім, таму што заўтра яна можа быць і не ва ўкраіне, а ў гэтых краінах, якія цікавяцца ёй. Таму недзе яны будуць знаходзіць там, да, варыянты, як бы штосьці такое заявіць, каб багата за гэта атрымаць грошай, а не нейкіх наступстваў там крымінальных і гэтак далей, і нічога не рабіць. Вось. Або потым зрабіць і хуценька гэта неякі тройчы пракруціць, прадаць, і, канешне, праз гэта разваліць. Таму што калі мы робім, калі мы маем справу з вялікімі калектывамі, а тым больш калектывамі, якія гатовыя на тое, каб ахвяраваць жыццё і здароўе, там, да, то і ў іх будуць пытанні да кіраўніцтва, чаму вы нічога не робіце для таго, каб падвысіць боездатнасць, для таго, каб мы неяк ўсё ж такі фармавалі нейкую штатку проста распісаць, зрабіць планаванне там, да, і дасягаць рэзультатаў, то усярэдзіне можна пастаянна раздзяляць, развальваць, гэта неяк так замазваць, забалтваць, але з часам гэта ўсё разваліцца там на некалькі кавалкаў там, і не будзе ніякага рэзультату. Таму я б у гэтай авантуры не ўлазіў, пакуль не будзе непасрэдна магчыма такога нейкага без нашага ўплыву, скажем, унутрашняга запыту якой-небудзь боездатнай краіны, напрыклад, умоўна боездатнасць, скажем, да, але якая можа і мае патэнцыял. Напрыклад, той же Летува, чаму мае патэнцыял, тому што гэта першая краіна, якая пад загрозай з еўрапейскіх краін. Алло? Да. Так, у цябе перавернуты экран, як бы вертыкальна. Чамусьці. Так. Давай так, друг. Так, я думаю, прасцей за ўсё будзе. О, цяпер нармальна. Вось, зараз добра. Я не ведаю, чаму такая праблема паўстала, упершыню такое здараецца. Мабыць, проста ноут доўга быў без перазагрузкі. Так. Спадзяюся, зараз будзе добра.
чат ёсць. Гледачы таксама, здаецца, ёсць. Вядома, адвалілася частка, але спадзяюся, зноў прыйдуць. Так. Мы пра штосьці размаўлялі, так? Якая была тэма перад тым, як адключыўся? Про беларускую армію ў Еўропе. Ага, так. Я не ведаю, там, ці чулі мяне ці не. Але я паспеў ўжо ўсе сушы даесці, пакуль гэта была пауза. Таму зараз могу больш хутка размаўляць. Вось, таму я не ведаю, там, калі патрэбна, магу там паўтарыць, але я не ведаю, на чым скончылася. Там вось гэта абарваўся наш стрым. Таму па вялікаму рахунку, пакуль запыту у краінах, якім в еўрапейскіх краінах, у якіх ёсць загроза, не з'явіцца гэтага сапраўднага запыту, як у дзяржавы, так і ў нацыі гэтай краіны. Самае непасрэдна, каго гэта датычыцца, гэта Летва. Калі яны не скажуць: беларусы, да ёпта, вас так багата ў нас, давайте ўсе збярэмся і будзем зараз супрацьстаяць, то нават не ўцягвайцеся ў гэтыя кукалчуцка-азараўскія гульні у светкіных кабінетах. Вось, тому що гэта просто марнаванне часу, лепей там, на прабежку схадзіць або кніжку пачытайце, я не ведаю, там з дзяўчынкай пагуляйце. Просто вытрачайце час на сябе прыгожых, добрых і цудоўных. Сапраўды. Так, што тут яшчэ было з чату? Так, як госцю літаратурная творчасць Эрнеста Юнгера. Ва ўкраіне шмат рознага з ягоных твораў, ды ў цалому, якія любімыя кнігі пісьменнікі з агульнасусветнай літаратуры. Пра літаратуру ўжо было, мне здаецца, а пра творчасць Эрнеста Юнгера ў прыватнасці. По вялікаму рахунку, лепей чытаць, чым не чытаць Юнгера, скажем так. Неяк так, каб у душу запала, то не. Я б не сказаў, там, сталёвыя розы. Так, можна так сказаць. Просто, мне падабаецца, што там ўсё ж такі не то, што гераізацыя, як той кажуць, як можна гераізаваць вайну. Гэта ж проста адчуццё аўтара. Не, скажем, ремаркаўска-быкаўскае, вось гэта такое, тыпу, лишь бы не было вайны, а нешта, такое шляхетнае. Таму, канешне, добры арыентыр. Пра нейкіх еўрапейскіх аўтараў, якія парадзі. Я багата не чытаю, я сапраўды такое, каб вам штосьці параіць, не знаю. Гэта там, мне багата знаёмых такіх там камрадаў, якія сапраўды ў гэтым неяк разбіраюцца. Я сябе адчуваю профанам у гэтых пытаннях, таму не лічу сябе нейкім аўтарытэтам для таго, каб раіць нейкія там творы. Таму давайте наступнае пытанне. Добра, наступнае пытанне будзе тады ад амерыканца. Я заклікаю ўсё задаваць пытанне ў чаце з прыпіскай «Сабака Маргінез». Вось. Пакуль што задам пытанне. Тэкс. Што тут такое цікавае ёсць? Які найлепшы горад Беларусі, па тваім меркаванні? Дакладна не Менск. Мне неяк вось не зайшоў. Не ведаю. Мне чамусьці падабаецца Віцебск, я не ведаю чаму. Я з Віцебску, дарэчы. Ось. А так. Просто па атмасферы, не ведаю. Я не ведаю чаму, магчыма, нейкія проста асабістыя там спогады. Сам я з горада Жодзіна, калі хтосьці ведае такі. Ось. Там, што там багата заводаў. І Жодзінская турма. Там асабліва так нема пра што расказаць. Не сказаў бы, што прям так. Нават побач Барысаў, напрыклад, Барысаў
можна сказати, що так само ператворений у такий мануфактурно-заводський нейкі горад. Але ў яго ёсць душа. І он такі, ну, таму што гэта стары горад і ёсць багата што, ну, багата розных гістарычных падзей, якія там адбываліся, і ты разумееш, што тут, напрыклад, ну, былі нейкія сутычкі, нейкія, скажем, падзеі, якія ўплывалі у тым ліку там на нейкія змены ў Еўропе ў цэлым. Ось. Потым там быў савок, і там былі бойкі за хлеб, напрыклад, і расстрэлы. Ну, карацей, калі ну, гэта ўсё у мяне праз асацыяцыі. Няма такога, што вось тут там дарогі цудоўныя, ці тут паветра такое шыкоўнае. Ось. Не так. Людзі таксама адразняюцца ў розных рэгіёнах. Ось. Не ведаю. Так. Цяжка сказаць. Яно неяк, ну, мне падаецца, што асобна вылучыць нешта, да, не можна, таму што яно ўсё будзе так неяк штучна. Ты як, ну, нейкі орган разглядаеш, як хірург. Ну, ў цэлым беларусы сама па сабе як арганізм там з усёй гэтай рознасцю. Ось, нам нават не патрэбна там гуляць у гэтай мультыкультурнасці, таму што ў нас сама па сабе нацыя даволі такая мультыкультурная там па психотипах там, не ведаю, там просто, ну, нават, ну, Менск мы не бярем, тому што гэта асобная історыя, там, да, з кожнай сталіцай, у кожнай краіне, гэта такі момант, што гэта, ну, гэта нават не пра нацыю, гэта пра, там, пра нейкі Вавілон такі на мінімалках. Ось, так, ну, карацей, ну, кожны горад, нават калі ён самы, здавалася б, дно доннае, там проста прарасейскі савок, яшчэ штосьці, гэта наша, і яно, ну, дапаўняе ўсю карціну. Мы менавіта такія, як ёсць, таму што вось у нашым арэале абітання, існавання ёсць вось там і Жодзін, напрыклад, ось, і Віцебск, і там, ну, і Палессе, і карацей, ну, гэта ўсё наша, таму я так не магу вызначыць, што мне там больш за ўсё падабаецца. Так, ну, паколькі наш стрым абрубілі вячорка боты, Ціханаўска боты, то я нагадаю, што можна задаваць пытанні ў чаце, і нагадваю яшчэ раз пра збор на пікап для БДК, які вы можаце падтрымаць, дарэчы, спасылачка згубілася, зараз я яе таксама дадам, зноў ж такі замацаваная. Вось, можна пераходзіць і падтрымліваць, альбо можаце проста прасканаваць QR-код, які выведзены на экран, менавіта той, які пад надпісам «Донат на пікап». Не блытаць з тым, што ў версіі гэта мае спасылкі там. Вось. Пытанне з чату. Ці выкарыстоўвае пан анабалічныя стэроіды? Рукі неверагодныя. Так, да, выкарыстоўваю час ад часу. Зараз выкарыстоўваю тэстастерон прапіянат і оксандролон. Я не ведаю, можна было казаць, ці не, ці гэта забаронена? Не, гэта, я сумняваюся, што гэта забаронена, наадварот, гэта цікава з пункту гледжання таго, наколькі такія рэчы, ў прынцыпе, эфектоўныя, і ці не даюць яны якіх-небудзь пабочак. Ну, ёсць пабочкі, трэба проста, ну, з галавой ўсё, ну, да ўсяго ставіцца, там, ось. Усё атрута, усё, як там яно, усё лекі. Ўсё ж ад дазавання залежыць, да. Ось, таму, ну, трэба проста разумець, навошта ты робіш, якія ты мэты ставіш. Ну, я не прафесійны спартсмен, ну, на данным этапе жыцця, я думаю, што і ў наступных таксама праз ужо тое, што не малады хлопец. Ось, таму мне, ну, якісь там овердозы і овер-результаты не патрэбны там у
спорце, тому што я не стаў, ну, я не буду змагацца ў гэтых сэнсах. Для мяне гэта проста магчымасць прафілактыкі траўмаў і падтрымка сябе, ну, у стане тым, які мне неабходны для выканання, ну, тых задач, мэтаў, якія я перад сабой стаўлю. Добре. Тут такое, на мой погляд, досыць недарэчнае пытанне ў чаце, але калі захочаш, адкажы. Пытаюць, як гэта забіваць, якое яно пачуццё падчас бою. Ты не ведаю. Ну, не ведаю. Ну, і падчас, ну, па-першае, гэта не той стан, калі ты там, ну, это, я думаю, асобнае, ну, такі, я б раздзяліў гэта пытанне, і на першае не адказваў бы зусім, а другое, я, ну, і патлумачу, чаму я вось так раздзяляю. Таму што, ну, калі ў цябе бой, ты не думаеш про то, што ты тое, што ты забіваеш, або про тое, што ты выжываеш. Тут няма гэтага. Ну, гэта проста выкананне задачы. Гэта тыя абставіны, якія неабходны для выканання той задачы, якая стаіць на даны момант. Гэта, ну, як нейкі такі, ну, паралельны свет, дзе вось па высновах працы, хутчэй за ўсё, адзін з бакоў гэтай працы, з гэтага, гэтай задачы, ён пакіне гэты свет, ён загіне. Ось, але гэта не тое, ну, гэта не забойства ў тым плане, як ось, ну, спланаваць і забіць, або п'яным там кіраваць, не знаю, там джипам дзесьці ў горадзе там і збіць пешахода. Ось. Ну, гэта розныя крытэрыі. Я б не называў гэта забойствам. Забойства, калі ты ўзяў зброю там, нават на вайне і забіў там цывільнага, напрыклад. У меня такого досвіду няма. Тут твой, спадзяюся, што, ну, ніколі ні ў кого такого досвіду не будзе. Ось, таму, ну, ну, толькі ў гэтым недарэчнае пытанне. Таму так адчуваць, яшчэ штось. У мяне самакапання няма, я да гэтага, ну, аднашуся вельмі, ну, практычна проста. Калі капацца і думаць пра тое, што вось гэта, ну, не ведаю, карацей, там тое, што пасля выканання працы, напрыклад, там аддзялення праціўніка там 200-е, і можна пачынаць там думаць пра тое, што да, у іх дзеці, таксама жонкі, яшчэ штосьці там, да, але, ну, навошта? Ну, што гэта прынясе? Ну, як гэта можна выправіць? Ну, не рабіць нічога, ну, тады проста будзе захоп новых тэрыторыяў, і яшчэ больш, скажем, будзе мабілізованых з гэтых тэрыторыяў, якія пойдуць далей парабашаць новыя тэрыторыі, і будзе проста тотальнае рабства. Ось. Таму я б не сказаў, што, ну, гэта не тое, што там нейкі запабежнік, не трэба думаць, каб там не заганяцца і не адчуваць сябе ў чымсьці вінным, там, ну, ні ў коім разе не падумайце, што гэта так. Гэта якраз таму, што ну, няма сэнсу вытрачаць час на нейкія марныя думкі пра тых, хто сам вырашыў, што ён хоча ў гэтым двубоі хутчэй за ўсё загінуць па статыстыцы. Ось, раз, ну, яны сюды лезуць. Ось. Таму няма ў мяне нейкіх там перажывань, і зараз выдумваць нават не буду. Так, ясна. Я нагадаю яшчэ раз у чаце, я пачытаю зараз гэтыя пытанні, якія вы даслалі, але я папрашу задаваць пытанні з прыпіскай сабака Маргінэз, каб я адразу іх бачыў. Дык вось, пытанне з чату. На думку госця, ці можа масавая трудовая міграцыя з Азіі ў Беларусь стаць прычынай новых пратэстаў? Ну, маюцца на ўвазе гэтыя пакістанцы. Я разумею, да, пакістанская гісторыя.
Я, па-першае, думаю, што не будзе, што гэта проста наступны такі блеф з боку ўлады Лукашенка пра тое, што зараз заедзе мільён пакістанцаў. У нас уже мільён кітайцаў заязджаў у Смалявічы, там і розныя гэтыя гісторыі былі ўжо не першае дзесяцігоддзе. Гэта проста адна з такіх тактык, якую ён абірае для таго, каб неяк заставацца на плаву паміж вялікімі такімі граўцамі. Там Кітай, Расія, Еўропа, Сполучаныя Штаты, каб быць, ну, каб максімальна ад усіх штосьці атрымліваць і нічога за гэта не мець. Ось, таму я не ўпэўнены, што будзе багата. Зараз, ну, нейкую колькасць завязуць, каб, ну, трошкі падаграваць. Ось, такую вялікую колькасць, каб, ну, гэта было не кантрольна, неяк не кантралявана. І, ну, гэта для самой улады не патрэбна. Самі, ну, там, аналітыкі з камітэту бяспекі, там, да, яны ж разумеюць, што, ну, да чаго гэта давядзе. Таму не будзе пратэстаў пра тое простое, што не будзе такіх праблемаў. У другой сярэдзіны 90-х, я памятаю, было багата в'етнамцаў, магчыма, памятаеце такую праблему. Але з ёй багата вельмі хутка справілася сама ўлада. Ну, просто таму, што разумелі, што гэта раздражняе карэнное насельніцтва праз багаты фактар. Таму не думаю, ну, шчыра, не думаю, бо гэта нікому не патрэбна. У першую чаргу самому Лукашэнкі і яго апарату. Ясно. Ну там, здаецца, былі нейкія нават відэа ўжо, што яны сапраўды пачалі заязджаць. Не, ну я разумею, гэта будзе падагравацца, нейкая колькасць абавязкова заедзе. Гэта медыафон. Ну, такія вось як, напрыклад, што мы будзем там праз мяжу заганяць вам мільёны там мігрантаў, да вы там проста патонеце ў гэтых потоках. Там. Ну, сапраўды, гэта праблема для Еўропы, конечно, гэта навантажанне, але, ну, больш гэта картынка для таго, каб проста неяк уплываць на суседзяў. Думаю, што не будзе вялікай праблемы. Ну, у сэнсе не будзе такой паточнасці, што, ну, там сапраўды там мільён заедзе. Ну, замяніць там тых, хто выехаў на тых, хто зараз пакідае небяспечны рэгіён, з той мэтой, каб потым проста перабегчы праз всю ўсё роўна ўсходнюю Еўропу і апыніцца нават не ў Летве і Польшчы, а дзесьці ў Германіі, там у Швецыі. Ну, магчыма, тады давайце падумаем, гэты канчатковы ланцужок логікі, ну, на каго гэта можа ўплываць. Мы ж разумеем, да, што ёсць нейкія дамоўленасці, там, да, праз якія там, ну, у Беларусі няма газу, але ёсць вот гэтая мяжа з Еўропай, вялікі кавалак такі, да, і там, калі Пуцін адкрывае там вось гэты венцель з газам, то Лукашенко закрывае венцель з мігрантамі з Пакістана, напрыклад. Вось, яны дамовіліся, напрыклад, пра тое, што давайце ўсё ж такі не будзе столькі уцекачоў. І неяк усё ж такі, ну, будзем рэгуляваць гэты працэс. Окей, дамовіліся, мы проста для сябе завязем, вось у нас будуць яны працаваць. Яны ж для гэтага едуць, каб у Беларусі працаваць. Ну, усе ж знаюць, што ёсць там 3 краіны, куды ўсе жадаюць патрапіць. Там, да, Сполучаныя Штаты, не ведаю, Швейцарыя і Беларусь. Ну, Беларусі, я думаю, тут няма, да? Хутчэй за ўсё, ну, зразумела, што гэта проста адзін з інструментаў такі, які яны прарахавалі і зараз будуць медыйна паказваць там максімальна, што ой, дафіга, ой, нешта там беларусы супраць таго, што столькі ўжо заехала, яшчэ едуць, ды зараз гэта Беларусь рэпне, і ўсё гэта пальецца проста некантралёванымі такімі хвалямі кудысьці у Еўропу. Ну, таму пратэстаў у Беларусі па гэтаму
з гэтага прыводу не будзе. Ну, і няма каму пратэставаць, і не будзе даводзіцца да такой сітуацыі, каб узніклі нейкія пратэсты, якія немагчыма было б кантраляваць неяк тады, ну, як ты будзеш зноў там пиздзіць у тых, хто застаўся там амонаўцамі. Ну навошта? Ну, каб яшчэ больш пагоршыліся адносіны з еўразвязам і каб яшчэ больш у Пуціна было ўплыву, каб завесці туды сваіх якіх-небудзь там беркутоў і ну, падтрымаць пратэсты, напрыклад, да? Наадварот, неяк там зрабіць, щоб хутчэй захапіць уладу. Ну, яно не патрэбна самому рэжыму, таму гэтых пратэстаў не будзе. Усё, што адбываецца ў Беларусі, яно будзе адбывацца так, як патрэбна зараз гэтаму рэжыму. Ось, як бы мы да яго не ставіліся. Разумею. Пытанне з чату. Где спадар Гена обучался ДРГшному делу? Может ли порекомендовать, что почитать или посмотреть на эту тему? Ну, спачатку ў Нямецчыне па праграме «Чорны кот». Ось, а потым неяк. Дзе абучаўся? Ну, я не ДРГшнік, каб абучацца. З чаго вы ўзялі, што я нейкі дыверсант? Ну, што я могу парэкамендаваць? Не ведаю, што тут можна парэкамендаваць. То просто вывучайце літаратуру, неяк думайце нестандартна. Спачатку думайце як ну, па стандартных алгарытмах праціўніка там, і саюзніка, да? Ну, яны ўсе плюс-мінус адзінакавыя дактрыны, аднолькавыя. Ось. Ну, у базе сваёй. Там па выкананнях ёсць ну, багата адрознень, але ну, сэнс, паслядоўнасць некаторых дзеянняў, ну, яна аднолькавая. Ось, і выходзячы з гэтага думайце, як можна зрабіць нешта нестандартна, напрыклад. Ну, просто гэта, ну, стаўцеся да гэтага так, ну, нейкай ежай для вашага мозгу, каб вы маглі неяк переиграть и уничтожить, короче. Вот, неяк так. Ясненько. Вильгельм Куба, база ці не? Ну, в якім сэнсе база ці не? Ну, для беларусаў, для беларускай нацыі гэта адзін з этапаў. І як мы бачым, скажем, па высновах не такі ўжо і паганы этап. Ну, непасрэдна для беларускай нацыі, для беларусаў як такіх. Ось, праз усё ж такі адраджэнне некаторых, скажем, таких базовых рэчаў для існавання беларускай нацыі, якія Савок заганяў. Ось. А да гэтага імперыя, карацей, ну, таму ёсць плюсы. Ось. Але акупацыя заўсёды мінусы, нават калі там, ну, усё стыльна, маладзёжна, там ўсё роўна мінусы таксама прысутны. І ну, все гэта мы разумеем. Таму адназначна сказаць, што гэта некая база ў сэнсе нешта класнае такое, да, калі мы так будзем асацыяваць гэтае слово, то да не, гэта перыяд, які ну, трэба проста вывучыць і ніколі зноў ну, не трэба, каб у нас было ні немцаў не было, ні тым больш расейцаў, нікога. Ну, каб у Беларусі кіравалі беларусы. І больш за тое, каб тымі беларусамі, якія будуць кіраваць, не кіравалі таксама не самыя дэмакратычныя, не самыя нацыяналістычныя, ніякія другія ўплывовыя граўцы з іншых краінаў са сваімі інтарэсамі. Так. Наконт Вільгельма Куба я раю гледачам паглядзець выступленне Зянона Пазняка, які каментаваў тыя часы, тыя падзеі, звязаныя з гэтым персонажам. І яшчэ больш раю паглядзець успаміны Шукілойця, якія па сутнасці пераказвае Зянон Пазняк. Я нагадваю, Шукілойц гэта габрэйскі па сутнасці дзеяч часоў
ну, у тым ліку часоў другой сусветнай вайны на тэрыторыі Беларусі, які, ну, там ёсць цэлыя выразкі, можаце знайсці на Ютубе, тыпу Шукелойс пра Вільгельма Куба, і там досыць шмат відэа, досыць шмат матэрыялаў на гэтую тэму. Я вас адсылаю туды. Пішу, дзе паглядзець, якая назва відэа. Проста пішаш Шукелойс Куба і адразу знойдзеш. Вось. Я таксама ў чат у Тэлезе кідаў, калісьці можаш пашукаць, зайсці. Я хацеў спытаць, просто мне пішуць у чаце зноў ж такі, ці ёсць у вас спасылка нейкая на PayPal, каб заданаціць? Та была недзе на БДК, карацей, у замацаваных, калі я не памыляюся, недзе была. Ось, але, ну, я просто непасрэдна да грашэй не датычны, таму што я фінансава безграмотны. Я магу толькі абвінавачваць больш паспяховых стрыжакоў. Гэта мае ўнутрашнія комплексы. Ось. Таму, ну, гэтым займаюцца іншыя людзі, я сапраўды проста не ўлажу ў фінансавы момант. Ось там з унутрашнімі справаздачамі і з зовнішнімі, калі гэта датычна збораў, яны ўсе ёсць. Яны ўсе робяцца, пытанняў не ўзнікала ні ў каго. Ось. Недзе ёсць на тэлеграм-канале. Як яно працуе, там, ведаю, што PayPal быў, таму што запытвалі некалькі разоў, і там нібыта зрабілі яго. Ось. Такая гісторыя. Ну, баны, ну, як бы у нас праблемы ёсць некаторыя там, ось, типу, з сістэматызацыяй некаторых, ну, неабходных рэчаў, такіх як, напрыклад, там, ось, сістэмы плацяжоў. Ось, у нас за гэтым так час ад часу вынікаюць пытанні. Так, то бок, калі вас цікавіць спасылка на PayPal ці іншыя плацежныя сістэмы, то заходзьце проста на канал беларускага добраахвотніцкага корпусу і там усё знойдзеце. Так. Задавайце пытанні ў чаце, я пакуль што задам пытанне, зноў ж такі, адно з тых, што даслаў мне наш глядач з Амерыкі. Вось ён піша: літувісы, база ці крынж, яны выкарыстоўваюць тое, што нас акупавала эрсловы, дэпартуюць беларусаў, прызнаюць пагрозай нацбяспецы, літвінізм у косках, забарона пагоні і гэтак далей. Ці є гэта нацыянальнай траўмай слэш забітасцю слэш страхам перад беларусамі? Ну да, мы ж, ну, настолькі агрэсіўная нацыя, там, у сэнсе, там, у 20-м годзе паказалі, хто мы ёсць, і таму, конечно, там, у іх страх перад беларусамі. Ось. Я думаю, што, ну, трэба трошки просто больш шырока глядзець на падзеі. Ну, што такое літвінізм, і калі вы упершыню пачулі пра такі феномен, там, да, пра такое, такі нейкі, пра гэта слово, ну, в цэлым, літвінізм. Я, ну, апошні год чую вас, літвінізм, там, звінавачваць зараз літоўцаў у тым, што яны звінавачваюць беларусаў, ну, магчыма, тут есть трэці гравец, каму патрэбна, каб мы адзін аднаго звінавачвалі, там, да, і больш нагняталі гэтай сітуацыі. Простое, у якім стане зараз Летува знаходзіцца, у якім стане зараз беларусы ў Летуве знаходзяцца, там, да. Ось. Таму што вайна, яна не ідзе толькі там на лініі сутыкнення, там, да, дзе адзін у аднаго страляе, там, і бомбіць іх півішкамі і артылерыяй. Заўсёды ёсць, і гэта асноўнае, чым Расія карыстаецца стагоддзямі, і вельмі ўплывова, вельмі добра, гэта распадзяляе валодай. Ось, і гэта проста распадзяленне такое, якое, ну, настолькі штучнае, што проста, ну, нават я не ведаю, там, аб чым гаварыць. Ну, што зараз абмяркоўваць. Калі разбірацца ў тым, як з'явіўся вось гэты літвінізм, там, да, гэта слова ўсходняй, наверное, Еўропы, там, ну, калі па Літве, так і па пратэснай частцы беларускага, ну, скажем, па вольным беларусам,
то гэта 100% слова 2025. Ось, літвінізм. Яго навязалі, ну, гэта штучнае слово, якое просто зараз укінулі, каб нас стравіць зараз. Каб нас не... Трошки сядае батарэя. Каб нас не... перакінуць нашу увагу ад той загрозы, якую прадстаўляе Расія, праз вось гэты, вось гэты нейкі там нейкія спогады, хто калі валодаў Вільняй, хто дзе, калі, хто каму што аддаў, дзе была тэрыторыя, там, по великому рахунку, гэтыя абставіны ўсе, пра якія спрачацца можна зараз там недзе ў чаціках, там, да, але або у нейкіх барчухах у Вільні, дзе ніхто нікому твар не наб'е, толькі простое, што багата камераў і дэмакратычны строй. Ось. Гэтыя ўсе перадумовы вашых спрэчак, яны былі калісьці ўкінуты саўком, які вось гэтыя тэрыторыі дзяліў, аддаваў, перадаваў. Ну ўжо вось мы ўзялі, мы ўжо выйшлі з гэтага монстра, да, савецкага, у тых тэрыторыях, якія ёсць. Усё, забудьце, давайте адновім зараз тыя тэрыторыі, якія ў нас ёсць па канстытуцыі, у якіх мы пражываем, у якіх большасць з вас нарадзілася. І будзем проста фармаваць добрыя адносіны, дзе магчыма будзе і безвіз, і роўныя там гандлёвыя стасункі і іншае, калі гэта будзе той саюз на ўзаемапавазе, а не таму, хто дзе, а не нейкі вось гэта такія бессэнсоўныя, трошкі клінічныя нейкія спрэчкі там наконт гэтага літвінізму. Так, я пагаджуся. Ну, в прынцыпе, гэтая тэма пахне цыпсо просто за кіляметр, таму што пра літвінізм існуе там артыкул на расійскай вікіпедыі, просто і па сутнасці гэта артыкул, якім напісана, што беларусы прыдумалі, карацей сабе, што ў іх ёсць нейкая гісторыя, акрамя Савецкага Саюза. Вось, і гэта нібыта маргінальная плынь у навуцы. Вось. І з гэтым цяпер носіцца проста розная агентура. Раю артыкул Зянона Пазняка пра розныя тыпы агентуры, вось ён там скласіфікаваў усіх, што такое легальная агентура, што такое там нелегальная агентура і так далей. Пачытайце. Ну да, можна смяяцца з гэтага там, да. Я на самом рэч не чытаў, але я разумею самі перадумовы, чаму гэты артыкул мог стварыцца. Ось, і колькі мемчыкаў у, скажем, некаторага тыпу агентур таксама гэта можна выклікаць, просто для таго, каб як адзін з, скажем, адну з формаў зневажання і знішчання апанента, да, у інфармацыйнай плашчыне, гэта просто высмеяць. Ну, калі просто там жартачкі, агентура, Зянон Пазняк зноў знайшоў нейкую агентуру. Ну, так калі яно лагічна, або ты карысны ідыёт, або ты сапраўдная агентура. Ну, што тут яшчэ скажаш? Ось, таму, не чытаў, але раю. Магчыма, таксама нейкая агентура, што рабі? Трэба пачытаць, ужо заінтрыгаваў. Так, гэта не адзіны артыкул, проста гэта адзін з нядаўніх. У прынцыпе, мне здаецца, што досыць цікавым такім маркерам у любой інфармацыйнай прасторы любой краіны заўсёды з'яўляецца, наколькі сур'ёзна ўспрымаюцца у тым ці іншым дыскурсе тэйкі пра агентуру. То бок, калі ты бачыш там нейкі падкаст ад якіх-небудзь чарговых новых правых, якія там абмяркоўваюць навіны пра тое, што кагосьці абвінавацілі ў працы на расійскія спецслужбы, напрыклад, якога-небудзь там Такера Карлсона, і яны такія ха-ха-ха, так ужо яго і завербавалі. То бок адразу зразумела, што альбо гэта проста людзі, якія беспасрэдна былі аплочаны, а гэта не тое, каб складана аплаціць гэтых сраных журналістаў, якім не тое, каб вельмі вялікія грошы зарабляюць проста самастойна.
асабліва калі гэта маргіналы нейкія правацкія, у якіх Мгм. там няма выхадаў на вялікую аўдыторыю, ім трэба неяк харчавацца. А з іншага боку, гэта могуць быць проста людзі несвядомыя, неадукаваныя, недасведчаныя, якія з'яўляюцца тымі самымі карыснымі ідыётамі, несвядома выконваючы працу агенту ўплыву. Ну так, ну зараз ось, ну, большасць з адэптаў літвінізма або супраціўнікаў літвінізму, да, гэта ж, ну, по факту, гэта просто нікого не хочу абражаць, але збольшага для мяне гэта ось, ну, образ такого персонажа, які там адпрацаваў сваю смену, пайшоў у барчуху і пачаў. А вось мы калісьці, а не гэта мы, пойдём выйдзем, а не выйдзем. Ну тады мы калісьці, не гэта мы, а вы тое. Ну, карацей, нейкая вось гэта ты мяне паважаеш толькі з іпсоха, якая расколвае нацыі. І, конечно, тут ёсць уплыў зверху, і трэба глядзець, ну, каму гэта, ну, зразумела, каму гэта карысна, гэта зразумела, хто выканаўца, ну, хто гэта падтрымлівае, нібыта, блядь, ну, чалавек, які, ну, напрамую там не, ну, больш свядомы павінен быць, не, ну, не павінен такімі катэгорыямі нейкімі разважаць, прымітыўнымі. Ось. І тут уже можна думаць, ну, якія ён мэты ставіць перад сабой, і чыі наратывы, і за які, ну, за які рэсурс ён распаўсюджвае. Ну, калі мы бярем палітыкаў, то, што кажа палітык, заўсёды мае нейкі сэнс. Ось. Ось, будзем глядзець неяк, да, я думаю, там высвятляць тыя, каму гэта патрэбна спачатку, перад тым, як там крычаць пра тое, чыя вільня, там, да, ну, конечно, літоўцу. Давайте уже, блядь, хотя бы Мінск павернем. Ось. Потым уже будзем там разважаць. Такія тэмы. Можна пачаць з Пінску хаця б, як-небудзь Пінскую народную рэспубліку. Яна акуратна мяжы там нармальна. Не, полумеры гэтыя, яны ні да чого добрага не давядуць. Нам патрэбны ўсё роўна вялікія альянсы. Для гэтага патрэбна, каб тэрыторыя ў тых арэалах, якая ёсць, максімальна зберагалася, і усе народныя рэспублікі неабходна рабіць як дэмпферная зона на тэрыторыі Расіі. Да таго, як Прыгожин пайшоў маршам на Маскву, мы неяк разважалі. Ну і сапраўды я хачу зноў-такі так трошкі позрадафільстваваць, як гэта называецца? Позрадаёбіць, да. Аддаць павагу да тых вагнароў, якія былі касцяком тады яго фармавання. Гэта прафесійныя вайсковыя, ну, якіх багата чаму трэба было вучыцца, а не там зводзіць усё да некага рагатання і там, ну, карацей, да прымітывізму. Ось. І калі там яны пайшлі на гэты марш, то адразу там усе нашы з гэтай імпатантныя, як яны думаюць, лідары чысці дымок, таму што ў іх ёсць некалькі там карманных кішэньковых з гэтых медыарэсурсаў, тыпу Белкамуніздат. Пачалі там нейкія заяўленні казаць, што зараз там Прыгожин дойдзе, а мы там яго падтрымаем, штосьці будзем рабіць. Там у нас уже там план на АБЦ. Ось. Кукалчук чакае ўжо, Азаров раздае там апошнія, гэтыя, карацей, наказы перад выкананнем яго плану. Ось. То, ну, по факту я неяк так, ну, напалову з гумарам, але разважаў на тэму таго, што нам куды прасцей было б дамовіцца з Прыгожиным, чым ось з гэтымі амёбамі, таму што ён чалавек дзеі, і таму што мы з ім, ну, непасрэдна я з ім там, да, зразумела, што ён не прыймаў удзел у баях, больш там, ну, разважаў, скажем, арганізоўваў нешта там, да, выслоўліваўся. Ось. Але, ну, як арганізмы нейкія, да, мы, ну, паказалі, што мы годныя адзін аднаго. Ось. І ў нас, ну, непасрэдна былі з вагнарамі сутычкі,
мы воевали, ну, непосредственно были бы стрелковые контакты, і нават пасля таго, як мы пагналі іх усіх з Херсоншчыны, у нас быў яшчэ адзін загіблы, які загінуў ад кабардзінкі, ад закладзенай міны, ну, гранаты пад каменем. Карацей, калі мы ўжэ эвакуавалі сваіх параненых, адбілі тэрыторыю, і ўжо паўгады тым параненым было. Ну, 200 эвакуавалі цела. Яны ўжо паўгады там ляжалі, мы ад жары адбілі гэтую тэрыторыю, гэтыя рэшткі збіралі. Ось, і у нас адзін яшчэ загінуў хлопец, не вельмі дасведчаны, але ось, ну, нават пасля таго, як яны сышлі, таму што яны, ну, за кожны куш, блин, там, ну, з гэтай пасадкі сапраўды, там, за з гэтай кушы мы там воевалі паўгады. Ну, карацей, гэта сапраўды такія людзі, якія там вайсковыя справы. Ось. І куды прасцей было б з імі дамовіцца, напрыклад, і зрабіць там на тэрыторыі Смаленшчыны, Бряншчыны такую прыгожанскую вольніцу вагнераўскую, каб яны проста займаліся там, ну, назвалі б сабе там нейкімі народнымі рэспублікамі, зрабілі б такую дэмпферную зону, іх можна было б закачваць зброяй, нейкімі рэсурсамі, даваць ім просто, аддаваць ім падатак з пропуску, скажем, нейкіх гандлёвых караванаў і тым самым маць дэмпфер. Ось, яны былі эканамічна вельмі зацікаўленыя, і яны былі лаяльныя толькі самім сабе, тому што яны ўжо разумелі, што такое Расія, яны гэта прахавалі. Ось, ну, гэта так, такое разважанне. Таму нейкія вось гэтыя народныя рэспублікі або ў поўным складзе тых тэрыторый, якія ў нас ёсць, або нейкія такія квазінародныя, скажам, якія ўжо Украіна мала досвед рабіць на навейшай гісторыі зараз на тэрыторыі Рашкі. Ось, я думаю, што толькі так. Дарэчы, ці прыходзіцца яшчэ спатыкацца з вагнераўцамі пасля смерці Прыгожына? Наколькі моцна змянілася гэта ўзаемадзеяннем, гэта складана называць, гэта сутыкненне? Не. У тым фармаце, у якім гэта было да загібелі Прыгожына, не. Але ёсць, ну, багата спецыялістаў, якія працуюць як спецыялісты, якія з яго каманды, якія, скажем, кіруюць працэсамі, або вось таксама вельмі непагана сябе праяўляюць у фактары беспілотных сістэм. Ось. Таму, ну, яны нікуды не сышлі, там частка знаходзіцца ў Беларусі, частка там па розных кантрактах раз'ехалася. Ну, калі мы берем не просто там шторм Z якісь там, да, частка таксама інтэгравана просто ну, вялікая частка інтэгравана просто ў працэс кіраўніцтва расіянскай ўзвітай арміі. Таму што гэта людзі, якія звыклі ваяваць, яны заўсёды будуць ваяваць. Ну, гэта прафесійныя вайсковыя. Ясна. Пытанне з чату. Чаму Іван Залезняк так часта каля вас знаходзіцца? Бачыў шмат відэа, дзе вы разам. Чуў, што ён этнічны беларус. Не зусім у тэме разбіраюся, таму пытаюся. Ну, так, ось нешта прыбіўся, знаходзіцца каля нас. Не ведаю, да яго пытання. Та мы ведаем адзін аднаго ўжо давно, мы ідэалагічна блізкія. Ён бачыў і бачыць, як мы працуем, як мы воюем, і таму далучыўся. Ну, ён сам родам з Жытоміршчыны, мы яму запрапанавалі прыяднацца да нас на умовах, што мы прыяднаем Жытоміршчыну да тэрыторыі Беларусі, ён пагодзіўся, таму прыядналіся. Ну, шчыра кажучы, просто таму, што мы, ну, выконваем баявую працу ў адным вялікім арганізме, ось, і мы гэта робім вельмі схожымі прынцыпамі, таму ён і далучыўся да нас. Ось тут нейкіх секрэтаў такіх вялікіх няма. Яно, знаеце, як усё такое схожае адзін на адно, яно прыцягвае адзін адно. Ось мы неяк так
аб'ядналіся і працуем. І добра, што ёсць такія людзі, як ён, прынцыповыя, сапраўдныя і, ну, шляхетныя. Ён не разважае, ён проста робіць, ён ведае, ну, ён адчувае, ведае. Гэта такі комплекс, як трэба. Ось, і добра, што такія людзі, я яшчэ раз паўтаруся, далучаюцца да беларускага добравольчага добраахвотніцкага корпусу. Ось. У нашым складзе ёсць і украінцы, і літоўцы, і іншыя еўрапейцы. Ну, і гэта добра, таму што для мяне гэтыя людзі, яны прадстаўнікі эліты сваіх нацый. Ну, так вось пафасна, але гэта так. Як мінімум вайсковыя эліты. А багата з іх, хто мае нават больш не вайсковы такі склад мыслення, склад існавання, больш глобальны такі. Я б назваў яго палітычны. Ён такі гераічны. Яны могуць быць кім заўгодна для сваёй нацыі. Ну, тым, кім патрэбна. Ось, таму гэта добра, што вайна яднае такіх людзей у беларускім добраахвотніцкім корпусе. Далучайцеся. Так, піша яшчэ, то бок у БДК ваюе некаторая частка удзельнікаў традыцыі парадка. Ну, некаторая частка у выглядзе Івана Залезняка, так, да. Ясно. Ну, таксама цэнтуры нацыянальных дружын, там, калі браць такія рухі, правага сектару, ну, азоўскага руху, зразумела, гэта ўсё так побач. Таму тут, да, ну, яно так ёсць. Гэта адны і тыя ж самыя людзі, ну, па факту. Яны, ну, адзін аднаго заўсёды ведалі, мы адзін аднаго ведалі, падтрымлівалі, і, ну, гэта ўсё проста арганічна, лагічна. Гэта як ураган у Тройцы, напрыклад, тое ж самае. Ось. Ясненька. Яшчэ пытанне ад амерыканца пра асобы. Вось пытае Сцерненка агульна хейціць і зневажае беларусаў. Таму я лічу яго дрэнным чалавекам. Госць таксама лічыць так, але з іншых прычын. Якія гэта прычыны? Ды я, ну, не сачыў за тым, што ён там выслаўляе. Ну, по вялікаму рахунку, так, калі казаць, то, ну, аб'ектыўна я не ведаю, чаму людзі слухаюць яго. Ну, што цікавага можа расказаць персанаж, які не з'яўляецца нічым. Ну, ён проста нішто, ну, па факту. Гэта такі прыстасаванец, якога высунулі. Тэкс. Ты казаў нешта пра Сцерненку, здаецца. Да, пачаў пра службы і мне абрубілі ўсё. Вось, зноў ж такі, Сцерненка боты. Да. Не даюць нам сёння правесці нармальную трансляцыю, в прынцыпе. Ну, задавайце больш абярэжныя такія пытанні, асцярожныя, каб нікога не кампраметаваць там. Карацей, павяртаючыся да Сцерненкі, проста, ну, проста ў правым русе, у нацыяналістычным русе усім зразумела, хто ён пачынаў сваю дзейнасць, з'явіўся, скажам, на фоне правага руху падчас АТО, далучыўся да цывільнага крыла правага сектара у Адэсе і не ваяваў, а займаўся, ну, цывільнымі справамі. Гэтыя справы не малі ніякага пазітыўнага, скажам, результату для правага сектару, але малі некаторую дыскрэдытацыю. Зноў-такі па той інфармацыі, якую я маю ад сваіх камрадаў з правага сектару. Ну, тобто хадзіў, крышаваў, проста прыкрываўся там правым сектарам, за што яго папрасілі, ну, сысці. Ось, далей
не вельмі быў вядомы, потым там кагосьці парэзаў ножом, і далей было неяк падхоплена яго персона, і пачалі раскачваць пра тое, што вось, тыпу такі дзеяч, а яго хацелі забіць, а ён першы забіў, а цяпер ўлада знішчае патрыётаў, вось паглядзіце, яго закрываюць, ганьба, зрада, дапамажыце Сцярненкі. Вось гэта ўсё было до паўнамаштабнай вайны. Хачу падкрэсліць, што ў гэты час па розных прычынах сядзелі дзясяткі сапраўдных патрыётаў, герояў вайны, АТО, якія таксама падчас самазахісту былі засуджаны і сядзелі ўжо там, або на СІЗА сядзелі там, і ніхто не раздуваў медыйна вось гэтай гісторыі. Я не кажу, што там пагана, што раздулі гэтую гісторыю там пра Сцярненка, але чаму яе раздулі на каналах, на тэлебачанні, там ліку, на вялікіх рэсурсах, якія, я думаю, што мы ўсе не маленькія дзеці, разумеем, што ўсе вялікія медыйныя рэсурсы падкантрольны кімсьці. Часта там кімсьці вельмі дэмакратычным, напрыклад. І тая публіка, якая падтрымлівала гэты наратыў, там волю Сцярненку, там іншыя, хаця яго не вельмі там і пазбаўлялі гэтай волі, там, па факту. Ён там прыязджаў на суды, уязджаў. Былі з таго ж атачэння вельмі дэмакратычных, скажем, такіх кружкоў па інтарэсам, тых, хто абслугоўвае іх. І карацей, я пра што? Яго так і не закрылі, а тых, хто сядзеў, так і не адпусцілі. Я прывяду толькі адзін прыклад па пазыўных. Друг іранец з правага сектару, які падчас нападу на яго і ягоную вагітную жонку, ён забіў аднаго з нападнікаў ножом. І ён, герой АТО, ён сапраўды ваяваў вельмі шляхетна, які проста абараніў ад гопнікаў сваю жонку, якая мала нарадзіць дзіця. І за гэта заехаў на срок. І сядзеў да пачатку паўнамаштабкі. Калі ён выйшаў ён на пачатку паўнамаштабкі і адразу пачаў ваяваць. Не збіраць грошы, неяк там казаць, што вось я ўжо настраждаўся, давайце данатце мне. Ён пайшоў ваяваць, ён загінуў. Ягоная жонка таксама загінула на вайне падчас выканання задачы. Гэта людзі з таго правага сектара, які ваюе, а не з таго, якім можна прыкрывацца там недзе ў сваім такім, тыпу, ты дзесьці быў. Таму, такое стаўленне там, калі больш глобальна, там, проста, гэта настолькі відавочна, што гэта такі, мыльная бульбашка такая, якую раздулі там, нават гэты напад, які там адбываўся не так даўно. У Двукосцях напад. Карацей, стаўлюся да ўсіх так, як яны гэтага заслугоўваюць, на мой погляд. Таму шчыра стаўлюся да яго з нейкай пагардай, скажам. Гэта нават не непавага, таму што паважаць, не паважаць можна за ўчынкі. Гэта проста пагарда за існаванне ў такім сэнсе. Неяк так. Ясна. Пытанне, зноў ж такі, з чату. Камбат ГУР Боргезе казаў у інтэрв'ю, што вораг часам здольны і на шляхетныя ўчынкі. А ці бачыў Гена праявы шляхетнасці ў ворага? Та збольшага не, я думаю, што не. Не тое, што я там хачу неяк высветліць іх толькі як такіх поганых, просто зараз так згадваю, такое, што
Калі ну пакапацца так, то можна штосьці знайсці, але ну калі і бачыў, то гэта было там ну умоўна там па запісах з ну па трансляцыях з дронаў, там нейкія моманты, дзе ну скажем, я б не назваў гэта нават шляхетнасцю, гэта проста ну ваярская этыка некаторая там ну недзе прытрымліваюцца. Больш прытрымліваліся на пачатку вайны. Зараз існуе пачынае адматваць апошнія нейкія задачы, ты не ну неяк ні адносна адзін аднаго ваяроў, ні тым больш кіраўніцтва да тых, хто выконвае непасрэдна на полі боя задачу. Там просто ну тотальная брахня такая і ніякай там ніякай шляхетнасці няма. Там просто савок і ну у сваіх звычайных праявах там няма нічога, там няма праўды, няма яно дысанавалася бы нават, ну яно б не ну калі б яно было, я б адразу згадаў, з апошняга не магу згадаць. Ясно. Пытанне ад амерыканца. Улюблёная кампутарная гульня ці гульні? Та я ж дыназавр, я ўжо 100 гадоў там ні ў што не іграў. Мабыць, старое штосьці. Не ведаю. Калі зусім з такого старога, то другі Fallout заходзіў. О, база. Ось так. Не ведаю, знову. Тетріс. Настолькі стары. Не, ну вот, ну, другі Fallout, гэта такая, ну, сапраўды легенда была. Неяк, ну, другі свет такі прям. А зараз я нават не ведаю, там, з гэтай сталкера, ўсё для мяне гэта, типа, блин, ну, і часу няма, і неяк, магчыма, калісьці штосьці там, ну, няма нават часу паглядзець нейкія фільмы, я нават не знаю, што там з апошняга выходзіла, і ці камусьці цікава, сапраўды, ці хтосьці сочыць, ёсць штосьці такое, што, типу, ух ты, ё-маё, там, ну, штосьці, типу, там, узроўня Тэрмінатара, там, ну, не ведаю, ці ёсць такое. Ну, калі ёсць, можаце параіць. Магчыма, пагляджу. Окей. Наступнае пытанне. Якія адзінаборствы падабаюцца болей і чаму? Калі займацца, ну, зараз нічога не падабаецца, таму што нічым не займаюся, так? Калі, ну, па прыкладных нейкіх пытаннях, то ММА і та по великому, ну, можна сказати так, що да чаго больш неяк ляжыць душа. Ну, ось, хтосьці можа займацца там усё жыццё самба, напрыклад, ці барацьбой там вольнай. Потым некалькі разоў схадзіць на бокс і зразумець, блин, сколькі я марна часу вытраціў вось на гэтую возню там недзе на падлозе, на татамі. І хутка пачаць там прагрэсаваць у боксе. Гэта калі за прагрэс там, ну, за нейкія за рэзультаты. Так, ну, для здароўя ў маім узросце ўжо хутчэй за ўсё гэта проста джиу-джитсу, напрыклад. Ось, таму што там нават вось гэта размінка-замінка, гэта добрыя ўправы, проста такія, якія могуць быць прафілактыкай для таго, каб у цябе хребет у трусы не сыпаўся там і калені не трашчалі там. Ось такое. Ну, а ў жыцці наколькі гэта прыкладное? Ну, ўсё роўна прыкладное. Калі чалавек там, ну, нармальна, адэкватна трэнуецца тым самым джитсу, гэта не абавязкова падкрадацца там нейкай берымболай там па падлозе да свайго апанента. Ось, гэта таксама даволі прыкладная такая дысцыпліна. Але, канешне, ну, у жыцці, хутчэй за ўсё, кантактныя, некаторыя такія больш ударныя віды адзінаборств, яны больш будуць эфектыўнымі, калі ты хочаш хутка вырашыць пытанне. Ну, такія нейкія. Ось.
наследкаў з гэтага можа быць больш. Там таксама, я думаю, тлумачыць не патрэбна, таму што калі чалавек утрачае свядомасць і падае, б'ецца галавой аб штосьці, то гэта можа быць фатальным. Вось. І там і невялікая бытавая нейкая спрэчка можа закончыцца там проста там 10-гадовым срокам. Таму лепей, канешне, абыходзіць гэтыя моманты. Вось. Самае універсальнае гэта ММА, таму што там змешанае адзінаборства, але гэта ўжо не дысцыпліна, гэта ўжо не нейкая там філасофія, як, напрыклад, джытсу, да? Якім можна займацца ў любым узросце, там прагрэсаваць. Залежыць ад багацьох фактараў. Калі гэта дзіцёнак, то лепей, канешне, каб гэта было дзюдо ці джиу-джитсу, штосьці такое, дзе ёсць традыцыя, дзе ёсць паразуменне, як не зламаць. Вось. Але зараз ўсё залежыць таксама і ад трэнера, які будзе цябе трэнаваць. Калі гэта савецкая дысцыпліна, савецкая школа, дзе прыйшло там на заняцця 20, а з іх там 5 проста перакалечылася, іх выкінулі, а астальныя 10 сераднячкі, а з той 5-кі, якая засталася, яшчэ больш грузіць, ламаць, і адзін з іх выжыве, і, магчыма, там будзе майстрам спорту. Вось. Астатнія там сыдуць проста з якімись парванымі меніскамі і будуць там расказваць, што я не займаюсь, таму што я траўмаваны, таму я бухаю зараз у бары і расказваю пра літвінізм усім. Вось. Карацей, ад багацьох фактараў залежыць гэта ўсё. Проста займайцеся чымсьці. Тое, да чаго. Нават калі вы проста будзеце там нейкі капуэйра круціць, гэта ўжо лепей, чым проста разважаць, наколькі гэта, скажам, эфектыўна ці неэфектыўна, там, да, наколькі там мышцы там пратэінавыя ці стэроідныя там у кагосьці. Вось. Проста рабіце штосьці, гэта вас будзе дысцыплінаваць, гэта будзе вас фармаваць, таму што развіццё, яно павінна быць комплекснае ў чалавека. Вось. Мы ставім сабе нейкія мэты, такія надмэты, да, становімся у ідэале, да, калі мы бярем правы сегмент, то зноў-такі вось гэта ідэя зверхчалавека, да, і мы па гэтаму канату ідзем да гэтага зверхчалавека. Вось. Дойдзем, не дойдзем, там, хутчэй за ўсё недзе зарвемся, да, нейкі зрыў будзе. Магчыма, там схопімся адной рукой і зноў залезем і далей пойдзем, магчыма, не. Вось. Магчыма, штосьці там нас адкіне назад. Вось. Нейкая траўма, яшчэ штосьці. Але гэта змаганне, гэта жыццё, яно куды больш цікавае, калі ты змагаешься, калі ты ўсё роўна прэш, калі ты ставіш такія надмэты, што нават калі цябе гэта жыццё неяк ламае, то ты ўсё роўна застаешься чалавекам, а не, скажем, недачалавекам, да, таму што ты ўжо ішоў і прайшоў некаторы шлях, і цябе толькі трошкі адкінула назад, але ты ўсё роўна бліжэй да сверхчалавека, чым на пачатку свайго жыцця. Вось так. Так, я лічу, самае страшнае, што можа чалавека спаткаць, гэта прытынавыя мышцы. Прытынавыя мышцы нават ворагу не пажадаеш такога. Гэта так, да. Так, тут пытанне з чату. Калі замаўляў адзенне з Вотан Югент, заўважыў пана Тату. Якое дачыненне мае пан да WJ? Як? Гэта, скажем так, ідэалагічна блізкія людзі, вось, таму пастаянная супраца. Гэта зноў-такі гэта правы рух, які фармуецца, гэта такое кам'юніці людзей, якія адзін аднаго падтрымліваюць, намагаюцца там. Недзе час ад часу сварымся, мірымся, там штосьці, да, але, таму што гэта ўсё роўна, гэта не тое, што там кола па інтарэсах, і вось мы нейкія асобныя, і ўсе астатнія там гэта нешта там другасцепеннае. Вось, гэта людзі, якія абралі ідэю, якія сабе неяк
проявілі і пастаянна праяўляюцца. Мы не даем адзін аднаму слабіну. Ну, гэта не карпорацыя там ці клуб па інтарэсах, куды можна купіць квіток, і вось ты абанемент працягваеш, і ўсе з гэтым лічацца. Вось. Гэта вось проста так, ну, арганічна, гэта людзі, якія блізкія па духу. Вось я адзін з іх. Ну і там быў час, калі запрашалі, ну там кажуць, там, ну, можеш пафоткацца, давай пафоткаюсь, ну, типу, зараз прошусь, кажу, можна я пафоткаюсь? Він каже, ні, ти вельми старий і жирний. Ось, ну, шеймять, короче, і не беруть. Ось там. Тому так. Бывае, кожны рано ці позна соскупіцца, ніхто не пазбегне. Так, пра зброю было ўжо, пра агнястрэльна. Што тут яшчэ дасылаў наш падпісчык? Там было шмат пытанняў, зараз я штосьці яшчэ выцягну. Тэкст пра беларусаў атакуючых было. Як пераадолець непаразуменне паміж беларусамі і украінцамі? Украінцы лічуць нас агрэсарамі? Формуванням думок, ну, формуванням мислення пераадолець. Ну, як мы можем гэта зрабіць? Калі у вас ёсць вялікі медыярэсурс, рабіце гэта праз медыярэсурс. Калі няма, рабіце гэта нейкай працай, падтрымкай. Ну, зрабіце нейкую ініцыятыву, якая дапамагае украінскім ваярам. Ось. Ну, в ідэале так, што вы напрамую ім дапамагаеце, што вы не становитесь там нейкай такой прокладкай, дзе палова гэтых донатаў асядае і губляецца потым, да, і ніякай справаздачы. Ось, ну, вы просто высвятляеце праблематыку, напрыклад, што там у 93-й брыгады падчас выканання задач там страчана багата мавікаў, ім патрэбны мавікі. У нас невялічкая там суполка беларусаў, і мы можам сабе дазволіць раз у месяц скінуцца на мавік. Ну, у нейкім горадзе, там, у умоўным Гданьску. У вас взяли там, сабраліся, скінуліся, напрамую адправілі дзядзькі там з 93-й брыгады, якому-нибудь, да, дранілі. І ўсё, і гэта самае лепшае, што вы можете зрабіць. Вы самі, ну, такім чынам будете фармаваць думкі про нас. У самага аўтарытэтнага грамадзяніна Украіны, у таго, хто стаіць за суверэнітэт і рызыкуе сваім жыццём кожны дзень за яго. Ось, ну, гэта самы такі просты, лепшы, адэкватны варыянт, ну, ва ўсіх сэнсах. Ясненько. Пытанне з чату. У якой еўрапейскай краіне найбольшая актыўнасць правых арганізацый акрамя Украіны? Не знаю. Ну, я не ведаю, зараз не адкажу на гэта пытанне, тому што не сачыў, неяк не аналізаваў. Я думаю, да важка сказаць, тым больш яшчэ такія моманты, што ёсць правыя, ёсць умоўна там псевдаправыя, там, да, ну, арганізацыі, да, мы бярэм нейкія арганізацыі палітычнага тыпу, або больш такія маргінальныя арганізацыі, падпольныя арганізацыі, якія таксама маюць уплыў. Ну, таму так прааналізаваць, ну, у Польшчы багата, ну, арганізацый, але яны не ўсе палітызаваныя, напрыклад, да. Там, магчыма, нават больш крыміналізаваныя. Вось. Не ведаю, там. У тых краінах, дзе больш жыцця. Ну, у той жа Італіі, там, ну, вельмі такі моцны рух, скажем, правы рух, там, розны і палітычны, і пазапалітычны, там, да.
ну, той самый Касапаунт один узяти, тільки колькі там, хочу сказати, особового складу, колькі там партийних ці, як яны там, да, членаў гэтай арганізацыі, гэтай партыі. Ось. Але, ну, наколькі яны ўплывовыя, ну, не ведаю, там, ну, на штосьці ўплываюць, хутчэй за ўсё. Ну, і добра, што хаця б так ёсць, чым ніяк. Ось. Але, ну, нейкай выбаркі, тым больш рэпрэзентатыўнай, па гэтаму пытанню ў мяне няма. Разумею, разумею. Вядома, залежыць ад дэфініцыі, якія рухі мы лічым правымі. Асабліва, калі не жывеш у гэтым кантэксце, в прынцыпе, няма сэнсу сказаць. Я нават пра беларускі вам адпавесці не змог, там, пра рух у вас, а што, ну, было б дзіўна, калі б я пачаў неяк так базава разважаць пра іншыя еўрапейскія правыя рухі. Так. Тут такое пытанне, разуменне нацыяналізму, я яго пашыру, запытаю, бо у вас лозунг, я так разумею, гэта лозунг БДК, ну і твой такі, мабыць, асабісты бренд «Шляхце гонар, рабам жах». Як ты ставішся да ідэі выбарчага цэнзу і да ідэі новай шляхты? І ці звязваеш ты такую ідэю з паняццем нацыя у сваім разуменні нацыяналізму? Не, я не яднаю полностью, скажем, принципы шляхетности и национальной идентичности, то тогда, ну, належности до нации. До нации я ставлюся больше, все ж таки, у таких загальночалавечым порозумінні, да, тым, які ви можете прочитати у Вікіпедії, магчыма, трошки все ж таки больше з етнічним флёром, з таким впливом. Ось. Ну, тобто, більше нація для мене більше повинна бути все ж таки моноетнічна, коли ми беремо про Білорусь. Говоримо про Білорусь. А виборчий процес праз долучення до шляхти, да, там ці, ну, які демократичні процеси виборів, ну, трошки потлумачу з це питання. Я меў на ўвазе, што у вялікім княстве літоўскім, там Рэшы Паспалітай, праву голаса мела толькі шляхта, а шляхта складалася з ваяроў, то бок гэта пэўны цэнз, то бок там, вядома, быў досыць вялікі спектр заможнасці гэтай шляхты, была там, былі беднякі, там сярэднякі, ну, грубо кажучы, там не такая тэрміналогія была, але, карацей, заможная шляхта. Ну, да. Вось. І ці не лічыш ты, што ў умоўнай вольнай Беларусі павінен быў бы існаваць такі выбарчы цэнз, альбо вайсковы, альбо фінансавы нейкі цэнз, альбо адукацыйны? Па дасягненнях. Ну, я думаю, што патрэбна, каб былі нейкія, ну, зноў-такі, да, мы пра гэта ўжо разважалі, пра тыя запабежнікі, якія непагана выкарысталі страны Балтыі для таго, каб сябе неяк абараніць ад расійскага ўплыву, да. Ну, гэта выдача самого пашпарта людзям, якія як мінімум там здалі экзамен на тое, што яны могуць быць беларусам, грамадзянінам, да. Ось. Потым, канешне, просто павінна надаваць прывілеі, якія, ну, за унёсак, да. Мы ж разумеем, што, ну, нават тыя ж ардына там атрымліваюць не толькі вайскоўцы, таксама і навукоўцы, і там просто, ну, я не ведаю, там акторы, і там багата з розных сфераў людзі, якія сваімі дасягненнямі змянілі неяк стан рэчаў у лепшы бок у сваёй краіны, у сваёй нацыі. Просто трэба, каб гэтыя інструменты працавалі адэкватна. Ось, а не так, што ты, ну, там гандлюеш зброяй, за гэта атрымліваеш адзін за другім
орден за мужнасць, напрыклад, да, за такія моманты. Ось. Ну, тому што гэта нівелюе проста каштоўнасць, нейкі сэнс у гэтых прывілеях. І за гэтымі прывілеямі павінны быць не толькі, скажем, дурачок получи значок, ось, а таксама ты разумееш, што у цябе ёсць вот такія ачівкі, і ты за іх там можаш ужо быць больш уплывовым ва ўсе працэсы. Ну, тобто нейкі такі сацыяльны рэйтынг, які будуецца непасрэдна на тых унёсках, які ты зрабіў для гэтага соцыума. Ось, ну, такім чынам. І выбар, права выбара гэта адзін з узроўняў гэтага рэйтынгу. Там вельмі завышаць не патрэбна, але ну, адсекчы хаця б тых, хто прымітыўна не можа ну, вывучыць мову, неяк там занурыцца ў тое, каб разумець гісторыю, і хто у гэтай гісторыі да, пастаянна там, да, наш перманентны вораг, хто не можа нават базава там зразумець, што ёсць наша роднае заўсёды, да, тое, што перадаецца там з пакалення ў пакаленне, ну, гэтым людзям не патрэбна галасаваць. Яны не ведаюць, за што яны галасуюць. Яны будуць галасаваць за грэчку, як то кажуць. Ось. Такім чынам, ну, тое шляхетнае выбарчае права, якое было, яно зараз проста ну, не спрацуе па багацьох фактарах. Ну, зараз мы ўжо маем іншыя абставіны, і наследаванне, скажем, да, шляхетнае, ну, шляхетных радоў, там, наследаванне права голасу, там, да, яно не можа быць проста, скажем, ну, такім чынам зараз ну, так яно не будзе працаваць. Кожны грамадзянін павінен даказаць, што ён грамадзянін. Ну, неважно там, хто ты, ну, там, Вася, там, не ведаю, з вуліцы такой-то там, да, з горада Жодзіна, або ты Ніколай Лукашенко, ну, все роўна ты павінен дапавесці, што ты грамадзянін, што хочаш рабіць унёсак у развіццё сваёй дзяржавы, што ты маеш нейкі ўзровень. Гэтыя ўзроўні можна лёгка неяк прарахаваць. Для гэтага не патрэбна там нейкія інстытуцыі создаваць, там багата каардынацыйна кабінетных штабоў. Там, ну, ўсё можна куды прасцей рабіць, і людзі будуць разумець, што гэтыя прывілеі гэта заўсёды адказнасць. Ты можаш сабе і так нармальна існаваць без гэтага права выбару, права голасу, права лева там і так далей. Ось просто ну, жыць сабе як жыў, шкварка чарка, калі ласка. Ну, калі чалавеку гэта патрэбна, то і добра. Але ну, як мы бачым, такіх людзей ну, не трэба дапускаць просто да выбарчага працэсу, тым больш да працэсу кіравання. Ось. Калі чалавек хоча кіраваць, ён павінен ахвяраваць сабой. Ахвяраваць сваім часам, сваім здароўем, жыццём, калі гэта патрэбна, калі вораг зноў падыходзіць да межаў тваёй краіны. Ось, тады ты грамадзянін з гэтымі, скажем, прывілеямі галасавання, выбару, кіравання, і самая найвышшая ўзнагарода это загінуць за сваю краіну ў баі. Ну, неяк так. Так, я пагаджаюся са сказаным. Пытанне з чату. Ці адносіць сябе госць да нейкай рэлігіі, калі так, якія каштоўнасці ўключае ў сваю рэлігійнасць? Та не аднашу. Ну, да рэлігіі ці да веры, не. Ну, неяк няма такого. Нейкі, скажем, вышэйшы розум, штосьці такое. Ну, яно, я думаю, існуе, просто нейкія матэрыі, якія у нас няма просто тых органаў пачуцця, якія маглі б іх ідэнтыфікаваць. Вось гэта нейкія яшчэ матэрыі, там, да, неяк іх адчуваць нармальна, адэкватна. Магчыма, калісьці мы адчуваем, калісьці не. Калісьці нас, магчыма, вось гэта рука Бога неяк кудысьці накіроўвае там, да. Ось. Але, ну, трэба разумець, што гэта не барадаты дзед там дзесьці на небе. Ось, што
ну гэта просто тая, ну скажем, тая частка нашага сусвету, якая, ну, для нас не незразумела, тому што мы, ну, на нашым узроўні не можам гэта просто, ну, гэта спрыняць. Ну і добра, што не можам, тому што у нас, я думаю, просто платы пагарэлі. Вось. Так нешта сабе там неяк гэта ўсё абасноўваем, можам там у абёртку некай рэлігіі, там веры, не ведаю, ну чагосьці такога там, ну, візуалізаваць магчыма, або просто там у нейкія догмы загнаць, ну гэты варыянт там, да. Але, ну, по факту я разумею, што ёсць, ну і я ўпэўнены просто, што ёсць нешта там такое больш, нешта нематэрыяльнае, нейкая душа там, да, Бог. Але я не лічу сябе ні хрысціянінам, там, ні, ну, нават, я думаю, не язычнікам як такавым у тым сэнсе, што, да, што непасрэдна нейкім такім, ну, які будзе там маліцца пенькам, умоўна, як той кажуць, да. Ось, просто, ну, там прырода, да, гэта частка існавання, там, але гэта таксама не тая догма, на якую патрэбна неяк думаць, што ад яе ідзе пачатак. Ну, мы просто ж частка прыроды, там, да, гэта я таксама спрыймаю, але ёсць нейкія іншыя матэрыі, акрамя вось той матэрыяльнай прыроды, якую мы бачым. Не ведаю, адказаў ці не, але ось так неяк. Думаю, так. Думаю, адказ быў атрыманы. Я нешта хацеў яшчэ дадаць, здаецца, але забыў. Наконт рэлігіі. Да, неважно. Ці мае госць рэгіянальную ідэнтычнасць Палессе, Літва і т.д. Наколькі верыць у патэнцыял рэгіянальных праектаў, як ставіцца да канцэпту Еўропы рэгіёнаў? Я не вельмі разумею, што гэта за канцэпт, але, мабыць, ты штось чуў пра гэта. Не, пра Еўропу рэгіёнаў, ну, не чуў пра такое. Пра рэгіянальнасць у Беларусі, ну, нейкія рэгіянальныя праекты. Ну, мы, так, ну, самае галоўнае не зайграцца ў гэта так, каб у нас не адбывалася сепаратызму. Ось. Мы, ну, павінны проста паважаць адзін аднаго, і ты, ну, і тыя усе элементы нашай нацыі, якія ёсць. Ось, гэта, ну, пачынаючы там ад по факту ўсіх, просто паважаць усіх, хто там жывуць. Тыя, скажем, типы беларусаў, да, які ўжо сфармаваліся. Ось, там, балты яны, крывічы, там, або гэта, магчыма, той татарскі сегмент, які калісьці далучыўся. Гэта ўжо тое, што ў нас, ну, ёсць. Ну, і мы гэта не павінны неяк там нівеляваць і просто, ну, і неяк там вылучаць, да, таму што, ну, вы, як то я казалі, там, як казаў класік, вы з этой русафобіяй даіграецесь, вы з гэтым, ну, можна даіграцца з гэтым, просто праз тое, што будзе потым, ну, мы такія асобныя, напрыклад, тады нам асобныя правы, асобныя там, ну, такі у нас будзе штат Тэхас. Ось. І, ну, навошта гэта камусьці патрэбна. Трэба ставіцца з павагай і тлумачэннем пастаянным такім, што, ну, такой праблемы ў Беларусі няма, але, ну, ўсё роўна, да, што мы, і, ну, калі мы звольнім Беларусь, калі ўсё ж такі мы можам пачаць будаваць і неяк прабуджаць нацыянальную ідэнтычнасць, што мы ў цэлым такія, скажем, розныя, і таму так усё ў нас шыкоўна. Ось. А рэгіянальная, скажем, палітыка рэгіянальнай, ці як там праект рэгіянальнай Еўропы, ну, нешта я не чуў пра такое. Калі гэта, скажем, нейкія яднанне рэгіёнаў, там, да, як, напрыклад, балтійскія, там, да, ну, яднанне зноў-такі не для таго, каб там проста аб'яднацца і давайце там усе дружыць і назавемся адной краінай, там,
і адной нацыі. Не, ну гэта неправільна, у нас уже ёсць межы, там ёсць свае традыцыі там і так далее. Вось, ну, просто мы павінны аналізаваць тое, што было ўжо ў гісторыі. Мы бачым, што ну, Рэч Паспалітая была, там, ну, нормально все было. Ну, все було цудовно, наприклад, да, до моменту, поки її не розвалили. Ну, тобто, ось ну, такий проект Міжмор'я, наприклад, да, ну, звісно, було б ідеально його знову як повернути у ту інформацію, яким він буде доречною у наші складані часи. Так. Так, ну, шчыра кажучы, канцэпт Еўропы рэгіёнаў гучыць як партыя рэгіёнаў, шчыра кажучы. Досыць дзіўна. Ну да ладно. Ну, при Януковичі по 8 гривняў быў долар, а зараз што, даігрались? Доскакаліся на сваіх майданах. Мне недзе ёсць, дарэчы, прыцягнуў з сектару. За Януковича щось такая куртка, карацей. Гэта на выпадак, калі ўлада зменіцца, так я хутенька адзену просто і ўсё. Трофею хапае, абвяжуся, апідаюся ім, карацей. Буду казаць, што я вас ждал. Я жду, самы галоўны. Так. Чаму б і не? Я нагадваю ўсім, што можна заданаціць на пікап для БДК праз QR-код на экране альбо праз замацаваную спасылку. Ось для тых, хто з намі яшчэ знаходзіцца, бо колькасць гледачоў пастаянна скача. Але, у прынцыпе, я пытанняў больш асабліва і не бачу. Мы сядзім досыць доўга, мабыць, я уже... Я думаю, мы ўсіх стамілі просто, да. Так, і, магчыма, ты таксама стаміўся ўжо сядзець. А не, нормально, я поел уже, так что все ідеально. Вось, але пытанняў... Тут вось я апошняе зачытаю зараз з чату. Ён удакладняе, піша, маецца на ўвазе пераадоленне нацыянальных дзяржаў на карысці еўрапейскай імперыі, у якой адзінкай з'яўляецца рэгіён, сфармаваны натуральна. Прыдумаў гэта не Януковіч, а некалькі немцаў у міжваенны перыяд. Ну, адразу бачна, што ідэя прыдуманая немцамі. Чарговы камунізм. Ну, да, ну тут пытанне ў тым, што імперыя заўсёды мае цэнтр. Не можа там яно неяк сфармавацца і арганічна потым не ідзе штосьці само па сабе. Гэта, ну, гэта размовы такія на корысць бедных. Ну, і хутчэй за ўсё немцы просто разумелі, што так, ну все прахавалі, як мы імперыю будуем. Давайте зробім такі праектик, типу, што імперія будуецца сама па сабе. Просто немцы яе придумали. Ну, карацей, ну, давайте, можа, не будзем усё яднаць. Імперыі будуць, мы ад гэтага нікуды не дзенемся. Пагана гэта ці добра. Я думаю, што больш добра, чым пагана, у тым сэнсе, што значыць, яшчэ адзін віток існавання будзе, і, магчыма, мы яшчэ атрымаем нейкі дасвед, і калісьці там зможам перамагчы рак, СНІД, там, я не ведаю, і яшчэ нейкія фобіі людскія, там, чаго там усе баяцца. Ось, і там, я не ведаю, там, перазасяліць Марс, і яшчэ штосьці, ну, таму што гэта надае магчымасць, калі вось такія нейкія імперскія амбіцыі когосьці з'яўляецца, і гэта імперыя фармуецца. Але, ну, канешне, імперыя гэта заўсёды камусьці добра, а камусьці горш. Як нам будзе, ну, ўсё залежыць, кім мы будзем у гэтай імперыі. Хутчэй за ўсё, не трэба вельмі так марыць, што мы тут хуценька самі па сабе, толькі таму, што у нас Кукалчук і Светка, станем чымсьці там нейкімі ўплывовымі граўцамі. Хутчэй за ўсё просто будзе, калі, ну, добра, калі просто не галадамор, а просто там нейкія разменнікі, расходнікі. Ось. Таму так. Лепей ну, зараз вас сабе рабіць суб'ект, для таго, каб калі будзе нейкая аб'ектнасць у
сэнсе імперыі там або саюза нейкага, мы свой вось гэты суб'ект маглі больш карысна інтэграваць туды і ўсё ж таки ўплываць на працэсы, а не змяняцца пад уплывам працэсаў, якія нам будуць навязваць іншыя нацыі. Так, лепш за ўсё, вядома, будаваць беларускую імперыю. Ну да, ідэальна. Вось, добра тады. Я дзякую ўсім, хто сёння пісаў паведамленні, хто задаваў пытанні, хто дасылаў данаты. Асабліва дзякую ўсім тым, хто прайшоў па спасылцы і заданаціў на БДК. Вось. Гэта вельмі важна, падтрымліваць беларускіх добраахвотнікаў. Дзякуй табе, Яна, што сёння прыйшоў, паадказваў на пытанні. Сапраўды было вельмі цікава, адзін з маіх найлепшых стрымоў і, мабыць, нават адзін з найдаўжэйшых. Вось. Таму я спадзяюся... Ну, хоць хтосьці мне кажа, што было нармальна па часу, не вельмі хутка. Так, ну, магчыма, такія кампліменты было б лепей чуць не ад хлопца, але, ну, як В маім ёсць. узросце ўжо ўсё роўна. Так. Ой. Спадзяюся, яшчэ ўбачымся. Вось. Поспехаў, доўгага жыцця і вялікіх вайсковых, у тым ліку, здзяйсненняў. Дзякую, што запрасіў. Трошки разбавіў руціну, не чымсьці іншым. На спажытак. Дзякую. Давай, да пабачэння. Да пабачэння.